Птушкі без гнёздаў. Успаміны Ларысы Геніюш. Прага. Чытае Зінаіда Бандарэнка. У Варшаве сустрэлі мяне знаёмыя і назаўтра пасадзілі ў праскі цягнік. Нямодна апранутая, худая і сумная, я трымала на каленях цікавага хлопчыка, тоўсценькага і чырванатварага. Людзі частавалі хлопчыка ў купе хто чым меў, а ён шчабятаў ім па-беларуску. Прайшлі мы польскі кантроль, яны былі няветлівыя. І вось прыходзяць амаль такія ж, але сардэчна вітаюць нас, смяюцца. І мне дзіва. Аказалася, што гэта ўжо чэхі, хоць гутарылі па-польску. Калі мяне сабраліся людзі, нехта ўзяў Юру на рукі і сказаў, што ён яго тата. Хлопчык запярэчыў, але свайго тата ён пазнаў адразу, абняў яго за шыю, і так мы пайшлі да таксі. 2 гады зрабілі нейкую трэшчыну ў нашых адносінах, і гэта адчувалася. Муж быў на кватэры з нейкім студэнтам, наймаў пакойчык. Мы прыехалі ў апошнія дні 37-го году. Мужа калега паехаў да сваіх бацькоў, пару тыдняў мы пажылі разам. А пасля завёз муж мяне і свайго цікаўнага залішня хлопчыка, які ўжо паспеў яму паламаць стрэлкі на гадзінніку, бо чаму яны круціліся, у Моджаны. Гэта быў прыгарад Прагі, і там жыў дзядзька Васіль Захарка, якому нядаўна памерла дарагая жонка і пані Марыя Крычэўская. Вось там ён нас і пакінуў. Сам ён жыў і працаваў у Празе, да нас часам прыязджаў на нядзелю абавязкова. Мяне сустрэлі тут як сваю, сардэчна і цёпла. Пані Крычэўская была ўдавой па памершым старшыні Беларускай Народнай Рэспублікі Пятру Антоновичу Крычэўскім. Была гэта старэйшая, інтэлігентная і вельмі тактоўная дама. Жылі яны з дзядзькам Васілём у адным доме, але паасобку. У яе быў маленькі пакойчык, ледзь на одну асобу, а дзядзька меў 2 пакоі і кухню. Вось один пакой ён і адступіў нам. Дзядзька быў намеснікам Крычэўскага, а некалі ва ўрадзе БНР міністрам фінансаў. Гэта быў вельмі паважаны чалавек з думкамі толькі пра Беларусь. Ён вельмі цікавіўся ўсім, што рабілася на нашых землях. Ад мяне ён многа даведаўся. Палітычнай дзейнасці ён ніякай не праводзіў, часам толькі пісаў пратэсты супраць бяспраўя над нашым народам у Лігу нацый, падтрымоўваў эміграцыю і меў цесную лучнасць з эміграцыяй другіх народаў, украінскай, рускай. Быў ён беларускім эсэрам. У Бога не верыў, але пасля прасіў пахаваць яго па-хрысціянску. У Прагу запрасілі іх Чэхаславакіі ўжо з Літвы, куды спачатку пераехаў урад БНР. Мелі яны невялікую дапамогу ад ураду, а за акупацыі ад чэшскага Чырвонага крыжа. Пасля з'езду, які быў скліканы ў Берліне, дзе заклікаліся ўсе беларусы, каб вяртацца і будаваць так званы народны свой дом, як тады казалі, цэнтр БНР не прыняў прапанову Цішкігартнага Жылуновіча і не ліквідаваў БНР. На бацькаўшчыну яны не вярнуліся і захавалі чэсна, хоць самыя былі ў цяжкіх матэрыяльных варунках ідэю незалежнасці Беларусі. Цвікевіч, Заяц і Пракулевіч вярнуліся ў БССР, але хутка іх там зліквідавалі фізычна. Жонка дзядзькі Васіля была родам з маленькага фальварачка Валосава, каля сяла Бязводнага, цяпер у Зэльвінскім раёне. Гэта была асвечаная, разумная жанчына. Яна прыязджала да нас, калі ехала да свайго брата і маці. Мы з мужам у 35-м годзе яе фурманкай да іх адвозілі. Паліна Івановна з Ляўтаў была шчырым і дастойным другам дзядзькі Васіля, і без яе ён пастарэў і асунуўся. Пры мне ён пісаў гісторыю Беларусі. Усё жыццё на гэта збіраў матэрыялы, усім нашым ён ахвотна чытаў адрыўкі са свае працы, якую не спыняў да смерці. Галоўнай рысай характару дзядзькі Васіля была яго беззаганная чэснасць. Жыў ён вельмі скромна, ды я і не спаткала там багатых эмігрантаў, калі былі яны менавіта чэснымі людзьмі. У Чэхах я адразу адчула вельмі нямілую з'яву.
Там выразна не любілі так званых чужынцаў. Іх было ў Празе многа, ад яўрэяў пачынаючы. У Чэхаславаччыне была сапраўдная дэмакратыя, свабода, там кожны мог вучыцца і жыць. Праўда, працаваць не ўсім дазвалялася, бо было шмат сваіх беспрацоўных. І так мой муж працаваў, сказаць, нелегальна, за маленькія грошы. Ён замяшчаў лекара, спецыяліста скурна-венерычных хваробаў, чэшскага легіянера палкоўніка Вітаслава Градзіла, які працаваў сам па чэшскім Градзе Крамлі, а муж увесь час вёў ягоны кабінет. Градзілу падабалася чэснасць і працавітасць беларуса, а муж меў там хорошую цікавую практыку і мінімум для нашага пражыцця. Я вельмі хутка навучылася па-чэшску і ўсюды ўжо магла даць сабе рады. Культура, якую я вынесла са свайго дому, нічуць не ўступала хвалёнай еўрапейскай. Чэснасць і ветлівасць, праўдзівасць і смеласць, гасціннасць, ахвярнасць і крыху такі розуму адразу пакарылі тых, якія мяне ведалі. Яны казалі, «Іжычэк є хитры по мамінце». Значит, што Юрка разумны па маме, бо хитры па-іхняму гэта разумны. Калі я да іх прыгледзілася, дык і народ наш не быў горшы ні ў чым за іх. Слаўны бубны за гарамі, а як прыйдуць, роўны з намі, падумала я сабе. Вось каб нам даць такую самастойнасць, як маюць яны, і мы ўмелі б працаваць для сябе не горай за іх, бо і нашыя людзі талковыя. А чэхі працаваць умелі. Яны цудоўна разбудавалі свае гарады, паставілі промысел амаль на ўзровень амерыканскаму, вялі разумную дэмакратычную палітыку. Іх першы прэзідэнт быў даслоўна бацькам для народу, яго так і называлі Тацічак Масарык, Томаш Гарых Масарык. Гарых, прозвішча па жонцы амерыканцы, быў лепшым прадстаўніком дэмакратыі і гуманізму ў Еўропе. Памёр ён у год, калі мы прыехалі з сынам, яшчэ перад нашым прыездам. Казалі, што народ не зыходзіў з вуліцаў і ноччу, каб пабачыць яшчэ, правесці ў апошнюю дарогу свайго дарагога тацічка. Цяпер быў прэзідэнтам Эдуард Бенеш, паплечнік Масарыка, друг заходніх дэмакратыяў і вялікі славянафіл. Наагул чэхі гэта былі такія славяне, аб якіх мне ніколі не снілася. Славянства яны разглядалі не як расу, а як роднае па крыві братства з любоўю і вялікай надзеяй на яго будучыні. На граніцах славянства зрадзілася такая аж малітвенная адданасць яму, аб якой, напрыклад, ніколі не падумалі палякі, асабліва ў адносінах да нас. Мне падабалася, што на вуліцах цудоўнай Прагі мы свабодна гутарылі на роднай мове, і ніхто не паказваў на нас пальцамі, не высмейваў нас і не праследаваў, як гэта было ў Польшчы. На ўсё гэта я паглядала з вялікай радасцю. А мае асабістыя адносіны да людзей здабылі мне такія сімпатыі, што шмат пазней следавацель у Менску сказаў мне на злосных допытах, што вы за чалавек, ні ў Беларусі, ні ў Чэхаславаччыне не можам на вас знайсці сведкаў. Так, іх і не знайшлі, мяне судзілі без ніякіх сведкаў. Чэхі часам крыху зыходзяць са свае яснай дарогі, але трэба прызнаць ім, што зноў на яе вяртаюцца масарыкавыя дзеці. Усё мне было новым, але не лепшым, чымсьці ў нас. Сытасць ніколі не была маім ідэалам, а вось чалавечнасць заўсёды. Чэхаў я часам не разумела, яны маглі плакаць, калі птушанятка ўпала з гнязда і спакойна праходзіць міма чалавека ў бядзе. Усё ў іх лічылася на коруны, і кожным трэцім словам у гутарцы іхняй была коруна. Тут не верылі так моцна ў Бога, як у маім краі, і хоць храмы ў іх былі болей велічныя і прыгожыя, чымсьці ў нас, здавалася мне, што ў нас сумленне, ахвярнасць і праўда ў адносінах да людзей куды вышэйшыя. Чыста было ў іх усюды, і вялікі парадак ва ўсім, і гэта я падзіўляла. Як жа часта шчаміла мне сэрца туга па сваіх. У вачах стаяла мама з слязьмі пры прашчанні. Так я апошні раз яе бачыла і болей ужо не сустрэла ў жыцці.
Нарэшце мы знайшлі пакойчык у Празе і развіталіся з дзядзькам Васілём і паняй Крычэўскай. Там жылі зімою артысты цырку. Вясною яны выязджалі на гастролі па мястэчках і сёлах і на гэты час здалі нам кватэру са скромнымі мэблямі. Наш сын зусім добра чуўся і праяўляў вялікую самастойнасць. Аднойчы недзе падзеўся, і знайшла я яго на другім баку шырачэзнай вуліцы, дзе сядзеў за столікам і папіваў спакойна малачко. Гэта менавіта замовіў. Чэхі любяць дзяцей і ахвотна яго абслужылі, пэўныя, што я за ўсё разлічуся. Хлопец быў харошы настолькі, што звярталі на яго ўвагу ў трамваях, на вуліцы, а суседзі вельмі яго любілі, насілі яму розныя смачнасці, клікалі да сябе. Жылі мы у вялікім доме, так званым Кашпараку. Жыла там за малымі выняткамі пераважна бяднота, эмігранты і прастытуткі. Побач з намі жыў чэшскі настаўнік з сям'ёй, і мы з імі пасябравалі. Яшчэ прыязджалі да нас вострыя, гэта быў малады інжынер са сваёю жонкай-настаўніцай. З гэтым харошым і надзвычайна інтэлігентным мужавым сябрам са студэнцкіх часоў мы пасябравалі на ўсё жыццё. Я навучылася варыць чэшскія стравы, пячы булкі па-іхняму. Прагаю я захаплялася болей, як людзьмі ў ёй, якія тады здаваліся мне, былі куды ніжэй яе велічнасці. Некранутая войнамі Прага захапляла, прамаўляла гісторыяй старых будынкаў, вузенькіх вулачак сярэднявечча. Прагу я полюбіла, але кахала толькі маю Беларусь. Мы жылі ў адных сенях з той сям'ёй, дзе жыў мой муж, раней з панам Новыкам, маладым студэнтам. Якія дзіўныя чэхі. Аднойчы прыйшла да мяне тая гаспадыня з прэтэнзіямі, што, пэўна, з мае віны выберацца яе добры кватэрант. Я здзівілася, бо амаль не ведала яго. Аказалася, што прыгожы студэнт не можа вучыцца, ён, бачыце, улюбіўся ў пані дактарову, бярэ ўсё да сябе іжачка, згубіў спакой і зусім не можа вучыцца. І я вінавата. Хто такую несуразіцу чуў? Пасля мы шчыра пагаварылі з панам Новакам. Ён стараўся зразумець незразумелае. Паводле яго слоў, быў ён сынам гандляра, ніякі не рамантык, меў нарачоную, якую, здавалася, яму кахаў. Усё абдумана, запланавана, як належыць, і раптам нешта такое, з чым яму ніяк не справіцца. Для мяне гэта таксама было дзіўным, як можна планаваць і пачуцці. Я нічым не магла памагчы разбуджанай душы гэтага чалавека, і ён з гэтай кватэры уцёк. Вось такія былі чэхі. Цвярозыя, чэсныя, але душа ў іх была. Чэшскі быт памалу ўваходзіў у мае прывычкі. Каб лепей варыць, я купіла сабе кулінарную кніжачку і з цікавасцю прачытала там, як прыгатаваць на абед жабі стаінка, жабіныя кульшачкі. У гэты час мне прыпомніліся нашыя каўбасы, сальцысоны, вантрабянкі, парасяты, індыкі, якія так смачна падавалі на Беларусі. А жабы, гэта ж мусіць быць несусветная несмач. Але чэшскія кнедлікі мне падабаліся. А тым часам падзеі не стаялі на месцы. Неяк Прага не спала цэлую ноч. Гэта тады, калі немцы акупавалі Аўстрыю. Чэхі адчувалі, што падобнае можа аднойчы быць і з імі. На жаль, яны не памыліліся. А тым часам быў у Празе апошні цудоўны сакольскі злёт. Гэта была адчайная дэманстрацыя патрыятызму, прыгажосці, спартыўнасці, сілы. Прага некалькі тыдняў не прачыналася і не засынала. Прага проста не спала. Яна вітала, паіла, карміла, дарыла і гасціла чужых і айчынных гасцей. Яна смяялася і плакала, адчыняючы людзям насцеж сваё чыстае сэрца і быццам просячы зразумення, ратунку і помачы супраць таго, што маршыравала адмераным каваным крокам з захаду і на цэлую Еўропу ўжо крычала «Гейль Гітлер».
На стадыёне былі цуды зладжанай масавай гімнастыкі. Быў улюбёны свой прэзідэнт з неадступным другам, мілай і дастойнай першай дамай рэспублікі сваёй жонкай. Але гэта быў апошні размах свабоднага народу. Насоўваліся цяжкія хмары. Усе мясціны свабоднай дзяржавы прывезлі на гэты злёт любоў і вернасць ураду свайму сталіцы. Я бачыла, як таргоўкі бралі ў прыпол цытрыны і памяранцы са сваіх латкоў і няслі іх моладзі, якая ўсё прыбывала і прыбывала ў Прагу, вітаючы дарагую сталіцу. Я бачыла пасля, як кожны з гэтых гандлярак трымала ў руках газету, где пісалася аб адарванні ад рэспублікі яе правінцыяў і, галоўнае, судэцкага краю, і як кожная плакала з гора. Плакаў тады увесь гэты харошы, пакінуты ўсімі народ. Гэта не была рэспубліка, а дом іх дарагі і гасцінны, сям'я іх адзіная, на якую тупым маршам ішоў іх адвечны вораг, і знікуль не відно было ратунку. Прагна адскубла сабе з жывога цела рэспублікі і ачумелая Польшча, быццам не думаючы аб тым, што чакае заўтра яе безабаронны няшчасны народ. Адна толькі Румынія засталася ў тыя страшныя дні чалавечнай і дружнай. Недарма, знача, румынскія жанчыны на сакольскім злёце крычалі перад трыбунай ураду аб сваёй адданасці і аб дружбе. А час ішоў. Я не магу забыцца аб чэшскай мабілізацыі. Усе мы ў нашым доме супольна слухалі, як гаварыў Гітлер. Ён крычаў, злаваўся, быццам крыкам хацеў паралізаваць запалоханыя народы. Нарэшце ноччу аб'явілі аб мабілізацыі. Людзі смяяліся, кідаліся сабе ў абдымкі. Яны не плакалі, не баяліся, яны былі шчаслівыя, што могуць, маюць шчасце ісці бараніць сваю волю, сваю радзіму. «Теть віме, на чым гісме». «Ведаем, што рабіць», — крычаў мне сусед наш з несказаным шчасцем. Мы не думалі, што вораг дасць чэхам спакойна мабілізавацца. Суседзі паадзявалі маскі, а ў нас была толькі адна. І мы з мужам пачалі тут сварыцца. Ён пхаў яе мне, а я яму назад, і нарэшце мы адкінулі яе зусім. Назаўтра муж папытаўся ў мяне, што, на маю думку, яму рабіць. На маю і на яго думку трэба было вось цяпер адудзячыцца харошаму народу за асвету і за гасціннасць. І муж пайшоў і запісаўся дабравольцам. Але вайны не было. А чаму я гэтага нават не ведаю? Як я цяпер думаю, дык Прага не ў сілах была стрымаць нямецкую ўсю напорыстую навалу, але навала гэтая была ў сілах пакінуць ад тысячагадовага горада мокрае месца. Спакойна сабе паехалі дамоў Деладье, Чэмберлен і іншыя, якія на так каротка адвярнулі ад сябе небяспеку. Прэзідэнт Эдуард Бэнеш пакідаў сваю бацькаўшчыну. Усе, плачучы, слухалі ягоную апошнюю прамову. Ён прашчаўся са сваім народам, змушаны пакінуць яго. Мне так хацелася ў гэты час падзякаваць яму за ўсё, што чэхі зрабілі для нас, што я, каб муж не ведаў, напісала яму на град падзяку ад нас, усіх беларусаў у Празе, і шчырае спагаданне з прычыны такой гістарычнай, сумнай, трагічнай падзеі. Мужу пасля толькі паказала падзяку з граду, якая, як адказ на мой ліст, надышла з граду. Мы доўга яе перахоўвалі вайною. У Чэхаславакіі ўтварыўся новы ўрад на чале з трагічнай асобаю Гахі. Пасля 15 сакавіка 1939 года у бурны, ветраны, заснежаны дзень увайшлі ў Прагу немцы. У гэтыя дні я на вуліцу не выходзіла. Мала хто плакаў цяпер, людзі кінуліся ў крамы, пачалі купляць усё, ад мыла і сала пачынаючы. У Кашпараку жыла сям'я нямецкіх камуністаў. Гэта быў рабочы і нейкі дзеяч Ота Кляудер, Ані ягона жонка, іх дачка. Аня мне многа радзіла, памагала. Ота вадзіў Юру на спацыр, калі я мыла бялізну, і часта нам прыносіў маскоўскія газеты. Ён мне сказаў, што вайну вырашыць савецкая зброя. І гэта пасля аказалася праўдай. У іх я пазнаёмілася з многімі людзьмі.
Адныя з іх, румынскія яўрэі, уцякалі з Прагі і пакінулі нам сваю кватэру. Гэта быў невялічкі пакойчык і цераз карыдор куханька, недарагая кватэра і для нас акурат. Яўрэі былі вельмі маладыя, і жонка была надзвычайна прыгожая. Гэта быў 4-й паверх, найвышэй у гэтым доме. Ніжэй пад намі жыла пані Косач Шымановская, сястра Лесі Украінкі, і яшчэ ніжэй сям'я Малжулаў, где былі 2 дачкі-студэнткі. З малодшай Лідаю мы пасябравалі. Цяпер усё пераважна залежала ад немцаў і праца. Беспрацоўных цяпер не было. Немцы ваявалі, а чэхі ішлі на іх месца. Арміі свае чэхі не давалі, але працоўную сілу так. Але муж па-ранейшаму працаваў у доктара Градзіла, якога ўжо прагналі з граду, але ён быў такі нервовы, такі няшчасны, што не мог працаваць, а можа і не хацеў. Усе дні напралёт ён праводзіў ля радыё, слухаў заходнія дэмакрацыі. Пасля былі апошнія лісты ад нашых бацькоў, і пачыналася вайна з Польшчай. Да нас аднойчы завітаў незнаёмы чалавек, які назваў сябе тыран. Дасканала гутарыў па-беларуску і прыехаў быццам з Латвіі. Меў усе выданыя тады кніжкі Максіма Танка. Мы выпрасілі ў яго толькі танкавую фатаграфію з першай старонкі. Ён цікавіўся, што мы думаем, што збіраемся рабіць. Дзівіўся мужавай пасыўнасці, запалоханасці, але выразна нічога не гаварыў. Ён начаваў у нас у сенях, бо было цесна. Было гэта яшчэ ў кашпараку. Назаўтра, калі муж пайшоў на працу, ён папрасіў у мяне нажа, скінуў чаравік і пачаў майстраваць абцас. Калі яго разварушыў, дык у абцасе паказалася дзюрка, а ў ёй паперка за 500 злотых. Яшчэ Польшча тады існавала. Ён глядзеў, як я буду рэагаваць на гэта, але я толькі папыталася, па што яму гэта? Хачу студыяваць у Празе, кажа. Ну, думаю, гэта чалавек нядобры, і па што ён пры мне даставаў тыя грошы? Во дзіва. Чалавек усім кватэрантам паказаўся падазроным, і яны пачалі шаптацца і пытацца ў мяне, хто гэта. Я ім сказала, што нейкі будучы студэнт. Чалавек прасіў, каб я яго крыху пакінула аднаго ў хаце, пасля ён пайшоў. Муж быў на рабоце. Вечарам, яшчэ муж не вярнуўся, я клала Юрачку спаць. Як раптам прыйшоў да нас малады чалавек і працягнуў мне легітымацыю, на якую я нават не глянула, так спалохалася, што падкасіліся ногі. Ён супакоіў мяне, распытаўся пра нашага начнога госця і пашоў. Я абняла толькі Юрку і ледзь дачакалася мужа. Нядаўна я пра гэта расказала адной жанчыне. Яна ў мяне толькі папыталася: «Такі хрыстападобны?» Кажу, так, бледны, худы, страшны і менавіта хрыстападобны. Яна назвала яго. Гэты чалавек дапамог арганізаваць, а пасля так жа прадаць і праваліць грамаду. Быў гэта страшны чалавек. Болей мы ў хату такіх не пускалі. Прыходзілі да нас толькі свае сябры і нашы з Моджанаў. Пасля падзелу Чэхаславаччыны нас пачалі вельмі праследаваць палякі. Яны відавочна патрабавалі, каб чэхі нас вярнулі ў Польшчу, бо мы ж былі польскімі грамадзянамі. І вось у нас бязвыхаднае становішча. Нас выкідаюць. Нехта перадаў мужу, каб мы з сынам схадзілі да аднаго з чэшскіх сенатараў і папрасілі заручыцца за нас. І вось мы ідзем з Юрачкам, вяду яго за руку. Калі мы туды прыйшлі, дык усе ва ўрадзе зацікавіліся цудоўным хлопчыкам, які міла гаварыў чэшскія вершы. Пан сенатар прыняў нас ветліва. Я вельмі няўмела папрасіла яго дапамагчы нам. Прасіць нешта для сябе мне было заўсёды цяжка. Ён загадаў сакратарцы напісаць нешта, падпісаў гэта, і мы трапілі ў рукі ўсіх супрацоўнікаў гэтага ўраду. Яны паспелі ўжо купіць Юру чэшскія кніжачкі для дзяцей і сабралі яму трохи грошай. Я старалася скрыць тое, што я не прывыкла, каб давалі мне грошы, што я іх прывыкла людзям даваць. Але яны ўсе былі такія шчырыя, такія харошыя, што я ўзяла гэты падарак для сына. І мы сардэчна развіталіся з імі. Так мы засталіся ў Празе. І грозны начальнік паліцыі для чужынцаў, нейкі славак, забылася яго прозвішча, ужо не мог нас так сабе выкінуць.
Палякі нейк ужо пранюхалі мае крыўды на іх. І бацькі мне са страхам пісалі, чаму я не маўчу лепей у Празе, што тут шкадуюць, што наогул мяне выпусцілі са сваіх рук. Я чытаю польскія газеты. Кракаўскі кур'ер поранны пісаў, што палякі немцаў разаб'юць, напэўна, і тады пашыраць свае граніцы, так што польскі жолнеш падасць руку японскаму. Аж куды ўжо пашырацца граніцы Рэчы Паспалітай? Каго Бог хоча пакараць, адыме розум, думала я. Мы яшчэ паспелі зрабіць Юрачкін партрэцік і паслаць яго бацькам, як немцы напалі на Рэч Паспалітую. Шкада было нашых людзей, шкада было бацькоў нашых, нашай зямлі. Вайна не жарты, і немцы не ангелы. Што ж выйшла яшчэ горай, як мы баяліся? З'яднанне Беларусі і яе асвабаджэнне поўнасцю закрыла мне гора маёй сям'і. Хутка напісалі нам, што тата мой памяняў сваю кватэру на горшую ў Гродні, і я ўжо ведала, што гэта значыць. Неўзабаве гэта пацвердзілася, і мы ад зэльвінцаў атрымалі справу аб тым, як ля сцяны нейкага хлява ў Зэльве забілі 21 чалавека, у тым ліку старэнькага бацюшку Якабсона, зэльвінскага ксяндза і інш. Божа мой, каму і па што гэта было трэба? Калі хто і чакаў чаго, дык не гэтага. Старэнькі гэты святар, памятаю, вельмі любіў туліпаны, а матушка яго была старэнькая, малая, як курапатка. Ён прыходзіў да нас хрысціць Юрачку і такі быў бяскрыўдны. Што там далей у нас рабілася, я не ведала, але лёс таты мяне ўстрывожыў. І тут я пыталася, за што? Я не ведала, як дапамагчы ім. Напісала ліста ў палаўкі да чалавека, які быў многім нам забавязаны, да Люціка Уладка. Гэта быў набожны чалавек, наш сусед. Яму давалася балота касіць, поле, што засеяць. Мама і лячыла дзяцей ім, і жаніла, і нават на вяселлі ў іх была каравайніцай, што было супраць яе правілаў. І вось гэты чалавек прадаў нас. Першы падпісаўся на вываз мамы з дзецьмі, бо тату ўжо дабівалі ў Гродні ў турме разам з яго братам Володзем і пляменнікам Віталем. Казаў мне адзін чалавек, што тады было агульнае азвярэнне, насалода з мукаў чалавечых і канец свету. Так недзе наступаў некалькі вякоў таму Чынгісхан на славянскія землі. Сумнае было злучэнне зямлі нашай, неблагаславеннае добрай справай. З дзядзькам Васілём жылі мы вельмі дружна. Старэнькі любіў заехаць да нас. Ён не спадзяваўся, што з ганарыстага маяго Янкі будзе такі добры муж. Цешыўся гэтым. Янка цікавіўся болей літаратурай і прыгожымі дамамі, і зусім мала палітыкай. А дзядзька Васіль толькі палітыкай. Хутка пасля маяго прыезду ў Прагу памёр Тамаш Грыб, таксама член ураду БНР, наймалодшы яго міністр. Памёр на васпаленне лёгкіх. Дарагі Флемінг тады яшчэ не даў людзям паніцыліну. Усе мы ездзілі на крэмацыю, якая сама па сабе ўжо была для мяне дзівам. Там я пазнаёмілася з Ермачэнкам, Русаком, Бакачом, Калошам і іншымі. Труна паволі адплывала ад нас, і на хорах нейкі ўкраінскі спявак прачула спяваў: «Не пагаснуць зоркі ў небе». Я таксама адчула, што і я ўжо на чужыне, і горка зашчамілась сэрца. Пасля былі грамадскія хаўтуры. Пад гербам нашым і сцягам вісеў прыгожы Грыбаў партрэт. Зашлося многа людзей, чэхаў і братоў-эмігрантаў. Володя Тамашчык мне іх называў. Ад чэха быў ведамы славіст, прафесар Славік, выступаў сардэчна, прадумана. Ад украінцаў выступаў, здаецца, прафесар Дарашенка, які некалі першы напісаў кніжачку аб нашым адраджэнні. Сам ён з Чарнігаўшчыны, дык безаганна валодаў беларускай мовай. Ад рускіх эсэраў гаварыў вельмі цікавы Чарноў. Была на хаўтурах і Радзянко. Яна, здаецца, любіла мяне, мы часта сустракаліся ў цэркве. Скромна ў хустачцы пад бараду, гэтая шляхотная дзяячка, здаецца, ніколі не думала пра сябе. Пасля заканчэння універсітэту доктар Грыб працаваў у славянскім архіве, у беларускім яго аддзеле. Плацілі там грашы, і ён
дарабляў у няшчодрае беспрацоўе як мог. Насіў нават і прадаваў, казалі, краваткі па людзях, а ў архіве пісаў, заўзята працаваў для Беларусі. Кажуць, засталося пасля яго многа вартасных навуковых працаў. Часам выдавалі беларусы ў празе іскры з карыны, над якімі працаваў пераважна доктар Грыб, а фінансаваў іх Васіль Русак, мажны, вельмі энергічны слуцкі паўстанец, які памёр пасля вайны ў савецкім зняволенні. Былі яшчэ Клаўсуць, Вітушка, Астапкевіч. Яны пераважна пажаніліся з чэшкамі і жылі не ў празе. Беларусы за малымі выняткамі жылі вельмі бедна. Загадкава багата жыў толькі адзін Іван Абрамавіч Ермачэнка. Быў гэта лекар, які меў багатыя апартаменты ў цэнтры Прагі і энзераты, а ў сваім кабінеце даслоўна ва ўсіх чэшскіх газетах. Гэта быў вельмі добра апрануты сярэдняга росту нехуды чалавек, які вечна ўсміхаўся, але зусім не выклікаў да сябе даверу. Жанаты ён быў з нейкай рускай з Румыніі, якая таксама скончыла медыцыну, зубніха, на беларускую стыпендыю. Мелі яны 2 дачкі. Акрамя яго ніхто ні слова не гаварыў па-беларуску. Багаты гэты чалавек не меў ніякай літасці над беднымі сваімі суайчыннікамі. Ён наогул, як казалі, сапараваўся ад іх, але вось цяпер пачаў браць удзел у беларускім жыцці, цікавіцца падзеямі і высоўвацца наперад. Я яго нечаму не ўзлюбіла, і ён ніколі не здабыў маёй сімпатыі і майго даверу. Яго ўсе баяліся, але я пасля таго здарэння ўдома, калі пачулася вельмі сільнай, не баялася нікога, а супраць яго пачала выступаць. Як можна выступаць ад імя народу, не маючы адкрытай душы для ўсіх нашых бедаў і інтарэсаў? Я, вясковая дзяўчына, ніяк не магла гэтага сцяміць. Інтарэсы майго народу, мая святасць, я крывёй магла заплаціць за яго лепшае заўтра, але я хачу, каб усе тут мелі чыстыя сэрцы і рукі. Я прыехала адтуль, где народу вельмі цяжка, і ў імя яго добра я буду толькі працаваць і жыць. Другіх меркаванняў не ведаю, і ні з кім мне пакуль што не па дарозе. Моцна да ўсіх прыглядаюся, практыкі ў гэтым у мяне ніякай няма, але шлях свой я ведаю. Я, напрыклад, вельмі веру дзядзьку Васілю, пані Крычэўскай, Тамашчыку, нават Русаку. Ну, а з Ермачэнкам я супраць. Напрыклад, мой муж у вельмі цяжкую хвіліну, калі быў сапраўды бяздомны і галодны, прасіў пазычыць крыху грошай. Ён не пазычыў, але на 200 карон заручыўся за яго ў банку і вельмі баяўся, каб яны яму не прапалі. Сябру Калошы ён даў працу чорнарабочага ў сябе на віле ля Прагі і плаціў чалавеку грашы. А вось пані Крычэўскай ці дзядзьку Васілю, старым, вартым і вельмі бедным людзям, такі багач нават не падумаў, каб дапамагчы. Зусім спакойна наглядаў іх убогасць жыцця. Былі і другія з вышэйшаю асветаю нашыя сябры, і яны сапраўды галадалі. Да пераконання, што гэта не патрыёт. І тады чаму хоча прыбіць у гэтай маленькай сям'і, калі за сям'ю яе не лічыць? Што за кабала і хто яго паслаў на нашую голову і па што? Калі яны даведаліся аб маёй тэлеграме прэзідэнту Бэнэшу, дык дзядзька разумна гэта прамаўчаў, а Ермачэнка горка зацеміў, што гэта неразумна, бо трэба ісці супраць граду, не з градам. Але ён не пашкодзіў мне тады, не выдаў. Пасля ўпадку Польшчы, якой мы былі грамадзянамі, мы згубілі сваё грамадзянства зусім. Па-нямецку гэта было «штатенлёс», гэта знача «без грамадзянства». Гэта было не так непрыемна, як небяспечна. Кожны чужынец быў узяты пад строгі кантроль. Хто змог, дык уцякалі, а куды было падзецца нам? Нявесела. Немцы са сваёй ведамай дакладнасцю загадалі ўсім арганізавацца ў свае імі дазволеныя арганізацыі, і тады мелі іх перагляд. Беларусам дазволілі камітэт самапомачы, беларускі, безумоўна. Арганізаваць яго было трэба самым.
Нас было мала, не было ні памяшкання, ні сродкаў на гэта. Было тугавата. Сабраліся ў кафе ўсе разам, выбралі кандыдатаў на старшыню. Але мы з дзядзькам Васілём свае кандыдатуры адразу знялі. Засталіся двое – Русак і Ярмачэнка. Апошні палохае нас, дае пазнаць, што ён усясільны, і без яго нічога нельга рабіць. Выбралі яго адным голасам болей. Людзі яго не любілі, крыху баяліся, дзядзька маўчаў. Сакратаром выбралі Бакача, мяне скарбнікам, і выкруціцца мне было нельга, ды і няма па што. Ярмачэнка ўступіў пад камітэт адзін з пакояў сваіх апартаментаў. У камітэт наплывалі людзі. Русак аднойчы прывёў Вольфсана, гэта быў яўрэй. Вельмі хацелася яго выратаваць. Узялі нарэшце яго сына і дачку. Гэтых дваіх мы ніколі не бачылі, але яны, як і мы, мелі легітымацыі камітэту і так выжылі. Акрамя невялічкіх членскіх узносаў, яны іншых выдаткаў не мелі. Узяць іх было небяспечна, але здрадніка сярод нас не знайшлося. Ніякай палітыкі ў камітэце мы не праводзілі, ды не маглі праводзіць. Толькі дурань можа цвердзіць, што немцы маглі дазволіць некаму нейкую палітыку. Усё зводзілася да цесных акрэсленых рамак самапомачы. Камітэт ніякай дзейнасці не праводзіў, а невялікую суму членскіх узносаў я проста аддавала пад распіску Бакачу, бо сапраўды ён не меў з чаго жыць. Казалі, што беларусы вельмі добра біліся, але ўсё гэта было дарма. І вось паявіліся нашыя палонныя, а было іх шмат. У Берліне пачала для іх выходзіць газета «Раніца», якая хутка трапіла і ў Прагу. Муж яе выпісаў. Акрамя нямецкіх зводкаў, былі там і беларускія пытанні, вершы, корэспандэнцыя. Была гэта нічуць не горшая газета за ўсе пратэктарацкія і іншыя, якія мы чыталі, ды была на роднай мове. Людзі вельмі стараліся, каб мела і беларускі змест. Цяпер ужо яна была адзіным друкаваным беларускім словам. У гэты час уцяклі з саветаў Расціслаў і Віця, стрычны мой брат. Калі забралі тату, дык пачалі шукаць Славачку. Ён быў ужо паўналетні. Хлопец блукаў 3 месяцы па лесе, то быў у сваякоў, якія не вельмі хацелі яму дапамагчы. Нарэшце яны перайшлі граніцу і уцяклі ў Польшчу да татавай сястры, што была за свяшчэннікам. Мілая цёця хутка выжыла нашых юнакоў. Прышыўшы ім літары «П» на плечы, іх адправілі на працу ў Нямецчыну. Ад хлопцаў мы даведаліся аб трагедыі нашых сем'яў. Віці бацькоў, яго маці, татава сястра забілі ў іх фальварку ярылаўцы, цяпер Польшча. Цёці вырвалі язык і дзёрлі пасы скуры з плячэй. Дзядзю Цімошу, кожнаму з іх было праз 80 гадоў. Проста забілі, а іх сына Володю білі і выдзерлі яму вочы і ўрэшце забілі. Тады наладзілі ў ярылаўцы танцы пад гармошку і на агул забаву. Трупы ляжалі на панадворку побач. Віця ў гэты час біў немца, і калі вярнуўся, дык перавезлі яны з маім татам трупы з ярылаўскага хлява пад Бераставіцкую царкву і там пахавалі. Пасля забралі тату, казалі, біў яго, канваіруючы, нейкі Сундукевіч, а ён ішоў і маўчаў. Казалі мне людзі, што быў з імі ў гродзенскай турме, з якой ужо ніхто з нашай сям'і жывы не выйшаў. Маму маю з дзецьмі, вымучыўшы на месцы, вывезлі ў Казахстан. Я не знаходзіла сабе месца, ўсё пыталася, за што? За што? Я хацела кончыць жыццё, пусціўшы газ, да гэтага ў мяне былі іншыя непрыемнасці. Муж мяне вывалак з маленькае кухні. Аднойчы ўзяла я раніцу, паглядзела адрас і напісала туды сваю маленькую фантазію на тэму вясны і бацькаўшчыны. Нікому пра гэта не гаварыла, але калі прыйшла наступная раніца, нават у рубрыцы «Корэспандэнцыя» я не знайшла найменшыя зацемкі на маю сардэчную вясну. Але аднойчы ў паштовай скрынцы я знайшла ліста на маё імя ад рэдактара газеты. Мая фантазія, паводле слоў рэдактара, вельмі добрая рэч, была пакінутая ў велікодны нумар. Так
Здача я цяпер буду пісаць. Усё дарагое мне забралі, панішчылі, але ёсць тут у няволі браты мае цёмныя, нават не ведаюць добра, хто яны, самыя сябе падцэньваюць. Вось я хачу аказацца да іх, але так, з сэрцам да сэрца. І вось пачалося. Я хутка выбілася на першую старонку газеты, мяне полюбілі, а я толькі думала пра нашых людзей. Часам на каленях вымольвала у Бога такія словы і мыслі, якія падтрымалі ў няволі братоў маіх, не дазволілі ім забыцца пра сем'і свае, сёлы, каб рабілі іх упэўненымі ў сваіх чалавечых вартасцях, давалі абразкі ім з нашай гісторыі. Многа вершаў маіх паляцела ў рэдактарскі кош, шмат не прапусціла цэнзура. Але я іх усё пісала маім братам і часам аж плакала. Зусім не звярталі, разагнаўшыся на ўсю Еўропу, немцы ўвагі на нейкую славянскую беларускую газетку, і я пакуль што з гэтага карыстала. Пайшлі водгукі ў Прагу, пачалі ездзіць дзеячы, каб паглядзець на мяне, пагутарыць. У мяне была свая лінія, свая палітыка. Шматлікія з высокай асветаю мае суродзічы разглядалі мяне як дзіва. Ермачэнка павёз беднага дзядзьку па цэнтрах, где былі нашыя людзі. Сам ён ехаў у вагоне для немцаў, а дзядзьку недзе ўвапхнуў сярод найбяднейшых. Дядька зусюль пісаў мне, ён так толькі зразумеў маю незалежную ад нікога пазіцыю, маю смеласць, калі я публічна казала ў вочы Ермачэнку, што ён ёсць шкоднік беларускай справы. Беларусаў трэба было ўсведамляць і тых, якія яшчэ засталіся жывымі і захаваць. Будучыня была яшчэ пісаная віламі па вадзе, і арыентавацца на немцаў нам ніяк было нельга. Я паглядзела на іх палітыку, на варварства, і адразу так сабе падумала, каб не напісаць ім ні слова, як быццам яны наагул для нас не існуюць, а калі закрануць, дык праўдзіва і з цэлай душы галубіць, апяваць, лялеяць сваю Беларусь, чаго нам ніколі не дазвалялі дагэтуль атупелыя калянізатары нашай зямлі. Мне гэта ўдалося. Мяне пасля выкрылі, але вайна ўжо канчалася, і ім было не да мяне. А можа, проста я мела шчасце, а можа, і сярод іх былі людзі, якія ўмелі шанаваць патрыятызм паэткі невялікага, вельмі няшчаснага народу. Я таксама старалася нідзе не працаваць за акупацыі, маленькі сыночак мне хораша ў гэтым дапамагаў. Па нашай вуліцы хадзілі з дзяўчаткамі такімі, як Юра, дзве вельмі дыстынгаваныя дамы, старая і малодшая. Яны на мяне з цікавасцю паглядалі. Мне здаецца, што тады на мяне з цікавасцю паглядалі амаль усе. І вось аднойчы ў краме, каля мяшка з гарэхамі, астатка з часоў рэспублікі, наш Юрка пакалаціў і разгневаў тых дзяўчатак зусім не па-джентльменску. Я ўбачыла, што гэта немкі, і глядзела толькі, што будзе далей. А далей падышла да мяне малодшая дама і сказала, што цяпер ёсць нагода нам пазнаёміцца, бо яна тут чужая, мяне ўжо даўно ведае, і хоча пасябраваць са мною і хадзіць разам з дзецьмі на спацыр. Так у нас завязалася амаль дружба, прынамсі вельмі шчырыя адносіны. Дама наведала нас з дзецьмі, і я па-нашаму, па-беларуску, шчыра іх пачаставала каваю, цукеркамі і таму падобнае. Тым часам Славачка і Віця ехалі пад канвоем у Нямецчыну. Немец, якому на гаспадарку дастаўся наш Расціслав, вёў яго да хаты і ўсё дрыжэў, аглядаўся. Где ж не чалавек, а рослы, магутны дуб? Што пра гэтых славянаў толькі не начытаўся немец. Вось схопіць адною рукою яго за карак, і немец не пісне. Расціслаў гэтага не зрабіў. Уцёкшы ад адных, не мог і не хацеў адразу нешта пачынаць. Яго накармілі, аднесліся па-людску, і Славачка пачаў дапамагаць немцу. Скончыў ён жыровіцкую сельскагаспадарчую школу і па натуры быў кемлівы і разумны хлопец. Высокі быў, 1,95 метра, шырачэзны ў плячох.
Густыя валасы, як багаты жытніх сноп, хораша ляжалі на галаве. Прапорцыянальны, роўны нос, крыху з гарбінкаю, зеленаватыя, поўныя нейкай затаёнай дабраты вочы, у якія пасля заглядала я, задраўшы голаў. Немцы яго ацанілі і палюбілі па-свойму. Ён сам вёў іх усю гаспадарку, але пісаў мне, што надта цяжка яму, што нават імя свайго не чуе і называюць яго тут Нікляс ад Міклашевіч. Адно толькі быў рады, што яны нічога не разумеюць, як ён іх лае па-свойму на ўвесь голас. Пасля ўсіх сваіх вандровак Расціслаў быў вельмі абдзёрты і вось напісаў мне аб гэтым нейк незнарок. Чэхі далі мне дазвол паслаць яму адзенне. Я паслала яму ўсё неабходнае ад бялізны да цёплай прыгожай курткі, да апошніх драбніцаў мужчынскага туалету. Хлопец зрабіўся элегантны, да гэтага немцы падаравалі яму капялюш, гут, і гадзіннік, айнур. Расціслаў меў усё, што характарызуе вышэйшую расу германцаў, і ў іх зрадзілася думка ажаніць яго і усынавіць. Немцы пачалі пісаць мне ў Прагу мілыя лісты, у іх была там нейкая дачка ці сястра, якая не супраць была ўступіць з намі ў сваяцтва. Брат ад такога шарахаўся, такое было не для нас. Але вось яго сілаю праз Арбайтсамт забраў да сябе нейкі нямецкі начальнік. Гэта была сапраўды ўжо трагедыя для нас усіх. У старога гаспадара ён жыў як у сям'і, а тут пасадзілі яго на кухні, дзе кармілі аднаго і чым папала. Загадалі маладому панічу даіць кароў, што для яго было найвялікшай пакутай. Начамі папярэдні немец тайна насіў яму есці, ледзь не плакаў, але не змог вярнуць сабе Расціслава. А я ўсё думала, і як яго няшчаснага ратаваць? Ну і свет пайшоў, ну і нашая няшчасная доля. Цераз Польшчу пераслалі мне ліста ад мамы. Завезлі іх недзе ў паўночны Казахстан на станцыю Кіялы, где было халадно і цяжка. Мама пісала, што зайздросціць Марыі Паўлаўне, той цёці Мані, якую забілі разам з мужам і сынам. Я дрыжэла за маміна жыццё, і калі мы вечарам скуль вярталіся з мужам, і холад біў мне ў твар, для мяне гэта быў холад дзікага Казахстану. Я баялася і не здарма, што мама не выжыве. Яна так ужо болей не сустрэлася ні з намі, ні з нашым татам. Так ліквідавалі таварышы клас, вынішчаючы нас да апошняга паасобку. Жудасны Гітлер быў для няшчасных надзеяю на ратунак, але для яго былі мы толькі славяне, якіх належала вынішчыць у першую чаргу. Людзі гінулі як мухі, нездарма два тырана пасябравалі паміж сабою. Францыя ляжала ўжо пакананай, нават славутая лінія Мажино яе не выратавала. Гераічна амаль у адзіночку змагалася старая мудрая Англія, а дзяржавы трагічна падалі адна за другую. Фюрер і кампанія планавалі напады, немцы гайлявалі, Англія змагалася, Сталін паціраў рукі над загубай Еўропы, а людзі адныя ратаваліся як маглі, а другія стагналі ў мучэннях. Муж, як і раней, штодзённа хадзіў да доктара Градзіла. Бедны, пакананы легіянер ад раніцы да позняй ночы круціў BBC і іншыя жоралы аб'ектыўнай інфармацыі. Як ваенны, да яшчэ палкоўнік, крыху арыентаваўся ў лёгкіх і крывавых подзвігах фюрера, добра ведаючы тое, што заваяваць мала, трэба яшчэ акупаваць тэрыторыі і ўтрымаць там больш-менш парадак і таму падобнае. На шчасце для Еўропы, Гітлер быў заваявацелем, але абсалютна паганым палітыкам, і не трэба было вялікага розуму, каб прадбачыць канец авантуры. Ну, а пакуль што ўсе мы былі ў руках ненармальных людзей, якіх проста трэба было нейк перахітрыць, каб самым выжыць, да яшчэ паводле магчымасцяў дапамагчы людзям. Жылі мы з дня на дзень вечныя чужынцы, птушкі без гнёздаў, у якіх надзея была толькі на Бога.
Але вось прыйшоў дзень, калі доктар Градзіл засмяяўся ля свайго радыё. А Сталін, кажуць, затросся ад нечаканасці. Гітлер напаў на Савецкі Саюз. Градзіл сказаў, што сталася тое, што трэба. Я начыталася аб нямецкай тэхніцы і ведала, што яна не толькі для парадаў у Берліне, якія мы бачылі ў кіно, яна цяпер менавіта цяпер гарэ крывавымі барознамі маю Беларусь і зялёныя сёлы нашыя ў небяспецы. Я толькі спадзявалася, што часта бітыя ў гісторыі мы тут вывернемся нейк, хто як можа, і народ захаваецца. На гару да нас пачалі заходзіць дзіўныя тыпы. Яны проста выразна пыталіся аб нашым настроі, лаяльнасці, што ж мы без грамадзянства і не просім ніякага, а нямецкая нам, напэўна, далі б. Смешна. У Ермачэнкі быў свой ад'ютант, нейкі Аўчыннікаў. Казалі, што некалі Ермачэнка быў за цара ў яго ад'ютантам, а цяпер змяніліся ролі. За ўлады БНР Ермачэнка быў консулам беларускім у Канстантынополі і выдатна разбагацеў там, прадаючы беларускія візы эмігрантам, якія ратаваліся ўцёкамі за граніцу. Вось гэты ад'ютант, які ні слова не ўмеў па-беларуску, а выступаў як прадстаўнік нашай нацыі, назаўтра пасля нападу нямецкага на СССР пачаў аб'язджаць нас усіх і тэрмінова нас склікаць у камітэт. У Празе гудзела, як у вуллі. Быў страх і перапалох. Усюды гестапа ліквідавала ўсё, чаго раней яшчэ не паспела. Аўчыннікаў наведаўся да нас усіх яшчэ раз. Мы ўсе паехалі, акрамя майго мужа, які ўсё ж мусіў зарабляць на хлеб і таму, як заўсёды, быў у Градзіла, якога цяпер ад радыё нельга было адарваць. Сабраліся ўсе, і толькі дачкі і сына Вольфсана не было з намі, якіх не было і ніколі, мы іх не бачылі. Усе важна паселі, маўчалі, адчувалася нейкае напружанне, неспакой, кожны думаў аб лёсе сваіх, ды і аб сваім. Ермачэнкі не было. Нарэшце ён выйшаў з усмехам, але скрыўленым нейкім няпэўным. Загадаў выбраць старшыню сходу. Яму зацемілі, што ён жа сам заўсёды нязменны старшыня сходу, але ён адказаў, што на гэты раз старшыня арганізацыі не можа быць старшынёю сходу. Выставілі кандыдатуры Захаркі, Забейды, маю. Мы ўголас адмовіліся, хоць я паняцця не мела, што тут прадбачыцца. А было вось што. Ермачэнка зачытаў тэлеграму Гітлеру ад нашага камітэту. Мы пачалі пратэставаць, што камітэт самапомачы, арганізацыя апалітычная, не мае права даваць такіх тэлеграмаў. Ага, перад гэтым прыйшоў муж, які на дадатковы тэлефон Ермачэнкі спяшаўся сюды з працы. Яму не далі яшчэ ні сесці, ні апомніцца, як ужо выбралі яго старшынёю сходу. І Ермачэнка пачаў чытаць тэлеграму. Я нічога яшчэ ў гэтым не разумела, а муж збялеў. Ён бачыў подлы, хітры ход Ермачэнкаў. Тэлеграму акрэсліў Ермачэнка як ад беларусоў у Празе, ці нейк гэтак. Напісалі пратакол сходу, але ніводзін з нас не падпісаў яго. Не падпісалі гэтага сведама. Ідучы дамоў, кажу Бакачу, ну ж і свінства з намі зрабілі. Пётра, давайце напішам свой пратакол аб гэтай авантуры, падпішам і перахаваем да лепшых часоў. Бакач спалохаўся, ён проста скіс і паясніў мне, што вельмі страшны час і не ўсім, на жаль, можна верыць. Першы апошні раз быў муж старшынёй на беларускіх сходах, а ў камітэце тым больш. Тэлеграму гэтую падалі без яго за подпісам, як казаў Ермачэнка старшыні сходу. Самае тут цікавае тое, што хутка з кватэры Ермачэнкі згінуў архіў беларускага камітэту самапомачы ў Празе. Ермачэнка, як заўсёды, усміхаўся. І вось гэты архіў апынуўся ў Менску, і паводле яго нас судзілі. Толькі там была зробленая яшчэ адна подласць. На непадпісаным пратаколе усе нашыя подпісы былі выведзеныя пад капіроўку.
Калі мне паказаў гэта Коган, мой следчы, я тады зразумела подласць не толькі нямецкіх агентаў. Я зразумела многа, і мне стала сорамна за ўсіх гэтых людзей, якія асачалі нас, як гончыя рабілі такія вось правакацыі і мелі нагласць называцца ураднікамі, рэпрэзентантамі народу, які такі чысты быў, такі няшчасны і які я так горача на ўсё жыццё пакахала. Дык вось, што знача іх праўда. Не, з такімі мне і ўсім добрым людзям, якія хочуць, каб існаваў наш свет, не па дарозе. Гэта нізасць, за якую стыдаўся б бандыт. Шкада мне стала мілага мужа, такога чыстага, такога наіўнага, супраць гэтых гіенаў. Толькі мой тата казаў некалі, што махлярствам можна свет перайсці, але назад не вярнуцца. І вось вайна на нашых землях. Як хмарны дзень, так маё сэрца сянне, пісала я ў тыя дні. Яшчэ пісала многа, што друкавалі, а чаго і не. Да нас прыходзілі людзі, цяжка было вайною пад'есці нават. У нас у гэтых адносінах было лепей. Муж быў адумасловым венеролагам, і яго хворыя не раз дапамагалі нам прадуктамі, бо кожны тады разумеў, што каму трэба. Вось мы і падкармлівалі сваіх землякоў, пасылалі пасылкі палонным. У нас ніколі не было грошай, але ніхто не выйшаў ад нас галодны ў той час, калі большасць людзей думала б сабе толькі. Пасля паду Польшчы у Прагу нейкім чынам прыехаў з Варшавы Забайда Суміцкі. Заехаў ён да Русака, і наогул заапекаваўся ім Ермачэнка, яго кампанія. Але яго паклалі ў больніцу, і выпадала адведаць яго, падзякаваць за хорошую песню, бо сапраўды народная наша песня ў яго выкананні была надзвычай хорошай. Вось я і выбралася з ружамі адведаць у больніцы хворага. Ляжаў дзядзька на ўсё ложка, нейкі спацелы, бледны і зусім не падобны на таго, што на абразках. Што ж, села я, аддала свае ружы, якія, закаціўшы тэатральна вочы маэстра, з насалодай нюхаў, пагутарыла крыху і болей туды не пайшла. Затое хутка прыйшоў да нас сам маэстра. Мой палкі і вялікі патрыёт Яначка запрасіў яго хоць 2 разы на тыдзень прыходзіць да нас на абед, каб беларускія таленты захавалі свае сілы для песні. Маэстра вельмі рад да нас хадзіў. Тым часам прыйшоў час аддаваць нашага Юрку ў школу. Хлопец ужо ўмеў чытаць і ледзь не гаварыць прамовы аб каханні да Беларусі. Але было яму яшчэ 6 гадоў, ды хлопчык вельмі хацеў у школу. Чужынцы не маглі аддаваць сваіх дзяцей у чэшскую школу, было забаронена. Заставалася нам даць яго альбо ў нямецкую, альбо ў рускую, якую якраз пабудавалі яшчэ за рэспублікі побач. Урачыста мы павялі ранечкай свайго сына першы раз у школу. У каротенькіх сініх аксамітных нагавічках, у сватэрочку і белых туфельках бег перад намі наш хлопчык і раптам згінуў. Прыйшлі мы да настаўніцы на другі паверх і самыя не ведаем, што казаць. Але за пару хвілін з'явіўся наш малец, ужо паспеўшы аббегаць і агледзець усе паверхі расійскай гімназіі, адзінай на ўсю сярэднюю Еўропу, пры якой была гэтая першапачатковая школа. Там мы яго і пакінулі. Хутка зрабіўся ён найлепшым вучнем і найгоршым выраблянцам у школе. Прытым настала заваяваў любоў амаль усіх настаўнікаў, якія яго вучылі. Казалі, што вырабляўся таму, што не меў чаго рабіць у класе, бо за тыдзень вывучыў усю гадавую праграму. Пісаў, праўда, жудасна, але настаўнік чэшскай мовы пацешыў мяне, што ўсе вялікія людзі дрэнна пішуць і што «Іжы, рошце калеру 100 мілі». Юрка выраблянец, але надта мілы. Мы ніколі не памагалі яму вучыцца, і толькі бацька не паспяваў купляць кніжак, як малец захоплена іх прачытваў. А кніжак у нас нагул прыбывала, не было толькі ніколі грошай.
Кормячы усякіх уцекачоў, сяброў і не сяброў, я толькі думала: Божа, я ўсё аддам, што маю лішняе, галодным і патрабуючым. Толькі дай так, каб маёй змерзлай галоднай маме даў нехта кусочак хлеба ці місачку цёплае стравы там, у гэтай Богам забытай зямлі. Мы наогул лічылі з мужам, што галоўнае толькі тое, каб людзі перажылі страшную вайну, а пасля і ў нас будуць грошы, каб толькі дачакацца сваіх. «Чаму да вас столькі людзей прыходзіла?» — гарланіў на допытах ачумелы следавацель. «Гэта як амерыканскі шпіёнскі цэнтр». «Я паэтка», — кажу яму. «Ну і што з гэтага? У нас нават да Шолахава столькі людзей не ходзіць». Нічога я яму болей не паясняла, бо ў дурную яго даўбавешку ніяк не месцілася паняцце чалавечай дабраты. Ды ён і кампанія нямала недзе чаго перакамбінавалі, каб за адзін і той камітэт, у якім, на жаль, нічога так і не зрабілася, і за маю кніжку ад родных ніў даць мне не больш, не меней, як 25 гадоў цяжкай лагернай працы на поўначы. Да таго яшчэ па гэтай маёй адной на дваіх справе правесці яшчэ і маяго беднага мужа, якога добры Бог, акрамя горкай беларускай долі, надзяліў яшчэ неспакойнай бунтарнай жонкай на ўсё жыццё, і яму падараваць той жа шчодры менска-савецкі дар 25 гадоў нечалавечай няволі. Каб чалавек ведаў наперад свой лёс, ён не выжыў бы. А тым часам збываўся мой сон пры ад'ездзе з бацькавай хаты. З прыгорка нашай сялібы я паднялася на крыллі і паляцела, і прысяду часам на зямлю, і зноў здымаюся, і лячу, где толькі ўздумаю па ўсім небе. Я лётала, гэта я пісала, гаварыла да сваіх братоў. Вельмі хораша лётаць, хоць у сне, прабівацца праз хмары вышэй і вышэй. Дзядзька Васіль адносіўся да мяне з вялікай павагай. Калі мы разам бывалі на беларускіх сходах, дык заўсёды стараўся падкрэсліць маё нейкае значэнне, нейкае маральнае першынство. Перасцерагаў мяне перад где-якімі людзьмі, якіх не хачу называць, а калі была ў мяне аперацыя апендыцыту, дык забраў да сябе Юрачку і даглядаў хлопчыка як мог. Аперацыю мне рабілі ў нямецкай клініцы, бо нідзе болей не было яшчэ зацямнення. Вельмі хораша аднёсся да мяне малады лекар, які мяне апераваў. Ён некалі практыкаваў з мужам разам у клініцы, нават палажыў мяне ў асобную палату, где ляжала толькі пару асоб. Назаўтра, калі паявілася тоўстая старшая сястра, ідэёвая і партыйная гітлераўка, дык на яе загад перавялі мяне ў агульную палату як славянку. Усе былі вельмі абураныя, што цягаюць мяне так пасля аперацыі, а найболей лекар, які мяне апераваў. Ён перапрашаў нас за гэта. Старшая сястра была з пароды партыйных выдраў, на якіх, як было відно далей, апіралася ўся сістэма. Ермачэнка, які вельмі сепараваўся ў прыватным жыцці ад сваіх землякоў, аднойчы нас з мужам і сынам і дзядзьку Васіля запрасіў да сябе на сваю вілу. Зусім не частавалі нас смачным абедам, як гэта рабіла заўсёды я, а толькі танна нейкімі вінамі, кавай, чэшскімі калачамі з кіслымі слівамі. Дзядзька гуляў у гольф, мы гутарылі, а Юры Ермачэнка падараваў дзіцячае аўто, абдзёртае і разбітае. Ледзь я ад яго адмовілася, вельмі настойліва і ветліва, хоць трасло мяне ад абурэння, бо гэта не быў падарак, а нейкая панская падачка беднаму дзіцяці з разлікам на вечную ўдзячнасць яго бацькоў. Наогул гэтая паездка на многае мне адкрыла вочы. Першае тое, што я заўважыла, як я на нешта патрэбнае гэтаму чалавеку. На што хутка гэта стала ясна. Нейк, калі муж быў на працы, пад'ехаў на сваёй элегантнай машыне да нас сам Ермачэнка. Ужо тое,
што ён меў машыну, калі ніхто яе не меў, было нясмачным. Я прыгатавала закуску і гарбату і чакала, што ж ён мне скажа. Да мяне ён звярнуўся як да патрыёткі, як да хрысціянкі, а менавіта ці не хачу я з ім паехаць на Беларусь і працаваць для народу ў рамках самапомачы, такой харытатыўнай гуманнай самапомачы, бо іншай дзейнасці нам не дазволена праводзіць. Для мяне гэта было смешным. Я ўжо ведала, што значыць гэты лад і што нам яны не дадуць таго, чаго мы хочам, а быць іх халуямі я не хачу. Угавор працягваўся ўпарта, пераканаўча. Мая пазіцыя была непахіснай. Вельмі здзівіўся гэтай візіце мой муж, калі вярнуўся з працы. Відно было, што Ермачэнка нешта задумаў. Сільны з розных пазіцыяў Ермачэнка і мы без грамадзянства на падзённай рабоце яшчэ з падазронасцю, што мы вельмі левыя. Гэта, пэўна, за маю дружбу з Аняй Кляўдэр і за кватэру, пакінутую нам яўрэямі. Было трывожна. У паветры чулася проста няшчасце. А тым часам моя новая знаёмая фрау Піпер не забывалася пра нас. Яна часта заходзіла да нас з дзецьмі і аднойчы запрасіла мяне на 5 гадзін. Я ахвотна пайшла да яе. Гэта пакуль што была моя адзіная надзея на нейкую абарону, хоць я не ведала, хто гэта фрау Піпер. Я ніяк не магла знайсці яе кватэры. Я ніколі не думала, што прыгожая віла з гаражом і басейнам для плавання яе дом. Я апранулася вельмі сціпла і даволі танна, але, убачыўшы багатыя апартаменты маёй знаёмай, крыху засаромілася, але толькі на хвілінку. Мой муж вельмі хорошы чалавек, я думаю, што я таксама, дык сароміцца мне няма чаго. Я высока падняла галаву. Шукаючы кватэру, я крыху спазнілася, і гэта не было прыгожа. Я папрасіла прабачэння. Была перадкалядная пара. У кутку вялікага салона на круглым століку стаяў вяночак са свечкамі і ўсё для кавы. Было гэта скрамней, як у нас, але вельмі прыгожа падана. Пасля прыйшоў гаспадар дому. Я ведала толькі, што ён лекар. Ён пачаў распытваць мяне, где працуе мой муж, а пасля звярнуўся да мяне. Ці не таму я прыйшла, каб прасіць лепшую работу свайму мужу? Тут мяне і ўскалыхнула, і я яму, як толькі ўмела, выпаліла па-нямецку, што мой муж не патрабуе ніякай працы, бо яе мае, і што я прыйшла да іх выключна таму, што яго жонка мне падабаецца. Я такі нагаварыла даволі. Прыйшла дамоў злосная, але адносіны нашыя з фрау Піпер сталі яшчэ болей сяброўскімі. Толькі калі яна мне часам прапанавала памеранцы, якія давалі ў празе немцам, я іх не ўзяла ні разу. Іначай мы вельмі ладзілі, дзяліліся часам нават сваімі скромнымі ваеннымі прадуктамі, цікавай. З імі жылі яе бацькі, опа і ома, бабка і дзед. Мы ўзаемна вельмі сябе палюбілі, яны зусім не скрывалі свае нелюбові да фюрэра. У іх вісеў яго партрэт, але ж надта маленькі, смешна малы. Нашыя дзеці разам гулялі, плавалі ў іх басейне, з чаго Юра вынес цікавую спасцярогу, што гэта праўда, што немцы іншая раса, бо Эвелін і Інгрыд зусім маюць нешта іншае, чымсьці ён. Яны купаліся голенькімі. Я вельмі здзівілася, калі раз так з палудня Ермачэнка прыехаў заўчыннікавым да нас і загадаў мне вязці яго і знаёміць з Піпарамі. Я спалохалася, зрабіць гэтага ніяк не магла, але ён так крычаў, амаль пагражаў мне, што не было куды дзецца. Піпары былі разумныя людзі, і спадзявалася, што яны зразумеюць маё становішча. Ермачэнка прыехаў апавясціць Піпару, што ён едзе ў Менск як важная асоба і просіць яго да сябе на развітальны вечар. Я забылася сказаць, што доктар Піпар быў обермедыцыналерат і оберрегірунгсрат. На чэшскім градзе гэта нейк як найвышэйшы нямецкі стаўленік над чэшскім міністэрствам аховы здароўя. Такія немцы не любілі гэстапаўцаў і падобных Ермачэнку тым больш. Яны ўсё гэта мне даравалі, як даравалі і іншыя візіты, калі мяне часам шукалі ў іх.
Цяпер мне гэта ўсё вельмі ясна, але ім, здаецца, гэта было ясна і тады. Піпары былі выдатнымі людзьмі. Памагалі не толькі нам, але і чэхам, калі я да іх звярталася з просьбамі. Толькі я нічым не магла адудзячыць за ўсё хорошае, за тое, як і колькі разоў яны мяне ратавалі. Гэта былі лепшыя людзі, якіх я сустрэла ў жыцці. Опа і Ома казалі мне нейк, што яны з Гановера родам і па паходжанні хутчэй англічане. Вось так павандраваў на ўсход Ермачэнка. А мы ўсё наглядалі жыццё і падзеі на ўсходзе. У мяне там ужо нікога не было. Большасць з нашага роду ўжо выгубілі, а мама з братамі і сёстрамі дамерзала ў Казахстане. Мясцовыя дзячы збурылі наш дом і нечаму перавезлі яго ў Гудзевічы. А дом гэты сніўся мне начамі, раззвонены галасамі нашай сям'і. Зямля моя, якая ўзгадавала душу маю, атуліла мяне з дзяцінства вялікай любоўю бацькоў, сялян і кожнага дрэўца, поля каласістага, сяння чакала мае ўдзячнасці, мае любові. Зняволеныя сыны яе чакалі мае спагады, маяго слова, а любоў моя да айчыны рвалася на старонкі амаль не нашай газеты, на балонках якой нейкім цудам друкаваліся амаль усе трывогі маяго сэрца. Мяне полюбілі. Калі аднойчы назбіралася многа вершаў, і не было якіх выдаць, бо газета выходзіла за нашыя сродкі, і тыраж яе быў агранічаны, дык рэдакцыя звярнулася да чытачоў, каб памаглі. Пасыпаліся грошы, пасыпаліся лісты ў рэдакцыю. Кажуць, гэта была такая любоў да нас, скромнай жменькі паэтаў за мяжою, што ўзварушвала патрыятызм найболей абыякавых. Наогул хвалілі мяне нашыя, дзе ім толькі было можна. Не было газеты, каб не ўспомнілі так ці іначай маё імя. Здавалася мне, што я зноў у сям'і, якой любоў так жа адданая. На бацькаўшчыну я не пасылала сваіх вершаў, але яны іх часта перадрукоўвалі з раніцы. Ермачэнка меў сілу, дзядзька Васіль — мінуласць, бо з немцамі ён нічога супольнага не хацеў мець. Я ж мела папулярнасць, дзіўную нейкую, падпольную, чыста беларускую, незалежную ні ад каго і створаную болем маім, знаннем народу нашага і адчайным каханнем да мае айчыны. Я старалася не закранаць ворагаў нашых нядаўніх. Ляжачага не б'юць, вучыў мяне тата. Мне іх было жаль, хоць многія з іх так і нічога не навучыліся і з гэтай бяды. Палякі на нашых землях як мага ўдавалі немцам нашых. Яны апанавалі ўсімі гаўляйтарамі пра сваіх спрытных жанчын. Жудасна было глядзець на такое. Яны проста забыліся, што вайна і свае харошыя, няшчасныя людзі гінуць, як мухі. Літоўцы і латышы, наколькі мне ведама, таксама вельмі стараліся сабе ачышчаць тэрыторыю на будучыню. Гэта знача вынішчаць даволі-такі пасыўных беларусаў. Як цяжка было ўсё гэта стрываць. Веліч майго кахання, здавалася, утроіла мае сілы. Душа мая трапяталася ў маіх вершах, і ўсе да мяне прыслухаліся, нават чужыя. Палякі прыслалі з Варшавы чалавека, які сказаў мне, што каб так трымаць, што яны купляюць раніцу толькі для маіх вершаў, а пасля прыслалі па мае кніжкі. Чэх, прафесор Ціхі, ведамы славянафіл, напісаў мне, што знішчыць усё, што друкавалася эмігрантамі на працягу 25 гадоў, толькі мае вершы пакіне. Пераклады з іх ужо зрабіў. Што ж, прафесор Ціхі быў слабы чалавек. Калі мяне выдавалі саветам, ён ахвотна кінуў мяне каменем, каб пасля выхаду ў свет невадам знёмана зноў мне выразіць сваё вялікае прызнанне. Што ж, я не гневаюся, бо ні адзін народ так не здзекаваўся нада мною і над маёю сям'ёю, як беларускі. Ні адзін народ так не ўніжаў сваіх паэтаў,
сваіх жанчын. Садыстычныя і вышуканыя мучэнні, якія адчуваю амаль штодзённа, нават ад людзей, якія учора былі сябрамі. Кожны хацеў бы, каб я думала так, як ён. Каб гэтак жа прадала сваю душу, сваю беларускасць і тое найяснейшае, што я выхавала ў душы са свайго дзяцінства. Тады я толькі думаю пра маму і ў думках тулюся да яе рук, чую яе прарочыя словы аб тым, што за маю вялікую любоў цёмныя людзі дадуць мне яшчэ большыя мукі. Разумею колішні страх яе, і тады я плачу. Некалі, калі я бачыла свой уплыў на людзей, мне не цікава было выйсці замуж за хорошага чалавека, гэта проста. Мне цікава было выйсці за злога чалавека і пасля прабудзіць у ім усё тое вялікае добрае, да чаго ўжо рознымі шляхамі прыйшлі людзі, і галоўнае — гэта любоў. Злыя людзі, мне здавалася, гэта тыя, якім ніхто яшчэ не паспеў давесці, як соладка, як велічна, калі людзі адчуюць, што ты — іх непахісны сябра, іх брат. Як адыходзіць усё святое ў бок, калі людзям паабяцаюць грошы, як танна яны прадаюць і сяброўства, і мову сваю, і сваю мінуласць, і зямлю, і дзяцей сваіх, і самых сябе. Так думаю я сяння, калі душу маю паранілі беларусы. Мне бачыцца дацэнт Воўк, які розна празывае мяне перад сотнямі беларускіх студэнтаў. Еўдакія Лось, як паліць у Саюзе беларускіх пісьменнікаў маю кніжку. Зэльвінскае начальства, якое пасылае розных шпіёнаў да нас, а мы іх кормім абычаем бацькоў нашых. Пасылае такіх, якія прабіраюцца ў хату без нас, трасуць драбніцы нашыя, мае словы. Настаўнікі зэльвінскія, якія зоймуць увесь аўтобус і не ўступяць мне месца, і я падаю, калі аўтобус трасе на выбоінах, а яны хахочуць. Маіх землякоў, якія, прадаўшы ўвесь мой род, ганьбяць без довадаў бацькоў маіх, паганяць імя маё толькі таму, што сяння новыя паны яго паганяць. Ды ці апішаш усё хоць бы пра ўсіх тых нізкіх тыпаў, якія пасылаюць, каб мне гаварылі пра сваю любоў. Я ўжо не думаю, каго можна купіць, я горка думаю, каго ж нельга купіць з беларусаў. Я гляджу вокал, бачу найстрашнейшых суседзяў сваіх, якія падслухоўваюць кожнае нашае слова, падглядаюць кожны мой крок і даносяць ужо яўна, а да мяне прыходзяць пазычыць ім што, ці памагчы. Мне ў вачох Кузняцоў, начальнік зэльвінскага іспалкома, як вечар з вокнаў музычнай школы, што насупраць нас, сочыць за намі, фатаграфуе нейкім апаратам праз фіранкі, калі мы, старыя, распранаемся нанач. Як ганяюць мужа з работы, як уніжаюць яго і мяне, як нацкоўваюць на нас роднага сына, і ён вымучаны, імі споены і нацкаваны, глядзіць у нашыя вочы, вачмі няшчаснымі і плача пасля разам з намі. Я баюся чалавека ў хату, калі гэта савецкі чалавек. Я баюся сваіх родзічаў, хоць іх у мяне тут пару далёкіх. Я баюся, калі нам нехта нясе падарак. Пасля такіх цукеркаў выратавалі мяне толькі кефір і лекі, а муж жаўцеў, збялеў і ледзь выжыў з такога. Усё гэта распаўзаецца зверху ў помсту за тое, што такога вось я чалавечнасцю не назаву, і з такімі метадамі, з такімі людзьмі мне не па дарозе. Якія святыя былі бацькі,
якія прачыстыя былі нашыя жлобаўцы, якія адныя, здаецца, маглі б залячыць сянне гэтыя раны, але там страшна пуста, і толькі галасы замучаных стогнуць з вятрамі ноччу. За што? Чаму так страшна азвярэлі людзі? Няўжо навечна? Няўжо гэта той народ наш, за які я так спакойна ішла на мучэнне? Што яны будуць рабіць, калі прачнецца Бог і ўзварушыцца іхняе сумленне? Як хочацца бачыць чалавека, які не даносіць, які не жадае зла, не падыходзіць да нас з бруднымі думкамі унізіць нас, а шукаць ці данесці на нас. Калі на чалавека 10 гадоў гаварыць, што ён сабака, дык на 11-ы год ён будзе бегаць на 4 і забрэша. Гэта да нас застасавалі такі метад, бо такіх сільных яшчэ не бачылі. Бо нішто вас не можа зламаць, сказаў мне адзін праўдзівы, хоць і іхні чалавек, які не адзін камень шпурнуў у наш бок, але пасля адумаўся, убачыўшы кроў. У культурных народаў ёсць ахова жывёлаў, звяроў і, напэўна, ахова старых дзеячоў і паэтаў, аддаўшых жыццё сваё змаганню і цярпенню за свой народ. Няўжо такія глухія былі, калі вывозілі братоў іхніх у Сібір ці Казахстан? Няўжо так абыякава ці варожа глядзелі на тысячы яўрэяў, якіх безабаронных вялі жывымі ў супольную яму? Няўжо не рэагавалі, калі вораг расстрэльваў і спальваў цэлыя вёскі? Людзі ж за маладосці мае былі літасцівыя, спагадлівыя ў няшчасці. З чаго атупелі? Што іх змяніла? Навучыла думаць аб сабе толькі аб тэлевізарах і мэблях, аб каврах і матацыклах. А где ж сумленне? Калісьці людзі шарахаліся ад тых, у каго чалавечая нявінная кроў на руках, у каго на сумленні людскія слёзы, а сянне — гэта героі, настаўнікі для моладзі, узор для грамадства. Як акрэсліць цяпер паняцце чалавек? Што рабілі б такія, каб іх усадзіў у адну яму, як ёсць у Васіля Быкава? Як яны б захоўваліся да сябе ўзаемна у абліччы небяспекі? Баюся думаць. Можа, і за акіянам бываюць такія бяздушныя, глухія на мучэнні людзей, але там ёсць, напэўна, ёсць і сапраўдныя хрысціяне, і місіянеры, і арганізацыі абароны правоў чалавека, і людзі да іх прыслухоўваюцца. А тут адзіны інтарэс да грамадзян. Працуй, працуй, яшчэ раз працуй, і ні аб чым не пытайся, а калі загадаюць табе, дык ідзі на смерць, барані свае путы. Жудасна. Адбілася я моцна ад тэмы. Казалі ў празе, што я шчаслівы чалавек, бо ў мяне ўсяго адзін вораг, Ермачэнка. Так, ён пра нас не забыўся. Перадусім ад'язджаючы ў Менск, ён пакінуў нам з Бакачом камітэт. Смешна было, увесь архіў камітэту, пратакол залажэння арганізацыі, нашыя анкеты, пратаколы сходаў, усё згінула. Проста згінула і не пытайцеся. Гэты архіў толькі паказаў мне Коган на следстве ў Менску. Ды як? У Львове, калі мы чакалі разам, я ўгаварыла маяго мужа, каб ён нічога не ўспамінаў пра пражскі камітэт. Няхай ужо я за гэта адказваю. А іначай у яго застаецца толькі тое, што па мабілізацыі яго паслалі на ўсход, а на гэта ёсць усюды і доказы, і паперы. Бедны мой муж маўчаў, як сцяна. Яго далі ў нейкую буду ў той клятай амерыканцы менскай, где можна было толькі стаяць, да і то ў вадзе. Вось ён тыдзень так стаяў у вадзе без ежы. Кажа цяпер, што спяваў песні. Стаяў ажно спух, ногі як бярбенні. Вось тады і кажа мне Коган: а чаму ваш муж не прызнаецца да пражскага камітэту? Ах, кажу, падумаўшы найгоршае, гэта я яго так навучыла, бо ў мяне віны тут ніякай, а ў яго дык зусім няма. А на сцяне кроў распырсканая. Я так і замерла. А вы яму паказвалі архіў, пытаюся?
«Нет, я его показывал только вам. Ну, дык покажыце яго і яму». Вось тады толькі нехрыст выпусціў Яначку. Я мацнейшая і фізычна, і духова, дык увесь час старалася неяк яго загарадзіць. Я і хлеб яму аддавала, і ўсё, што было лепшае. І так вось яму не хочучы дагадзіла. Дык вось Ермаченка падае немцам спісак, каму яшчэ ехаць на Беларусь. Уключае толькі лекараў, бо, мусіць, другіх асоб было нельга. Колькасць даволі вялікая, але сярод іх і маё імя. Вось тут і пачаўся перапалох. Усе лёталі, шукалі дапамогі, не шкадавалі грошай, а ў нас ні грошай, ні грамадзянства нават, ніякае дапамогі. Вось тады мы пастанавілі схадзіць да піпараў. Што ж, нас прынялі вельмі ветліва, але піпар немец і адказны за гэта, бо ён як міністр аховы здароўя. Але бачу, што вельмі яму хочацца нам памагчы. Перадусім ён адразу сказаў: «Вас, фрау Геніюш, я абараню, бо вы не лекар, і няма чаго там рабіць. Гэта тут нешта нячэснае, а вось дваіх абараніць гэта я ніяк не магу. Пакуль, доктар, едьце, а там будзем бачыць». Цяжка было мужу пакідаць нас і Прагу. Цяжка было Градзілу з ім раставацца, і не было ніякага ратунку. Муж цягнуў час хоць на дзянёк, яшчэ каб пабыць удома. Аж прыйшоў гестапавец і ветліва папытаўся, чаму муж байкатуе Бэфэль. Злажылі мы тое, што лічылі яму неабходным, і раніцай я яго правяла на цягнік. Плакала, дык да непрызваітасці, душа вырывалася з гора. А ўдома вісела ягонае пальто, ляжалі яго кніжкі, рэчы, а ён не прыходзіў, і я ведала, што не прыйдзе, і зноў я залівалася слязьмі. Пасля ўсё яго пахавала, ведала, што трэба глядзець Юрку, і так змірылася. Перад ад'ездам яшчэ і папрасіла мужа, каб ветліва папрасіў за Бэйду і іншых, каб не дакучалі мне ў гэты час, што муж і зрабіў. Юра вучыўся, я перастала добра пісаць, асабісты боль заглушыў на час вялікае, патрыятычнае. Цяпер я чакала лістоў ад мужа, вестак з Беларусі. Яшчэ калі Ермаченка прыязджаў са сваім шафёрам і клікаў усіх да сябе ў Менск, дык гаварыў, што там нам дадуць нямецкія карткі на ежу. Пытаюся, а што там нашыя людзі ядуць? Народ наш, інтэлігенцыя. А ім даюць там нешта. Ага, кажу, дык як жа можна есці тое, што вораг, калі народ галадае? Я дык ела б толькі тое, што нашыя людзі. Ну, паглядзелі б мы там, кажа ён, як заўсёды з усмехам, ад якога мне халадно. Мы з Яначкам дамовіліся, што ён будзе толькі лекарам і болей ніякіх функцый, як і напісана ў той паперы. Так і працаваў ён у клініцы у Баранавічах, а мы засталіся ў Празе. Дядька Васіль захварэў на лёгкія. Пад сакрэтам сказала мне пані Крачэўская, што ягоны нейкі вельмі падазроны кватарант парнуў яго ў бок нажом. З якой прычыны, магу толькі дадумацца сянне, калі болей ведаю метады. Дядька адмовіўся ад варункаў, якія яму давалі немцы, і яму, і Беларусі, і дрыжучы даставаў дапамогу ад Чырвонага крыжа і чакаў нядобрага. Ратавала яго, як і доктара Градзіла, радыё. Дядька быў дэмакрат, і аператыўная мудрая BBC толькі яго і трымала на духу. Ён вельмі баяўся, каб якія самазваныя фюрэры не паявіліся ў нас і не павялі дрэнна палітыкі. Ён пазнаў немцаў і сказаў мне так: «Няма ў нас выбару. Альбо. Калі выйграюць немцы, дык вынішчаць усіх нас. Калі выйграюць саветы, дык вынішчаць інтэлігенцыю і асімілююць народ, але гэта лепей, чымсьці смерць усяго народу. Трэцяга выхаду няма». А ў Празе тым часам выходзіла мая кніжка ад родных ніў. Чэхі стараліся выдаваць як мага сваю класіку, і мая гордая, чыстая, нехалуйская ў гэты час жудасная кніжка была ім вельмі даспадобы.
Казаў мне гэта чэшскі цэнзар, нейкі украінец Лявіцкі. Кнігу ўкладаў доктар Тумаш, мой завочны сябра і цудоўны крытык, і вельмі строгі патрабавальнік мае паэзіі. Ён першы аказаўся на мой голас, ён і вёў мяне, як малую, вучачы, хвалячы, караючы, да большай паэтычнасці, лепшай формы верша, каб не агітацыя, а паэзія — розум. Але аднойчы ён мне напісаў, што пасадзіў кітаец рыс, і глядзеў яго, паліваў, а кальвачко расло, і прабіла страху кітайцавай хаты, і расло да неба, і бедны кулі ўжо не мог дасягнуць да яго. Я з гэтага усцешылася крыху, але мне самой яшчэ мая паэзія не падабалася. І я ўсё хацела нечага большага, каб навечна зрабіць душы маіх суродзічаў беларускімі, вытрывалымі, моцнымі на ўсе нягоды беларускага жыцця, а іх можна было чакаць. Да нас часта прыходзіў Бакач. Гэта быў сакратар Тарашкевіча, які адседзеў 4 гады ў гродзенскай турме за грамаду і ўцёк у Чэхаславаччыну. Тут ён вучыўся ва ўніверсітэце і працаваў, як некалі Яначка, где толькі мог. У час нашага знаёмства ён быў нечым накшталт служанкі ў аднаго белагвардзейскага генерала. І тут набоб Ермачэнка нічога не памог чалавеку. Бакач родам недзе ля Ізабеліна, быў добры беларус, харошы, скромны чалавек, вельмі бледны, вымучаны турмою, напэўна, нездаровы. Ён неяк быў на пабягушках у праскіх дзеячоў, іх нязменны сакратар. Жыў ён у харошых чэхаў, ягоная гаспадыня кахала яго, як толькі можа кахаць чалавека чыстае, самае адданае жаночае сэрца. З ім мы мелі не адзін клопат, як, напрыклад, ладжанне забэйдаўскіх канцэртаў у Празе, і каб зала найлепшая, і каб гледачоў многа, і каб рэклама і газеты, і грошы, і лаўры. Набегаліся мы нямала, і цудоўны голас маэстра меней дзейнічаў на нас, як той страх, каб хоць добра падарыўся сам канцэрт. Бо першы канцэрт, які даваў Забэйда Сумецкі ў слаўнай чэшскай сметанавай сіні, быў дэфіцытны настолькі, што мы нічога не маглі даць спеваку, акрамя рэкламы і славы, бо ў Празе яшчэ яго не ведалі. Ён нам гэтага доўга не мог дараваць. З Пётрам жылі мы па-братэрску, былі з сабою шчырыя, і я заўсёды за яго заступалася. А ці ён за мяне, дык я сумняваюся, настолькі чэсным гэты чалавек не быў. Жук, які ў нас бываў таксама, быў ведамы як камуніст, чаго ён не скрываў перад намі. Ён хацеў выжыць, дачакацца камунізму. А нам што? Мы былі дэмакраты, якія шанавалі перакананні чужыя, а таксама жадалі, каб шанавалі і нашыя. Калі ён быў галодны, дык крыху яго падкормлівалі, калі немцы яго арыштавалі, дык ратавалі яго. Затое ён, калі мяне выкрадалі з Прагі, вадзіў кагбістаў па чэшскіх кватэрах, каб знайсці і выдаць мяне. Яму гэта не ўдалося. Каб забралі нас тады ў 45-м годзе, мы ўжо не жылі б, напэўна. Пасля прыйшоў да нас, мы былі да смерці напалоханыя, але я яму паказала дзверы. Хто здрадзіў сяброўства, дык няма такому месца ў скромнай хаце, где мы жывём. Кажуць, што удзячнасцю мерыцца культура людзей, і ў гэтым ёсць праўда. З Парыжа пераехаў у Берлін Мікола Абрамчык і вельмі падняў узровень беларускай работы ў Нямецчыне. Арганізаваў сваіх, бараніў ад нямецкіх напасцяў, дапамагаў, што мог. Было відно, што думае аб сваіх. Людзі, якія ведалі яго, высказваліся пра яго з энтузіязмам. Нейк ён прыехаў і ў Прагу да Русака, як звычайна яны зайшлі да мяне. Мікола быў сярэдняга росту, чарнявы, меў вельмі інтэлігентны твар, што пацвердзілася ў гутарцы з ім. Гэты чалавек, здавалася, не меў слабасцяў і ведаў, чаго ён хоча. Аб беларускіх справах і людзях ён спакойна гаварыць не мог, ён жыў гэтым. Гэта быў чалавек чыну,
Мяне ён цаніў. Гэта пачуццё ўмацавалася, калі мы пазнаёміліся. Мы доўга і шчыра гутарылі, калі ён прыйшоў да мяне назаўтра. Мне падабаўся дыяпазон яго інтарэсаў і тое, што ён ужо прадбачыў вынік вайны, гэта было ў 42-м годзе, і ўжо думаў пра нашую масу завезеных на работы ці палонных з польскай арміі. Ён прыехаў на конт мае кніжкі, якая мелася друкавацца. Я не ведала, як гэта ўсё робіцца, бо кніжку фінансаваў камітэт. Мы напісалі дагавор, што мне належыць 50% ад чыстага зыску. За кніжку і 50 аўтарскіх экземпляраў. Я слухала яго і падпісала дагавор. Пасля аказалася, што аўтару ў заходняй Еўропе належыць толькі 15% чыстага даходу ад кнігі. Мікола, калі я не хацела браць за кніжку грошай, бо за свае вершы я іх ніколі не брала, сказаў мне: «А вось мы гэта і прадбачылі. Немагчымая ты асоба, і таму цябе апуталі договарам». Я ўсё роўна ўсяго не ўзяла, бо лічыла, што мы ўсе павінны працаваць для народу, без нагароды. У мяне быў муж, і ў мяне быў хлеб, і гэтага нам хапала. Мець магчымасць працаваць для культуры свайго народу – гэта велічна ўжо само па сабе, а ўздымаць яго адраджэнне – гэта як маліцца найвышэйшаму, які дае нам мудрасць і сілы, каб узняць свой народ. Нядобрая маці адзінага сына, якая не змагла выгадаваць яго, не магла яго забяспечыць, а ён стаўся ахвярою вогненнага патрыятызму бацькоў. Але ён быў халодны, і людзі не заўсёды накармілі яго, але заўсёды пакрыўдзілі. Не, людзі, якія ідуць за народ свой змагацца, не маюць права мець сем'ю, рабіць няшчаснымі сваіх дзяцей. А бедны дзядзька Васіль ляжаў у туберкулёзным шпіталі за Прагаю. Выбраліся мы да яго ўсе разам. Быў рад, Мікола меў яму што сказаць. Я пацешыла яго, што вясной ён будзе мне дыктаваць, і я ўсё запішу. Дзядзька сумна паглядзеў на мяне і сказаў, што вясною ён будзе спаць пад кусцікам, і я да яго прыйду. Ішлі дамоў пехатою, кожны задуманы. З чэшскім выдавецтвам мы дагаварыліся выдаць беларускія паштоўкі. Гэта зрабіць вайною было цяжка, але зноў як цуд, чэхі не ўмелі мне ў нечым адказаць. Так і ўбачылі свет 12 хорошых відокаў нашай прыроды. Мы ўсе славяне моўчкі сябе падтрымоўвалі, затое ніколі не падтрымоўвалі выданняў з пранямецкім зместам. Але такога ў нас, беларусаў, не было. Народ мы не вельмі знаны, і таму ніхто асабліва да нас не прыглядаўся. Прыгледзеліся толькі тады, калі выйшла мая кніжка. Вось гэта не падабалася. У Прагу прыехаў Ермачэнка, выклікаў мяне і загадаў збірацца ў дарогу, у Менск. Яго госці, працаўнікі гестапа, папыталіся ў мяне, з кім я працую, што выйшла мая кніжка, где нічога няма пра Гітлера, пра Герынга і пра новую Еўропу. Я сказала даслоўна, што мой талент замалы на тое, каб пісаць пра так высокапастаўленыя асобы, што я ні з кім не працую. Тады мне сказалі, хто не з намі, той супраць нас. Ермачэнка аднёсся да мяне вельмі груба і сказаў мне, што выбару мне няма. Толькі Асвенцім ці Менск, каб выбірала. Калі я запыталася, што я там буду рабіць, мне сказалі, што прапаганда махен, рабіць прапаганду. Я кажу ім, што гэта нельга, бо я толькі хатняя гаспадыня і ніякай прапаганды рабіць не ўмею. А нам патрэбна толькі ваша імя, адказаў мне на гэта немец. Што ж было мне рабіць? Лісты да мужа ішлі доўга, праходзілі праз строгую цэнзуру. Яшчэ восенню я ледзь вывернулася з чарговай лавушкі. Муж мне прыслаў выклік, каб сынам прыехала да яго ў госці. Я заўважыла, што ў гэтым былі вельмі зацікаўленыя Ермачэнка і яго жонка. Ермачэнка не вельмі добра высказваўся аб мужу. Не падабалася яму, што муж, паводле яго слоў, замнога гаворыць, непатрэбнае піша дамоў.
Што ён такога пісаў, я ўжо не памятаю. Абое Ермачэнкі ў адзін голас гаварылі мне аб нявернасці маяго мужа, і каб я да яго неадкладна ехала, каб захаваць сям'ю. Яны мне казалі, што муж завёў сабе проста гарэм. Я ведала, што на такое можна было ўзяць любую арганічную бабку, зайздрасць асляпляе. Пра гарэм, але ў адносінах да самога Ермачэнкі прабіліся ўжо весткі праз Варшаву, ў Прагу. Дык чаму ж сама Ермачэнчыха не збіралася ў дарогу, а розна палохаючы выпраўляла мяне? Аднойчы, калі ён прыехаў, дык прывёз мне ад Янкі ліста, у якім той прасіў чайнік, лекаў і другія драбніцы. Аддаючы мне ліста, Іван Абрамавіч папрасіў, каб я напісала верш у яго гонар. Кажу, што магу яму напісаць толькі памфлет. Дарма, Ларыса Антоновна, а вашае фота стаіць у мяне на століку. Я яму сваёй фатаграфіі не давала. Мне казалі прынесці рэчы мужу вечарам. Было там некалькі асоб, і як на ваенны час багатая вячэра, калі я прыйшла. Што ж, запрасілі мяне. Я выпіла крыху віна, з'ела кавалачак кураняці з каляфьёрам. Памятаю гэта таму, што вячэру гэтую я ледзь не заплаціла жыццём. Гутарка была дзіўнай. Усе яны моцна пачалі выступаць супраць непрысутнага бакача. Выразна нічога не гаварылі, але можна было думаць, што яму нешта грозіць. Я выразіла сваё здзіўленне і папрасіла пры мне гэтага чалавека не ганьбіць. Было позна, калі мы выйшлі ад іх. Адзін чалавек, якога не хачу называць, ахвяраваўся мяне праводзіць дамоў. Я з абурэннем адкінула гэта і са злосці, забыўшыся пра страх, бегла праз Прагу дамоў, бо трамваі ўжо не хадзілі. Сяброў у мяне не было, гэта я пазнавала з вялікім сумам, а дзядзька Васіль з паняй Крачэўскай жылі за Прагаю. І вось я атрымоўваю лісты ад мужа, каб да яго прыехаць. Мне гэта не падабалася, але я пачала збірацца. Рабіць гэта трэба было праз гэстапа, куды я занесла патрэбныя дадзеныя. Паперы гэтыя і розныя даведкі я мусіла некалькі разоў дапаўняць. Нарэшце, пасля некалькіх тыдняў, а мой болей, мне сказалі прыйсці па пашпарт. Мы пайшлі разам з Юрачкам. З сынам мне было бяспечней. У пакоях, дзе сядзела ля стала, поўна людзей. Юрачку не пусцілі. Настрой быў вельмі напружаны. На мяне пільна ўглядаліся з усіх бакоў. Нарэшце сказалі мне, што даюць мне дазвол на паездку ў Слонім, куды ўжо перавялі мужа з клінікі на абласнога лекара, але толькі ў адзін бок. Я смела сказала, што такое не прыйдзе ва ўвагу, на такіх варунках я не паеду. Мне груба сказалі, што чаму ж я ім дурыла галаву і што я там на месцы дастану дазвол, каб ехаць назад. За дзвярыма чакала на мяне маё дзіця, і дух мне заняло, калі я ўсведаміла сабе, куды я яго, абаронцу маяго маленькага, з сабой узяла. Назаўтра я дала тэлеграму бацькам мужа ў Зэльве. Што мне рабіць? Яны тэлефанавалі Яначцы і тэлеграфавалі мне, каб на такіх варунках нікуды не ехала. Я лічыла, што мне пашыхавала, што гэта была лавушка. Боже мой, што б было? Як мы пасля ўдакладнілі, дык у час, калі мы з Юрам меліся прыехаць у Слонім, там была жудасная аблава, где не пыталіся, хто адкуль, а толькі забівалі, каго папала. Тады загінула жонка Галеша Леўчыка. Дык пасля тае вячэры ў Ермачэнкі мяне схапілі жудасныя ваніты, жаўцізна і слабасць. Мяне ледзь выратавалі, паласкалі страўнік, некалькі дзён я не ўставала з ложка, а цяпер зноў такое. Быць паэтам значыць не толькі любоў зняволеных землякоў, але і помста сільных ворагаў нашай зямлі і свабоды. Нечаму мне прыпомніўся допыт Когана многа пазней у Менску, і дакор, чаму я не прыехала за акупацыю ў Менск, што я шмат дапамагла б партызанам. Нічога я ім не памагла б. Паэты не забываюць крывавага. Вельмі спагадліва аднесліся да мяне піпары. Яны былі супраць якога-кольвек маяго выезду з Прагі. І вось зноў мяне змушаюць выехаць. І што ім трэба?
У Ермачынкі былі вялікія багатыя апартаменты ў сярэдзіне Прагі. Сам ён не працаваў. Яго кабінет вёў нейкі расеец, але з дзвярэй стаяў такі дзяржыморда, што калі ён не адчыніць дзвярэй, то нельга было выбрацца на вонак. Гэта ўсім было вельмі загадкава. Ермачынка назначыў дзень і гадзіну мае гатовасці з ім ехаць. Я дала тэлеграму Абрамчыку, каб ратаваў мяне, і зноў пайшла з просьбаю да піпараў, якія вельмі праняліся маім лёсам. Што рабіў у гэтай справе піпар, я не ведаю. Але ён мне сказаў, каб я перад тым, як ісці да Ермачынкі, пайшла да гестапа і папыталася, чаму, калі мне забралі мужа, грозіць мяне пасадзіць у Асвенцім, каб болей нічога не казала. Я так і зрабіла. Мне сказалі, што мяне не пашлюць у Асвенцім, і што калі я не хачу, дык ніхто мяне не мусіць сілаю вязці і ў Менск. А я, як цыбуля, надзела на сябе 3 пары бялізны, дзіця аддала знаёмым украінцам і гатовая была ўжо ісці на цярпенне. Мне не верылася, што мяне проста пусцілі. Але да Ермачынкі я пайшла. Заходжу, дзяржыморда мяне упусціў. Заўсёды падкрэслена, ветлівы Ермачынка звярнуўся да мяне, як да нейкае рабыні, нават не запрасіў ні далей прайсці, ні сесці. Папытаўся толькі, ці паеду я з дзецям. Тады я яму і пасыпала, што ведала. Ён павалок мяне за руку ў пакой, яго твар перамяніўся зусім. Чаго чалавек не зробіць дзеля бацькаўшчыны? Гэта таму я вас клікаў. Я ўпаду перад вамі на калені і буду прасіць, каб мы ехалі ў Менск. Я зраблю Янку міністрам аховы здароўя. Толькі едьце ў Менск. Вы не чалавек. Вы ж хамелеон, вы ж здраднік. Згінеце вы разам са сваімі немцамі, якія ўжо трашчаць. А ён не сунімаецца. Калі немцы прайграюць, я вас завязу ў Швецыю. Я забяспечу вас. Толькі едзем. Ну і каша, ну і дрэнь чалавек. Ах, як цяжка, як небяспечна пісаць для айчыны, што будзе далей. А далей доктар Піпар хацеў пісаць на яго, што непакоіць сем'і людзей, якія пасланыя на працу на ўсход. Я прасіла яго, каб гэтага не рабіў. Я ніколі не мсцілася, а дарма. Я дорага за гэта заплаціла. Яшчэ горай было з мужам і Юрачкам. Я толькі малілася Богу, каб ён ратаваў нас бедных у вадавароце гэтай вайны. Вялікай, амаль адзінай падтрымкай маёю быў мой маленькі, смелы, вельмі харошы сынок. А тым часам у Богніцах за Прагаю, у санаторыі для цяжкахворых туберкулёзам, дажываў свой век Васіль Іванович Захарка, міністр фінансаў і намеснік старшыні рады БНР. Толькі я ад яго вярнулася, як за пару дзён атрымала ад яго паштовую картку, запырсканую крывёю. Прасіў мяне, донечка, хутчэй прыязджай, і гэтак далей. Прыехала якраз і пані Крычэўская, якая сказала мне, што дзядзька вельмі аслаб, у яго горлам кінулася кроў, і ён неадкладна хоча мяне бачыць. Дзядзька даўно ўжо прасіў мяне, каб я часцей да яго наведвалася. Ён баяўся іншых людзей, нікога не хацеў бачыць. Дзядзька быў накрыты сваёю коўдраю, белая наўлечка, якой была ўся ў крыві. Ён сказаў мне, што прыходзіць канец яго жыцця, што ён быў адным з тварцоў акту 25 сакавіка 1918 года, пасля смерці Крачэўскага з'яўляецца старшынёй БНР, і як выбраны народам сябра ўраду, адыходзячы, хоча перадаць свае паўнамоцтвы дастойнаму чалавеку. Што рабіць? Няма адпаведнага чалавека, ёсць толькі такая жанчына, а жанчына не можа быць прэзідэнтам. Што ж, гэта быў 1943 год. Не, кажу, так рабіць нельга. Нельга браць у магілу ідэі незалежнасці нашага народу. Нікому не веру, донечка.
Ёсць многа людзей, але ў кожнага на некага арыентацыя, а тут трэба быць верным толькі народу. На гэтае становішча я мог бы паставіць толькі цябе, каб ты не была жанчынай. Тады я запрапанавала Абрамчыка. Я доўга даказвала дзядзьку ўсю паважнасць, прадбачлівасць і любоў да Беларусі гэтага чалавека. Я толькі не сказала, што Мікола крыху за мяккі, крыху за добры, каб стаць на такое змаганне. Мікола ведаў мовы, вельмі добра арыентаваўся ў палітыцы, ненавідзеў немцаў, умеў выкарыстаць любую нагоду, каб толькі нешта вартаснае зрабіць для Беларусі. Дзядзька папрасіў падаць яму папер. Я паправіла яму падушку, ён сеў і пачаў пісаць тэстамент, які прасіў мяне перапісаць у 3 экземплярах на машынцы і назаўтра яму прынесці. Пані Коса Чымановская, сястра Лесі Украінкі, хораша перапісала мне гэты тэстамент, і назаўтра дзядзька Васіль падпісаў іх, яшчэ паправіўшы дробныя памылкі. У тэстаменце Мікола Абрамчык назначаўся прэзідэнтам Беларускай Народнай Рэспублікі, Ларыса Геніюш генеральным сакратаром БНР. На нас абаіх пераходзіў архіў БНР, які быў у кватэры дзядзькі Васіля. Я неадкладна дала тэлеграму Міколу, каб прыехаў у Прагу. Яго не пускалі, не пусцілі яшчэ на адну тэлеграму. Дзядзьку было ведама, што медперсанал падкуплены, і яны некаму мусілі адразу паведамляць аб дзядзькавай смерці. Дзядзька жыў, дажываў свой век у вечным страху перад гестапам. Ён вельмі баяўся лагера смерці. Нават даючы нам з Міколаю тэстамент, ён прасіў нас нічога не прадпрымаць за яго жыцця. Ён баяўся, каб мы, маючы такія паўнамоцтвы, не паднялі на Беларусі нацыянальныя партызанкі. Мы так спярша аб гэтым падумалі, але ўрэшце дайшлі да вываду, што гэта было б толькі фізычнае нішчанне нашых людзей. На жэсты мы шкадавалі крыві беларускай. Палітычнае становішча зарысоўвалася так, што трэба было добра аглядацца. Где, куды і як ступіць, каб толькі не пашкодзіць справе. А цяпер нам было трэба ратаваць, вывозіць з Прагі беларускі дзяржаўны архіў, каб яго не захапілі немцы. Акту прагалошання незалежнасці, на жаль, ужо ў архіве не было. Былі дагаворы з літоўцамі, з Галіцкай Украінскай Рэспублікай і іншыя папкі з архівамі міністэрстваў БНР і іншымі важнымі дакументамі. Я была радая хоць тым, што Мікола мог яшчэ убачыць дзядзьку і з яго ўласных рук атрымаць гэты дакумент. Першы экземпляр далі мне, другі Міколу, а трэці пакінуў сабе дзядзька Васіль. Ніхто пра гэта нічога не ведаў, усё рабілася тайна. У Менску ўжо існавала Цэнтральная рада, а гэта быў як другі ўрад, як апазіцыя. Не па нутру гэта было і немцам, якім дэмакратычная БНР не магла і не хацела, ніяк не хацела падпарадкоўвацца. Яны давалі дзядзьку Васілю вялікія грошы, каб ён выступіў ад імя БНР. Дзядзька адказаў ім: «Гэта за вялікія для мяне грошы, але за малыя для маяго народу». І так жыў ён на вельмі скупыя сродкі ад чэшскага чырвонага крыжа. Ён умеў сабе ва ўсім адказаць. Пастушок з дзяцінства, з нішчаты, перанёсшы ў раннім юнацтве туберкулёз, дабіўся саматугам сякога такога становішча, аб якім, не думаўшы, кінуўся ў вір барацьбы і змагання за волю свайго народу. Ён чэсным і верным застаўся да канца. Найболей было гэта страшным для Сталіна, які ўжо паказаў у 1937 годзе, ды і раней, што намерваецца зрабіць з Беларуссю. Нездарма мне сказалі на следстве, што іх паляванне на мяне пачалося якраз з 43-го года. Я гэта адчувала, ведала, чаму мяне хочуць дастаць у Менск, і вельмі баялася Ермачэнкі. Каб ён быў з аднымі немцамі, ён даўно выдаў бы Вольфсанаў, думалася мне, але я ведала, што ён вораг чэхаў і наагул вораг дэмакратыі. Ён вельмі разлічваў на дзядзькаў тэстамент, але дзядзька цяпер яго не баяўся. Дзядзька паміраў.
Васіль Русак разлічваў на гэта таксама, але дзядзька не давяраў і яму. Не падабаўся яму і Кастусь Езавітаў, сябра ўраду БНР, які жыў у Рызе. Ён пачаў хіліцца да немцаў, хоць гэта было няшчыра, а вонкава. Дзядзька не мог сцярпець і гэтага. Ён казаў мне: «Езавітаў, як генеральская кабыла, заўсёды хоча быць першым. А тут трэба ўмець і быць апошнім. Прыйдзе час і будзем першымі не мы, дык патомкі нашыя, на вольнай зямлі нашых продкаў. Час гэты прыйдзе. Найболей я баялася удару з боку Ермачэнкі. Гэта была хітрая штука, ды ў яго ў руках быў мой муж. Я малілася Богу, каб даў мне сілы быць моцным чалавекам у самых найгоршых варунках жыцця». Спакавалі мы з Міколам пару чамаданаў нашага дзяржаўнага архіву, і ён павёз гэта ўсё да сябе з думкай усё гэта пераправіць у Францыю. Я і да сяння не ведаю, як яму і ці яму гэта ўдалося. Гэты архіў вельмі хацеў вырваць мне з душы цанава, паставіўшы шмат пазней мяне перад абліччам смерці. Што ж, без волі Божай волас мне з галавы не ўпадзе, і я вас не баюся. Ледзь стоячы на нагах з голаду, хваробы, допытаў і трываўшы ўжо год турмы, дастойна і спакойна гаварыла я. А лютасць маіх праследавацеляў і смерць нагла заглядалі мне ў вочы. А пакуль што ўноч адыходзіў з чамаданамі Мікола Абрамчык з трывогай аб лёсе хворага дзядзькі Васіля, нашага архіву, нашага народу. А дзядзька згасаў з кожным днём. 13 сакавіка 43-го года ў нядзелю я наведала яго, заўважыла, што яго перавялі да найцяжэйшых хворых. Ляжаў ён жоўты, слабы, хацеў, каб падалі яму судна. Я папрасіла, каб не ўстыдаўся мяне, ён ужо мала на што рэагаваў. Прасіў толькі, каб я так хуценька не хадзіла, каб крыху прысела ля яго. Аддаў мне свой экзэмпляр тэстаменту і папрасіў, каб гадзіннік яго я пакінула сабе. Я яму абяцала гэта. Мы развіталіся. Калі назаўтра я пайшла ў больніцу, дзядзька Васіль ужо памёр. Мне апалі рукі, каля мяне дзеліся незразумелыя рэчы. Я атрымала загадкавага ліста ад нейкая Энгельхарт, якая загадала мне прыйсці ўвечары на вуліцу Філіпа де Монте, грозячы, калі не прыйду. Была гэта, як пасля высветлілася, аферыстка. Падыходзілі да мяне нейкія людзі на вуліцы, усё было несамавіта. Мне трэба было вытрымаць усё і толькі як след пахаваць дзядзьку. Назаўтра я ўсё, што магла, аформіла ў паграбальным урадзе. Чэхі ў вынятковай ласкавасці далі дзядзьку металёвы гроб, чаго вайною нікому не рабілі. Мне думалася, што некалі мы пазбіраем усіх сваіх жывых і мёртвых і прывязем у свой беларускі дом, які будзе народным, бацькавым, любым домам для нас. Некалі. А тым часам то я раўла, то ізноў гатавалася да пахавання. Быў бы хоць Яначка, а то сама як палец. Назаўтра прыехалі Мікола Абрамчык і Стась Грынкевіч з Берліна. Прыйшла пані Крычэўская, і мне стала лягчэй. Стася я ведала з лістоў. Пісаў ён мне з нямецкага лагеру ваеннапалонных польскай арміі, где быў разам з мужавым сваяком, якому мы пісалі, пасылалі кніжкі, часам пасылку. Быў гэта добры беларус, афіцэр польскай арміі, недакончаны лекар. Яго патрыятызм, інтэлігенцыя і выхаванне, ды нейкая чэснасць беларуская, прытым мне падабаліся. Вызначылі час пахавання. На Альшанскія могілкі ў праваслаўную капліцу перавезлі цела памершага. Хоць дадаткова было заплачана за агаленне нябожчыка, на жаль, і тут мяне ашукалі. Людзей на пахаванні сабралася вельмі многа, было шмат вянкоў. Я трымалася вельмі добра. Юрачку вяла пані Ядзя, адна моя знаёмая. Ён, здавалася, разумеў усю важнасць гэтай хвіліны, быў спакойны, задуманы. Хораша адпраўляў набажэнства айцец Ісакій, расеец, вельмі харошы чалавек і святар. Калі ён пачаў гаварыць апошняе слова па дзядзьку, ды такое,
аб долі Беларусі, аб долі памершага, як бы сам быў з нашага народу. Вось тады я не вытрымала, абмякла, падкасіліся ногі. Мяне вывелі. Бог няхай будзе літасцівы і вечна міласэрдны да таго хорошага святара. Вельмі многа зрабілі здымкаў з пахавання, а калі ўжо ўсе разышліся, Стась Грынкевіч пабег яшчэ па фатографа і ўжо фатаграфавалі мяне ля магілаў. Дзядзьку Васіля палажылі ля ягонай жонкі Паліны з Ляўтаў, бо магіла загадзя была закупленай і разлічанай на дваіх. Стаяў там і помнік з вырытым знакам пагоні. На помнік толькі прыбілі пасля мрамарную дошку з імем дзядзькі. Яго званне напісаць было нельга. Не прызнавалі тады незалежнай Беларускай Народнай Рэспублікі. Гітлер і яго генералы і не генералы будавалі так званую новую Еўропу. Тысячалетні нямецкі райх, где беларусам урэшце рэшт адводзілася месца нявольнікаў, як і ўсім славянам. Прымаючы словы спагадання ад чэхаў і розных нацыянальнасцяў эмігрантаў, я адчувала, што адышоў наш вялікі чалавек, які як умеў так чэсна адносна свайго народу рэпрэзентаваў нашую айчыну за межамі. Цёплае слова сказаў і Гайда. Гэта быў чэх, пасол у Ліцве за часу прабывання там БНР, які застаўся заўсёды верным сябрам беларусаў і асабіста дзядзькі. Многа пазней, падчас неймаверна шалёнай пургі на Інце, падышла да мяне адна эстонка і пачала вельмі хваліць дзядзьку Васіля Захарку. Яна яго ведала. Яе родная цётка эстонка была жонкай консула чэшскага Гайды. Сем'і з сабою дружылі, і гэтая маладая жанчына не раз гасціла з імі ў дзядзькі Васіля, калі бывала ў Празе. Итак, 14 сакавіка 1943 года памёр Васіль Захарка. На яго месца засталіся мы. Я, такая простая, амаль вясковая, якой адзіною зброяй была нявысказана вялікая любоў да Беларусі, чэснасць жыццёвая і мой талент. Мікола ведаў мовы, добра арыентаваўся ў палітыцы, меў ужо практыку ў змаганні за Беларусь. Усе надта хацелі ведаць, хто ж на месца дзядзькі Васіля. Мы пакуль маўчалі. Мароз мне па скуры хадзіў, калі я думала пра Ермачэнку, ды не толькі ён. На вечар па дзядзьку Васілю ўсе нейк пайшлі, сабраліся па групках, да нас пайшлі толькі мы. Пані Крачэўская, Мікола, Стась і я. Было нам нейк сумна, і ўсё ж добра ў цеснай сваёй беларускай сямейцы. Мы дык ужо сабе давяралі. Пані Крачэўская перадала тады Міколу пашпарт беларускі Петра Антоновича Крачэўскага і стары вялікі артыкул з амерыканскай газеты, не памятаю назовы, аб прагалошанні 25 сакавіка 1918 года Беларускай Народнай Рэспублікі. Назаўтра мы ўсе разам паехалі ў Моджаны, где перабіралі, сартавалі і адбіралі, што трэба было неадкладна вывесці з беларускага архіву дзядзькі Васіля. Рэчы яго скромныя. Мы пасля дэзінфекцыі аддалі ўсе Стасю Грынкевічу, ён павёз іх тым беларусам, якія былі на працы ў Нямецчыне і не мелі дастаткова адзення. Так я дамовілася з дзядзькам. Сартаваць архіў нам ніхто не перашкаджаў. Нікога з немцаў не было на пахаванні, а здавалася, яны нічога не ведаюць. Адкідаючы непатрэбнае, Мікола проста адсунуў пудэлачка ад запалак. Я падняла яго, і ў ім знайшлі мы цудоўныя беларускія значкі, яшчэ з 1918 года, з пагоняю. «Благословенно ўсё, да чаго ты дакранаешся», — сказаў мне Мікола і дзіўна нейк на мяне паглядзеў. Была вайна, і не было рэчаў, адзення, абутку, а ў дзядзькі былі хорошыя новыя чаравікі, як на Міколы. Ды кажу яму, вазьмі ты сабе па дзядзьку хоць чаравікі, хоць нешта, твае ж падзюртыя. А чым я ад цябе горшы, Ларыса Геніуш? Я ж не бачу, каб ты сабе што-кольвічы брала.
Так адказаў мне Мікола. І гэта напоўніла мяне нейкім даверам да яго і спакоем за ход нашых спраў. Усё, што было найболей вартасным, мы спакавалі і перавезлі да нас. Там перапакоўвалі, каб адвезці далей. У гэты час да нас прыйшоў Забейда Суміцкі. Яго не ўпусціць мы не маглі. Я далей стаяла на каленях і пакавала. Узяўшы ў рукі дзяржаўную пячаць, я пацалавала яе спачатку. Цікава, што гэты выпадак сказаў мне на следстве следователь. А можа, сам Мікола, калі гаварыў аб гэтым. І так сябры паехалі. Павезлі з сабою часць архіву, бо мы вельмі баяліся, і не без падставы, што немцы будуць мець на яго зуб. А пакуль што я хадзіла, як учадзеўшы, усё думала, што ж будзе далей. Не давала гэта нам нейкая улады, але мы мелі шчасце захаваць мінулае, факт і традыцыю прагалошання незалежнасці нашай, што для кожнага народу святая вялікая рэч. Розна складаецца лёс народаў. Ёсць самастойнасць дзяржаўная, ёсць федэрацыі, але як бы ні было, маючы такі факт за сабою, мы адчувалі, што мы народ. Нельга адбіраць, ануляваць, заціраць вялікага ў жыцці людзей і народаў. Нельга абядняць нацыі, забіраючы ім іх дасягненні. Не, я не аддам мінулага. Час ішоў. Дзядзьку Васіля прыпамінала ўсё. Кожны сустрэчаны эмігрант, кожная справа, якая датычыла Беларусі. Цяпер толькі адчувалася, як гэты ціхі, скромны змагар высока трымаў імя Беларусі. Не было да каго паехаць, не было з кім парадзіцца, толькі на ягоную магілу. Не было болей людзей у Празе, для якіх беларуская справа была б важнейшай за асабістую. Дзядзька наскрозь іх бачыў і ведаў, што ў разе чаго ад'ютанты яны, не камандзіры, і спалягаць на іх нельга. Часам думалася, не тых выслаў Браніслаў Тарашкевіч, якія ахвярна прынясуць здабытыя знанні і жыццё радзіме. Перспектывы асабістага спакою і дабрабыту даўно ўжо ў іх заглушылі тое лепшае, што яшчэ, можа, адчувалі яны ў юнасці. Некалі такі казалі, надзейны Астапкевіч, ажаніўшыся з чэшкаю, думаў цяпер толькі іхнімі катэгорыямі. Таксама Клаўсуць, таксама дакторка Сідарук, якая, каб не паехаць на ўсход, сімулявала хваробу пазваночніка. Гэта якраз нічога, але бабка зусім забылася, скуль яна і на якую стыпендыю атрымала асвету. Найболей мне не падабаўся мастак Салавей. Ён быў членам камітэту, як і ўсе, але як жа неахвотна гутарыў па-беларуску, як жа адмежаваўся ад вестак нават з бацькаўшчыны. Як за кару прыехала да яго пасля родная сястра з Беларусі са сваім мужам і сыночкам. Ён і яго чэшская жонка не зразумелі няшчасных харошых людзей нават тады, калі памёр у Празе на менінгіт іх адзіны сынок, і лёс іх далей пагнаў у няведамае, на чужыну. Вельмі нейк інтэрнацыянальна адносіўся да беларускай справы і Забейда Суміцкі, які не раз падтыкаў нам, што адзіны мастак Беларусі, яе слава, не мае нават свае машыны. Аж пакуль Мікола не сказаў яму некалькі слоў аб тым, як трэба разумець змаганне за айчыну, ды яшчэ ў час вайны. Жылося яму няблага, а што мы болей нявольныя маглі яму даць? Вузкі ў сваіх асабістых зацікаўленасцях, запалоханы і недалёкі палітычна быў і мой муж. Жук быў нам абсалютна варожы, але ад нашага сяброўства і сякой такой спагады не адмаўляўся. Сяння думаю, што такое было тады яго заданне. Вялы і недалёкі быў Буська і неразгаданы нейкі няшчыры інжынер Юрка Бурак. Кажуць, што ўсе лепшыя празкія беларусы памерлі ад сухотаў ці паехалі ў Менск, где таксама доўга не пажылі. Актыўны быў толькі Ермачэнка. Болей нават чымсьці належала, але яго актыўная дзейнасць была выразна не на наш млын вада. Багача нейк нагла і рашуча адправілі ў Нямецчыну на работу. Яго верная Марыя пасылала яму, што магла.
Яе любоў выклікала пашану, яе ахвярнасць і чысціня, і шчырасць пачуццяў мяне здзіўлялі. Такога друга Бог дае людзям нячаста, і жаль толькі, што, карыстаючыся з сяброўства жанчыны, бакач ёй не адплачваў тым жа. Часам паказваўся ў Прагу Вітушка, які беларускасці не адрокся, але не ў галаве яму было мяняць высокі матэрыяльны ўзровень жыцця на крыжовую дарогу шчырага змагання за Беларусь. Вось больш-менш гэта было тое, што ў Празе. На фоне іх ціхі, абсалютна чужы нам яўрэй Вольфсан, які дасканала ведаў, што перажыць вайну і ўсе няшчасці таго часу трэба і яму, і яго дзецям, і нам усім. Прыходзіў ён часам да нас, маўчаў. Малады інжынер Калоша, худы і вымучаны, некалі беспрацоўнасцю і такі, можна сказаць, голадам, тым цяжкім голадам, калі ўсё ёсць і толькі няма граша, каб пад'есці, цяпер ажаніўся з Ольгай Вяршынінай і быў недзе на нейкай рабоце. Не памятаю, можа, выехаў недзе, на вочы нейк не пападаўся. Ольга Вяршыніна была дачкою нейкага вельмі для мяне загадачнага чалавека, беларуса, безумоўна, але я яго ў жывых не застала. Жанаты ён быў з чэшкаю, якая разам з ім вельмі памагала ў свой час новапрыбыўшым беларускім студэнтам у Празе. Яны радзілі ім, як умелі, падкармлівалі, калі трэба, і для многіх былі як бацькі. Казалі, што Вяршынін гэта было не яго ўласнае прозвішча. Пасля Калошу чэхі выдалі саветам разам з намі. Не ведаю, насколькі быў ён засуджаны і где яго выслалі. Ведаю толькі, што нарэшце ён вярнуўся ў Прагу, але Олі свае ўжо не застаў. Яна з труднасці пакончыла самагубствам. У каго былі дзеці, не ведаю. Даволі паважнай фігурай сярод празскіх беларусоў быў Васіль Русак, слуцкі паўстанец. Гэта быў энергічны дзеяч, вельмі шчыры беларус, але паводле мяне недалёкага маштабу. Ён па жонцы меў краму, где таргаваў і зарабляў няблага, меў хорошую вілу за Прагою і не меў дзяцей. Часам ён фінансаваў іскры з Карыны, ці нешта іншае, што пераважна афармляў да друку доктар Грыб. Русак вельмі любіў усюды быць першым, што яму не заўсёды ўдавалася. Гаварыў дык на нейкім славянскім эсперанта. Многа каму крыху памагаў, але казалі, што кожную дапамогу землякам заносіў у спецыяльную кнігу, так мовячы, для парадку. Дзядзька ён быў не благі, не дурны, але крыху арыгінал. Не мог зразумець, як гэта такому скромнаму геніюшу, які ў свае гады не дабіўся нават капіталу, можна мець усе забэйдаўскія кружэлкі. Мала яшчэ тыя кружэлкі, але яшчэ такую беларускую жонку. Пасля ад'езду Яначкі ён явіўся да нас з падаркамі, з прадуктамі, лепш кажучы. Прынёс усяго пакрысе і вельмі быў уражаны тым, што я яму за ўсё заплаціла і забараніла болей нешта для нас прыносіць. Ён розна мудраваў, як гэта дапамагчы мне. Выдумаў, што яму трэба схаваць у мяне прадукты, бо немцы могуць зрабіць рэвізію ў краме. Не, кажу, сябра, нічога мне вашага не трэба. Разыходзілася яму аб тое, каб я менавіта напісала аб ім паэму, пры гэтым аб слуцкім паўстанні. Не мела я тады часу нават выслухаць гэтых спраў, чаго вельмі шкадую сяння. Русак меў добры голас і ахвотна спяваў у аматарскай групе оперных чэшскіх артыстаў у Празе. Яго выдалі чэхі недзе ў 1945 годзе, і ў лагеры, кажуць, забілі яго. Аднойчы ў лагеры на Інце я загледзелася на адну жанчыну, вельмі да яго падобную. Яна была са Слуцка, і, як аказалася пасля, яго родная пляменніца Каця Русак. Недалёка за Прагаю жыў у пана і даіў кароў Мікола Суддзеў. Быў гэта просты, харошы хлапец з арміі Балаховіча. Жыў з чэшкаю мажанкаю, вельмі працавітай жанчынаю. Дзяцей у іх не было. Суддзеў ахвотна прыязджаў да нас, галасіўся да беларусаў і ўмеў жыць куды лепей за ўсіх нас, асвечаных ідэалістаў. Мяне ён вельмі любіў, пасля вайны ўзяў савецкае грамадзянства і прынёс на яго анкеты нам. Калі ад іх адмовілася, дык з болем зацеміў: вы будзеце вялікай па смерці.
Паводле яго практычных разлікаў, такое не аплачвалася. Кожнаму сваё. Былі і іншыя беларусы ў Чэхах і Славаччыне, але яны да нас не галасіліся. Беларускія перспектывы былі нецікавыя. Каб нешта сапраўды зрабіць для народу, дык трэба было ісці на небяспеку і забывацца зусім аб сабе. Не кожнаму такое да густу, ды горай не ўсім пад сілу. Чэхам было бяспечней. Мы вельмі спагадалі чэхам, але ім здавалася тады, што яны маюць ворагаў толькі немцаў, а ў нас ворагаў болей, ад якіх нам гразіў проста апартэід, і мы гэта добра разумелі. Змаганне нашае пакуль што было амаль без перспектыў, але ні на што не гледзячы, уніжаныя часта і пакрыўджаныя, мы ўпарта змагаліся за правы свае, за зямлю дзядоў сваіх, за мову нашу прыгнечаную, за сваю гісторыю і дзяржаўнасць. Для такой барацьбы заставаліся толькі адчайныя волаты, нямала было такіх, а іначай нам было як чэхам. Той самы страх пасля атэntату на Гайдрыха, той самы боль, калі пералічваліся іх ахвяры. У мяне без мужа было даволі цяжкае матэрыяльнае становішча. Справа ў тым, што доктар Гразіл плаціў мужу вельмі нямнога, а каб танней яму было, дык у працоўнай кніжцы ганарар мужа быў запісаны напалову меншы, бо тады меней плаціць на касу хворых для работніка і інш. Калі ж мужа забралі, дык плацілі мне толькі паводле кніжкі. Градзіл ведаў гэта, але яму такое было абыякава. На карткі пражыць было цяжка, а дакупіць, што ўжо не было за што. Гатоўкі ў нас не было ніколі, бо замнога было галодных і наагул патрабуючых. Я расказала ўсё фрау Піпар, і яны парадзілі мне схадзіць да доктара Вэхтара, які быў начальнікам Саюзу нямецкіх лекараў і загадваў усімі медычнымі справамі. Я пайшла да яго. Гэта быў сярэдніх гадоў чалавек, даволі сімпатычны, вонкава, са шрамам, як належыць нямецкаму студэнту. Гутарылі мы крыху па-чэску, крыху па-нямецку. Я яму коротка ўсё расказала і кажу, што за такія грошы не пражыву. А вы Градзілу казалі пра гэта? Пытае. Не казала. Ён сам гэта павінен ведаць. Ага, не казалі. Дык гэта фальшывая гордасць з вашага боку. Вось што, трэба тады Градзіла падаць у суд. Не, кажу, калі мой муж не меў куска хлеба, ён даў яму працу, хоць скромную, няхай я буду галодная, але злом за добрае не заплачу. Вэхтара паклікалі, я пайшла. Крыху пазней сказалі мне Піпары, што паводле меркавання доктара Вэхтара, дык беларусы шляхотны народ, а дапамог мне, як заўсёды, доктар Піпар. Ён звярнуўся да чэха прыматара, гэта значыць як бургамістра горада Прагі, і ён крыху пабольшыў маленькую нашую зарплату. Жыць было можна. Да таго наша суседка, пані Мораўцава, шыла скураныя рукавіцы ад крамы, где ёй давалі іх пакроенымі. Вось часам я памагала ёй. Гэта былі дэкаратыўныя швы, і няблага ў мяне атрымоўваліся. Была гэта бедная жанчына, але як жа хорошая. Юра бегаў у школу, і Свіцкі, дырэктар школы, вельмі хацеў, каб ён заўсёды быў з яго сынамі, Нікам і Ваням, каб яны набіраліся энергіі і шустрасці крыху ад яго. Хлопчык вучыўся надзвычай добра. Фактычна ён не вучыўся, вечна выкручваўся і вырабляўся, але калі аднойчы настаўніца прачытала кусок нейкай цікавай прозы і загадала яму расказаць, дык малы паўтарыў гэта слова ў слова, чым непамерна здзівіў клас. Юра быў надзіва набожны. Яшчэ маленькі штораніцы шукаў нечага пад падушачкай, што туды клаў яму ноччу ангельчык. А ангельчык быў кахаючы, шчодры, і дзень пачынаўся радасна. Калі часам той ангельчык забываўся нешта палажыць, хлопчык крыўдаваў і раз сказаў нават «кака, ангельчык», але болей такога не паўтараў.
Ангел быў добры. Хлопчык быў чысты і вельмі літасцівы для ўсяго жывога. Калі аднойчы загубілася яму любімая цацка, дык прыходжу, а ён стаіць на каленях і вядзе гутарку з добрым бозенькам, где можа быць тая цацка, каб ён дапамог яе знайсці. Гэта пазней вельмі дапамагло самотнаму, замучанаму юнаку перахітрыць праследавацеляў, якія намагаліся маральна яго знішчыць і застацца добрым чалавекам. Аб Юрку, яго здольнасцях і розуме расказвалі па празе анекдоты. Юра пісаў вершы, почырк у яго быў немагчыма паганы, але настаўнік чэшскай мовы сказаў мне, што ўсе вялікія людзі пішуць заўсёды непрыгожа. Добры той чэх высока цаніў маладога беларуса, а вось расійскія настаўнікі не ўсе яго любілі, і ён не ўсіх. Адна настаўніца, відавочная манархістка, заявіла ў школе, што няма ніякае Беларусі і таму падобнае. Хлопчык абурыўся і сказаў: «Я маленькі і магу паказаць на карце, где ляжыць Беларусь, а вы вялікая і гэтага не ведаеце, сорамна гэта». Адзін раз вярнуўся са школы вельмі задуманы, нешта тварылася ў яго дзяцінай душы. Нарэшце падышоў да мяне і кажа: «Мамачка, я сяння цярпеў за Беларусь». Я збянтэжылася: «Як жа, сынок?» А справа была такая. Настаўнік, які не прызнаваў Беларусі, толькі сваю адзіную недзялімую Расею, расцягнуў хлопчыка на лаўцы і добра яму ўсыпаў. Можа, і была на гэта якая невялікая прычына, але чыстая дзіцячая душа добра зразумела, за што яго б'юць маленькага. У чэшскай школе было б іначай, але чужынцам у час акупацыі нельга было ў чэшскую школу. Так горкая доля нашага народу клалася на нашую нашчаць ужо ад дзяцінства. Не раз яшчэ білі хлопчыка за яго беларускасць, дабівалі яго фізычна і маральна, б'юць яго яшчэ і сяння. А што будзе з маленькімі ўнукамі? Няўжо і ім давядзецца цярпець, як і нам? Што ж, што ўжо Бог ім дасць, толькі няхай не будуць горшымі ад нас, няхай не адракаюцца свайго, няхай будуць чэстымі людзьмі і сапраўднымі сынамі нашага народу. А дарагі мой Расціслаў, як толькі змог, уцёк дамоў. Хлопцы ў Берліне дапамаглі яму ў гэтым, і ён прыехаў у Жлобаўцы. Зямля гэта ўжо была нямецкая. Яе, як і другія маёнткі, прызначылі немцы для сваіх герояў вайны. А Гродзеншчыну ўжо загадзя прылучылі да свае Прусіі. Брата пакінулі пакуль што як нейкага эканома ў яго родных Жлобаўцах. Што ж, і гэта няблага пакуль што. Расціслаў аднайшоў самотную бабку Рыгорыху, старэнькую ўдаву па нашым парабку Рыгору, і ўзяў яе сабе замест маці. Пасля прыбіліся да яго нейкія хлапцы. Славачка перавёз з Гудзевіч наш перавезены туды немаведама чаму дом і стаў жыць. Гэты велікан любіў, як дзіця, маці. Для яе, вывезенай недзе ў дзікі Казахстан, ён і перавозіў гэты дом, каб мела куды вярнуцца з высылкі. Людскія сэрцы не маглі верыць таму, што і пасля вайны не спыніцца нечалавечы здзек над людзьмі. Гэтага нельга было зразумець сапраўдным жыхарам старой беларускай зямлі. Так было толькі, казалі некалі, за татараў. Але татары яшчэ не самае горшае ў гісторыі нашай зямлі. Метады нішчання людзей, чужых культур і народаў не былі ў іх так удасканаленыя, як сяння. Дарма чакалі мы з Расціславам сваіх бацькоў. Вырак смерці напісалі ім нелюдзі загадзя, а мы яшчэ верылі. Так як Чэхаславаччына, як і Гродзеншчына, так і нашая Зэльва і родныя Жлобаўцы былі вайною прылучаныя немцамі да Нямецчыны. Гэта давала нам больш магчымасцяў пасылаць пасылкі адныя другім.
Памагалі мы так мужавым бацькам і Расціславу. Ён перавозіў дамоў нашую хату, і я пасылала яму з Прагі цвікі, рознае жалеза і асабліва косы, яны былі вельмі добрыя і патрэбныя людзям. А волат Расціслаў заказаў сабе зрабіць касу 1,5 метра шырынёю. Калі касіў, дык 3 жанчыны вязалі за ім снапы. Ён быў так свята прывязаны да жлобаўцаў, што ніяк не мог зразумець, што я туды не прыеду. Неяк не цяміў, што абавязкі жонкі і маці важней за наш родны кут. А кут той мне сніўся начамі. Не зусім было добра там светлавалосаму Расціславу, было адзінока. Аднойчы атрымалі мы дзіўнага ліста. Расціслава праследаваў чорны цень. Ён яго часта стаў бачыць на панадворку і ў хаце. Вяртаецца сутоннем з поля, паявіцца ля яго высокі чорны чалавек, уздыхне і згіне ў паветры. Мой муж, цвярозы медык, прачытаўшы ліста, рашыў, што Расціслаў мог гэта бачыць толькі ў нецвярозым стане. Я яму так і напісала. Аказалася зусім іначай. Брат, гэты чысты, як сляза, незаганны юнак, пачаў і піць, і курыць, як пісаў, з гора і з адзіноты. Толькі чорнага чалавека бачылі ўсе, хто тады жыў у жлобаўцах. І старая Рыгорыха, і дзяўчына, якую Славачка ўзяў у помач Рыгорысе, і хлапцы, якія з імі жылі. Мы з Расціславам ніколі не махлявалі, проста лічылі гэта ніжэй нашага гонару, і нельга было яму не верыць. Яшчэ сяне расказваюць сяляне аб тым чорным чалавеку, як за грудкі браў Расціслава начамі. Брат не ўсё мне аб ім расказаў, шкадаваў мяне відавочна. Што ж зноў старыя сямейныя духі, якія так ведамыя ў сем'ях маіх бацькоў. Можа, і ў цяжкі час перасмяротны так наведваюць сваю верную нашчаць у палёг духі іх продкаў. Нешта ж між зямлёю і небам ёсць. Брату я часта пісала, і ён называў мяне рыбка залатая. Гэта таму, што ўсё мне хацелася аддаць яму, усё выслаць, усім дапамагчы. Чэхі мне ўсё давалі, і дзверцы да пліты, і самую пліту. Толькі дзіва мне, як гэта ўсё тады даходзіла. А даходзіла ўсё. Калі раз вечарам летнім вяртаўся Расціслаў з хлопцамі з рэчкі, да іх падышлі партызаны. Што ж, паклікалі іх у хату, напаілі, накармілі. Тады свіснулі партызаны, і пазбягаліся ўсе тыя, што акружылі жлобаўцы, не ведаючы, як брат зарэагуе на іх візыт. Ракою ж пралілі кроў нашага роду ў 41-м годзе. Партызаны пасябравалі са Славачкам. Яны завялі яго да Люціка, якога хацелі забіць за тое, што падпісаўся і выдаў на вываз бацькоў. Расціслаў, як я, хрысціянін, папрасіў іх усіх выйсці, спыніць свой гнеў і помсту пакінуць Богу. А мама калела з холаду і голаду ў Казахстане. Дагарала яе жыццё. Аркадій і Аляксей ваявалі ў Андерса, маленькая Люся расла ля казахскіх гавец, а Ксенія і Ніна найменей думалі аб хворай маці. Недзе неведама где, нават, здаецца, у гродзенскай турме крычала, прасіла аб помсці нявінна пралітая кроў таты. Але мы з Расціславам не мсціліся. Мы не любілі сваіх ворагаў, настолькі хрысціянамі мы не былі, але мы памагалі ім у цяжкі час. Можа, крыху спадзяваліся, што дабро ачалавечыць ім душы, а можа, і нічога не спадзяваліся, проста мы няздольныя былі зрабіць зло. Начальнік таго невялікага партызанскага збору ля Воўпы, нейкі Міша, здаецца, вельмі зачасціў са сваімі хлопцамі да Расціслава. Яны абодва абмяркоўвалі аперацыі, вельмі пры гэтым аглядаючыся, каб не анішчыць народу. Крыху пазней мы прагутарылі з братам ноч напралёт, было гэта ў Зэльве. Расціслаў клікаў мяне ў жлобаўцы, але мяне не пусцілі. Ён запэўніў мяне, што партызаны радыя мяне сустрэнуць, і вось тады пачаў расказваць пра іх. Я пыталася, ці не ўдарыў яго камісар нямецкі. Ён папрасіў, каб я аб гэтым ніколі не запыталася яго болей. Сказаў толькі, што мама мусіць жыць, і яму трэба яе дачакацца.
А той камісар быў раней у Зэльве. Быў гэта нейкі, кажуць, немец з палякаў, меў адну руку і сабаку, якога рад нацкоўваў на людзей. У Зэльве вешаў яўрэяў, біў беларусаў і любіў Полек. Казаў мне Славачка, што наш знаёмы настаўнік Файкоўскі, перакладчыкам у яго, дык ужо мае зусім крывы твар і вывернутую шчаку ад пабояў таго камісара. А на 17гадовую дзяўчыну нацкаваў сабаку, які так пашматаў дзяўчо, што сканала. «Чаму ж не заб'еце, гада?» – пытаюся. «Нельга, залатая рыбка. 100 чалавек нашых за яго забілі б, сёлы трэба нам сцерагчы». Казаў, што аднаго такога запынілі ў ляску на спацыры, на кані. Дык грымнуўся гад на калені і крычаў: «Я быў добры, я быў добры». Яго толькі адлупілі, здаецца, таксама думаючы пра сёлы. Той Міша, відно, не дурны быў хлапец. Ён ажаніўся з дзяўчынаю з палавок вёскі, што каля нас, і памёр, казалі, пасля вайны ад сухотаў. Ведаючы нямецкую мову, шмат каму памагаў Расціслаў. Жыў ён спакойна, бо людзі любілі яго. Але пад канец прыйшлі нейкія невядомыя далёкія партызаны і ледзь яго не забілі. Не хацеў ён ехаць да нас у Прагу. Кахаў маці, чакаў яе, завіраючы мяне, што бальшавікі цяпер перамяніліся і ўжо перасталі глуміць і вынішчаць людзей. Маці, маці і маці. У Красным Грудзе жыла моя двоюродная сястра, што за Каліноўскім. У іх бываў Расціслаў, перавёз да іх свае рэчы. Калі ў 44-м годзе адыходзіў у савецкую армію, ён хаваўся спачатку, бо хацеў ехаць шукаць нашай маці, але тая нашая сястра яго выдала. Расціслаў загінуў 26 красавіка 1945 года. Пахаваны недзе ў раёне Барнем, у Нямецчыне. Шмат пазней сястра Ніна прасіла мяне, каб я кінула думаць пра Беларусь, бо яны вынішчаць усю нашую сям'ю. Яны забілі маяго тату, дамучылі сведама маму, атруцілі сястронку Люсю ў 1952 годзе ва Вроцлаве, даканалі маральна і фізычна Юрку, а ў канцы вайны савецкі афіцэр забіў выстралам у вісок Расціслава, кажучы: «Твая сястра пісьменніца супраць нас, і ты, кулацкі сын». Вестку гэтую трудна мне праверыць, але мяркуючы па тым, як яны нішчылі людзей, і асабліва нашую сям'ю, гэта зусім праўдападобна. Такога не рабілі нават гітлераўцы, асабліва са сваімі людзьмі. Высокі мой, светлы мой, каханы малады брат, я толькі пытаюся ў Бога, за што? Нейк пару гадоў таму падышоў да мяне чалавек у Воўпе. Ён мне сказаў, што ў арміі хлапцы з данілаўцаў угаворвалі Расціслава уцякаць з-пад Берліна. Ён адмовіўся, сказаў, што ў дома ёсць папенюкі і іншыя, якім ён зрабіў дабро. І яны цяпер выслугоўваюцца перад бальшавікамі тым, што яго праследуюць. Што ж, і гэта пакінем Богу. Мы з Расціславам, як дзеці, і пакуль што гэта наш крыж. Калі мы вярнуліся з лагеру, дык былі зусім бедныя, амаль абдзёртыя. Тады я паехала па просьбе Яначкі да тае свае стрыечнае сястры Лены ў Красны Груд. Славачка пісаў мне, што завёз да яе маю зінгераўскую машыну. Меў да нас пасля доўгай разлукі прыехаць наш сын. Мы хацелі прадаць машыну і крыху лепей прыняць сына. У Воўпе сустрэлі мяне нашыя сяляне, яны завялі мяне ў сяло, брыгадзір даў каня і чалавека, і мы паехалі ў Красны Груд. Сястра моя сядзела пад ябланю, і перад ёю ляжалі горы яблыкаў, якімі яна мяне частавала. Яна вельмі здзівілася, што я добра выглядаю, а што яна хворая, ходзіць на уколы. Пачала бедаваць, што яна бедная. Тады я заверыла яе, што нічога ў яе прасіць не збіраюся. «А што ў цябе ёсць?» – запыталася яна. «У мяне ёсць сын і ёсць муж, а гэта вялікае багацце», – сказала я сястры. Тады я пачала пытацца ў яе маю машыну. Аб адзежы братавай я не гаварыла, яна перарабіла яе сваім сынам.
Сястра ахвотна аддавала мне маю машыну, але толькі тады, калі дам ёй 600 рублёў, было да рэформы, бо яна дала славачцы, якога выдала 2 кілаграмы сала і 500 рублёў грашыма. Вось гэта я ёй мушу вярнуць. Іначай яна не мае што гаварыць са мною. Тады селянін, які быў са мною, кажа ёй: «Калі вы давалі Расціславу грошы, дык тады пуд жыта каштаваў 500 рублёў. Я вам дам сяння 2 пуды жыта, толькі аддайце ларачцы яе машыну». Яна не аддала. Мне прыпомнілася, як вайною ў Прагу прыехала яе родная сястра з сям'ёй, з мужам Святаром Лапіцкім і дзяцьмі, і як я старалася ўсё магчымае зрабіць для іх, але я маўчала. Чалавек, які мяне прывёз, хацеў паглядзець на машыну, і мы пайшлі ў былы палац, дзе жыла мая сястра. Паркет блішчэў, зелянела плюшавая мэбля, адчуваўся ва ўсім вялікі дастатак. «Гэта мне людзі перахавалі», — тлумачылася да подласці скупая сканера сястра. А селянін сказаў ёй: «Вось бачыце, вам перахавалі рэчы, а тут за чужую машыну вы хочаце грошы ад чалавека, у якога няма, толькі як на дарогу». Машына моя стаяла раненая куляю і гранатаю, машына перажыла нас. Я пагладзіла яе рукою, і мы пайшлі. Тут сястра упала амаль у істэрыку. Яе дачка пачала плакаць, каб я ў іх засталася. Сын ужо прынёс гарэлку. «Не», — сказала я, — «з такімі людзьмі не пераламлю я хлеба». І выйшла. Сястра дзівілася, як мяне, паню, яшчэ возяць сяляне. А яны вазілі мяне, можа, крыху баяліся прадсядацеля, але падвезлі. Усю дарогу назад мяне мучыла сэрца, і паддарожжа я ўспамінаю са страхам. Гэта была родная дачка замучанай у 41-м годзе татавай сястры цёці Мані. Людзі зрабіліся як зверы. Яны вырывалі адзін другому з рук убогія лахманы, старыя рэчы. На паверх выплыла ў людзях найгоршае. Усякая шляхотнасць у асяроддзі бальшавікоў выдаецца буржуазным прадрасудкам, нечым так ненармальным, як некалі подласць. Вартасць чалавека мерылася не яго чынамі, пражытым жыццём, а той толькі шызафрэнічнай ярасцю, з якой ён хваліў некалі Сталіна, а цяпер тое, што славілі заместа яго. Людзі пашалелі ад дзікага. Мне казалі, што ў 41-м годзе быў канец свету, і людзі, каб выжыць, рабіліся проста звяр'ём. Калі ястрабкі арыштавалі татавага брата ў Гудзевічах, дзядзьку Валодзю, дык яго жонка са страху пакінула з 4 дзяцей ад 15 да 4 гадоў і ўцякла ў Польшчу. Старшая сястронка за некага выйшла замуж, а маленствы папляліся аж у Крынкі. Ад Гудзевіч гэта амаль 50 кіламетраў. Да свайго дзеда, Юрка Анісімовіча. Шукалі ратунку. Дзед данёс на іх у НКВД з просьбаю, каб забралі ад яго памешчыцкіх дзяцей і вывезлі туды, дзе ўсіх вывозяць. Не паспелі іх вывезці, бо наскочылі немцы. Расказвала мне гэта з жудасцю Тамара, адно з тых бедных дзетак. Дзед памёр у хорашчы, згубіўшы розум, але гэта пасля. Людзям забіралі зямлю, іх суседзяў, іх родных, і самае страшнае тое, што ім забіралі сумленне, тое беларускае хрысціянскае сумленне маіх землякоў. Тое ж самае я наглядала і ў Празе. Гэта была адзіная нагода, дзе праяўляліся самыя звярыныя інстынкты чалавека, і называлася гэта прагрэсам. У Гітлера рабілі гэта паводле яго загаду, а тут рабіў гэта кожны. Кожны стараўся даказаць, што ён дастойны біць, мучыць і забіваць, знача прыгодны для Сталіна. Трудна думаць, што людзі, узгадаваныя на падобным, створаць культуру дастойную чалавека. З такіх крыніцаў раней ці пазней выплыве загуба для свету. Машына не культура, а шрубкі не індывідуа. І так Прага, 1943 год. Вясна.
У Прагу маецца ў водпуск прыехаць мой муж. Мы з Юрам яго вельмі чакаем. Але пакуль прыехаў ён, дык паявіўся на маё гора Ермачэнка. Ён адразу прыслаў да мяне свайго ад'ютанта Аўчыннікава, які загадаў мне здаць Ермачэнку беларускі архіў па Захарку. Што ж, я яму паказала дзверы. За некалькі гадзін ён зноў прыехаў у наш малы пакойчык, цяпер ужо з запіскаю нейкага лангера і рыхтара, начальства з Менску. Я ветліва паясніла Аўчыннікаву, што мы жывем у пратэктараце Чэхіі і Маравы, і толькі гэтай уладзе я падпарадкуюся. Трэці раз ён прыехаў з загадам ужо ад праскага гэстапа. Я сказала, што паеду да Ермачэнкі. Хораша адзеўшыся, каб не адчуваць сябе ніжэй ад іх, я села ў трамвай. Ва мне ўсё дрыжэла. Я паднялася ў кватэру Ермачэнкі, яго дзяржыморда адчыніў мне дзверы. Ля дзеравяннай бочачкі з каньяком відавочна стаялі поўныя чаркі, закусі не было відно. А Ермачэнка і два немцы сядзелі ў дыміну п'яныя, чырвоныя, не вельмі пэўныя ў вымове слоў. Яны папыталіся ў мяне, дзе ключ ад архіву памершага. Я пацікавілася, па што ім гэта? Мы хочам вывучыць беларускую мінуласць, каб ведаць, як у далейшым адносіцца да беларусоў, як да нацыі. Я сказала, што ключа ў мяне няма. «Што ж, мы тады зломім замок», – прамармытаў немец. Атмасфера была напружанай, слоў падала мала, і былі яны цяжкія, як град. А ў каго ключ? Каму яго даў Захарка? Не ў нашых інтарэсах было путаць Міколу і камплікаваць ужо і так дастаткова скамплікаванае нашае становішча. І я адкрыла сваю вельмі элеганскую сумку і паклала ключы ім на стол. Немцы з цікавасцю паглядалі на мяне, яны былі болей талковыя за Ермачэнку. Уся я была ў цёмна-шэрым і ў чорным, і найчарнейшым быў мой настрой. На сходах я па-бабску расплакалася. Нікога, хто мне дапамог ці парадзіў бы, для мяне не было. Калі прыехаў Янка, дык ніякіх ён зацікаўленняў маімі справамі не праявіў. Быў вельмі заняты сабою і толькі сабою. Ён, здавалася мне, перастаў быць нават джентльменам, і, гледзячы на яго, мне рабілася прыкра. Многа распавядаў пра слонім і становішча на Беларусі. Немцы да яго адносіліся з недаверам. Еў ён разам з імі, але ў асобным пакоі, зусім адзін, каб не слухаў размовы немцаў. Ён сам не сеў бы з імі за стол, але тое, што яны сепаравалі яго, было прыніжаючым. Муж расказваў аб расстрэлах сёлаў, аб тым, як яны стараліся іх ратаваць. Мужа прыслалі на месца доктара Дылеўскага, таксама з Чэхаславакіі, якога арыштавалі. Супраць мужа былі палякі і немцы. Палякі рукамі немцаў стараліся вынішчаць альбо высылаць у Нямецчыну беларускі элемент. Яны многа ўжо паспелі вынішчыць нашых, абвіняючы іх у камунізме. Камуніст ці не камуніст для нас не мела значэння, трэба было ратаваць усіх. Муж вырваў з лагероў савецкіх і яўрэйскіх лекараў, і яны ўсе ўцяклі ў партызаны. Калі мужа камісар Эран абвініў у дапамозе ім, дык ён сказаў, што хіба камісар ведае тое, што яўрэяў розуму вучыць не трэба. Эран яшчэ пад уплывам палякаў затаіў на мужа нянавісць, але Піпер трымаў з Прагі руку над Янкаю, і пакуль што яму нічога нельга было зрабіць. А тым часам Ермачэнка паехаў з немцамі на кватэру дзядзькі Васіля, і яны перавязлі архіў дзядзькі на кватэру да Ермачэнкі. Ермачэнка больш-менш арыентаваўся ў тым, што было ў архіве. Дзядзька паказваў яму дакументы, і вось ён не знаходзіць іх. Ён лютуе. Аб гэтым мне расказала пані Крычэўская, якой Ермачэнка абяцаў, што назаве яе імем яслі ў Менску. Гэта яе не кранула. Цану авантурніку яна ведала, але доказы Ермачэнкі былі галаслоўнымі, бо чым ён мне мог давесці? Што ў архіве было? Немцам я сказала, што архіў пакінуў мне дзядзька Васіль проста як сваёй сваячніцы, але са страху я не спала ночы. Янка збіраўся ад'язджаць.
Заставацца з Ермачэнкам было небяспечна, і Янка пайшоў прасіць, каб нас з Юрам пусцілі да бацькоў у Зэльву. На дзіва нам гэта дазволілі. Толькі на гэты раз без права ехаць у Слонім і на агул у Остленд, як казалі яны. Мы хуценька сабраліся ў дарогу і на Берлін і Варшаву выехалі на 2 нядзелі да бацькоў у Зэльву. У Берліне сустрэліся з сябрамі, і яны нам памаглі сесці на варшаўскі цягнік, на які быў сапраўдны натоўп. Едучы мы маўчалі, маўчала і нашае дзіця. Немцы як чбялі глядзелі на ўсіх нянемцаў, не скрываючы свае нянавісці. Каля цягніка бегалі іх партыйныя фрау з запаскамі на рукавах і нешта ўсё дапамагалі сваім. Адчувалася тут, што немцы людзі, а рэшты яны не прызнаюць. І як там людзі маглі з імі жыць? Гэта як сярод ваўкоў. У Варшаве нешта прадавалі ля цягніка худзенькія хлопчыкі. Брадзілі людзі, вынішчаныя, галодныя. На такім фоне упэўнена вырысоўваліся сытыя немцы ў ваенным і элегантныя іхнія фрау, якія, здавалася, не бачылі вокал няшчасных ці вельмі ўжо лёгка згадзіліся з іх менейвартасцю. Стала палякаў жаль, цярпеў народ, а ён, затуманены, думаў некалі, што і ён, пануючая нацыя над намі, цяпер сурова расчароўваўся. Па дарозе ў адным купе з намі ехалі немцы з водпуску. Сярод іх быў нейкі швайцарац-чыгуначнік, які бязбоязна высказваўся аб тым, што ён разумее беларускіх партызанаў. У Беластоку стаялі калоны яўрэяў з зоркамі на рукавах. Яны мелі атупелыя твары бы, стаялі тут, а самыя адсутнічалі, вачмі недзе былі далёка. Было трагічна, што нішто іх не можа выратаваць з гэтае прорвы. Хоць немцаў, здаецца, не было так многа, вось кінуліся б на іх, і хоць нехта ўцёк бы. Цягнік ляцеў па роднай зямлі, але была яна нейкая пустая. Вясна была яшчэ ранняя, у празе толькі зацвітаў бэз. На палёх стаяла да гары нагамі, розна ўздыблена многа танкаў, накіраваных на захад. Цяпер яны застылі, як жудасныя манументы трагічнай бездапаможнасці. Ля цягніка, ля палатна дарог ляжала пару паравозаў і перакіненых вагонаў. Ля іх шэрыя болей чымсьці бедна апранутыя жанчыны пасвілі каровы. Мужчыны, якія нешта рабілі на палёх, мелі нейкія ненатуральныя імправізаваныя шапкі на галовах, як быццам вайна тут трывала вякі і пагінулі ўсе шапачнікі ў Беларусі. На станцыю ў Ваўкавыску насільшчыкі з рыкшамі перавезлі нашы рэчы на прыгарадны мясцовы цягнік. Нарэшце мы ў Зэльве. Ясна ззяе папалуднёвае сонца і асвячае надпіс на станцыі, на гэты раз па-нямецку. Божа, думаю, калі ж дачакаемся мы ўсё на зямлі нашай назваць сваім імем. Едуць нейкія фурманкі, яны ахвотна вязуць да Зэльвы нашыя чамаданы, а мы лёгка ступаем па роднай зямлі, а яна ўжо ад станцыі здаецца нейкай раненай, апустошанай і вельмі сіратлівай. У самой Зэльве яшчэ страшней. Немаведама чаму ў руінах увесь цэнтр, усё разбітае, спаленае. Пажар спыніўся на нашай хаце. Мужаў тата ўзлез на страху і паліваў яе вадою. Так абараніў рэшту вуліцы. Хлеў побач згарэў, і відно ўжо стаяць кроквы новага хлява. Выбеглі да нас бацькі, цалуюць унука, плачуць. Бацька сухі, чорны, босы, чыста жабрак. Мама, акуратна апранутая, біла маслам, быццам прадчувала, што будуць у госці. Навокал страшна. Попел і руіны. У нашай хаце жыве сям'я Архімовічаў. Гэта тыя, якія за тое, што ўзялі іх у хату, пасля абкрадуць пасмертна мужавага бацьку і зноў будуць старацца выдаць нас на мучэнне паўторна. Успамінаю з жахам аб іх, гэтых найболей пабожных каталіках Зэльвы. Доўга ў ноч гутарым і ўспамінам і крыўдам няма канца. Уся душа мая ў родных жлобаўцах, але паехаць туды нельга. На гэта патрэбны асобы дазвол.
так хочацца пабачыць сцежкі, где яшчэ след бацькоў, і што з імі няшчаснымі, і где яны сяння. Як страшна, калі бураць гнёзды і забіваюць на зямлі жывое, а гняздо было старое, вялікае, а птушак так шмат. Я адна са сваімі думкамі. Муж мой толькі сведак, яму не баляць ні раны бацькаўшчыны, ні трагедыя маёй сям'і. Ён мае сваё жыццё, слонімскія большыя і меншыя авантуры рознага характару ды спрэчкі з нейкім там камісарам Эрэнам, які, як пасля аказалася, не супраць яго расстраляць, каб не Прага, не доктар Піпар у Празе. Назаўтра ад'язджае муж, я яго праводжу. Яму не ў галаве нейкая там БНР, ні смерці дзядзькі Васіля, ні яго, ні мае бацькі, усё гэта лічыць пяском у параўнанні з важнасцю свае персоны. Я зусім не адчуваю, што ён ад'язджае, мне нейк лягчэй. Сардэчна гутарам з яго бацькамі, а Юра бегае, лётае, у хату лазіць праз вакно і рвецца на поле з пастушкамі пасвіць кароўку. На другой палове хаты жыве Каця Вікторка з сынамі, мужа стрыечная сястра. Яна нечаму палохае мяне партызанамі, да іх ходзіць нейкі жудасны немец, і мне ўсё гэта дзіўна. Аднойчы яна паклікала мяне на вуліцу, я ўбачыла жудаснае явішча. Паўзло па вуліцы нешта падобнае на малога танка, а насупраць ляцеў на кані поўным галёпам мой 6гадовы сын. Я махнула рукою. Што будзе, тое будзе, неўгамонны малы, патомак сялян дарваўся да свае стыхіі. Людзі яго падзіўлялі. Бацькавага коня забралі бальшавікі, дык ён даваў унуку поўны барэцік гаўса, і ён бег да суседа, где быў хорошы конь. На ім якраз трымаючыся за грыву, цяпер ляцеў, у жыцці ніколі не сядзеўшы на кані, ляцеў і хахатаў з радасці. На месца чатырохкутніка крамаў на Зэльвенскім рынку нехта пасадзіў парк маладзенькі. Не было яўрэяў, ні іх шматлікіх крамаў. І тут прайшла тая ж, што ўсюды трагедыя. У чорнай нейкай хаце жыла ўдава па святару Якабсону, была трагічна счарнелая. Я адведала старушку. Мае знаёмыя паказвалі мне дзетак, якіх выратавалі ад вывазу, і яны цяпер як сіроты. Чаму ж не выратавалі нам хоць Люсеньку? Па Зэльве хадзілі нямецкія салдаты, вельмі страшныя да насельніцтва не былі, шукалі самагон, яйкі, рабілі свой аер-каньяк. Нашыя суседзі байбусы, якім датла згарэла хата, ладзілі вечарынку. Панна Стася з панам Весялухай, сваім пазнейшым мужам, зусім не адчувалі ні гора, ні страху, ні літасці над тымі, што гінулі ў лагерах, на фронтах па лесе. Людзі, значай, дзічэлі, калі ў такі час маглі танцаваць, а тупелі начыста. Кожны важны немец меў сабе любоўніцу ў Зэльве, і гэта было яшчэ страшней. Гэта былі полькі пераважна, якім здавалася, што занялі яны адпаведныя ключовыя пазіцыі, і зноў хоць такім чынам могуць рабіць супраць беларусаў польскую палітыку. А на плоце вісела аб'ява, где перачысляліся расстраляныя заложнікі. Я не дачытала іх да канца. Стагнала толькі раненая зямля, а людзі, як мурашкі, ціха краталіся, думалі аб жыцці. Я папыталася ў адной знаёмай, як жа яна жыве з тым немцам, які, напэўна, забіваў людзей. Ён няшмат забіў, адказала. Можа, усяго кільканаццаць асоб, і то, калі забіваў, іх дык быў п'яны. О, Божа! Што робіцца з людзьмі? На гэтакага ж глянуць боязна. Пачаў заглядаць нейкі фрыз і на наш ганак. Нічога я так у жыцці не баялася, як гэтага чалавека. Тоўсты карак быў з незажытымі скуламі,
нахабны, сам так і паглядаў у мой бок, і была б смерць мне, каб ён мяне крануў, бо такога я ніяк не стрывала б. А ўсе зэльвінскія дамы лічылі такое за гонар. Згінь ты, прападзі з такой перспектывай. Немцы за мною шпіёнілі, а нашая пані Каця у гэтым памагала. Хто ж бачыў такую жудасць? Нарэшце я пайшла да камісара папрасіць, каб дазволіў брату да нас прыехаць. Гэты ветліва прыняў мяне, даў дазвол і выразіў жаданне, каб я засталася настала ў Зэльве. Славачка прыехаў, высокі як дуб, прыгожы. Стаю, паглядаю і плачу. А ён абняў мяне і слова не вымавіць. Ноч напралёт гаварылі мы з ім. Часам было чутно, як ляціць аэраплан, тады Славачка казаў мне, чый ён, арыентаваўся па гуку. Абгаварылі мы ўсе сямейныя, ўсе партызанскія справы. Расціслаў вельмі хацеў, каб я прыехала ў Жлобаўцы, што партызаны радыя чакаюць мяне. Тым, хто забіў бацьку маяго і вынішчыў сям'ю, я не верыла. У дзядзькі маяго была дачка, і я думала няблага, каб Расціслаў з ёю ажаніўся. Ён заязджаў да іх, але калі я папыталася, ці ён кахае яе, хлопец прызнаўся, што кахае іншую, але гэтую возьме, бо я так хачу. Я спалохалася і пачала прасіць яго, каб ажаніўся з той, якую кахае. З ніводнай не ажаніўся. Перашкодзіла смерць. Ад'язджаў мой брат пакуль што з мужавай мамай у Пятрэвічы. У Зэльву прыехаў беларускі канцэрт. Артысты прыйшлі да нас запрасіць мяне на яго. Я вельмі хороша апраналася, а дзень у празе шылася з густам, і таму на мяне ўсе звярнулі ўвагу і немцы. Я стаяла разам з іншымі жанчынамі, і мяне за руку стуль вывалаклі наперад. Артысты вельмі хацелі, каб я нешта сваё сказала. Я шчыра паясніла ім, што гэта не для мяне. Канцэрт быў вельмі добры, і мясцовы бацюшка запрасіў артыстаў да сябе. Там, пры чарцы, ім вельмі развязаліся языкі, амаль кожны тост быў за мяне. Празбіралі ўсе драбніцы з мае сумачкі сабе, як сувеніры, а тоўсты немец пачаў пытацца, што я за такая важная персона, няўжо нельга ўспомніць таксама і Дойчлянд. У людзей выявілася ўся нейкая спрэсованая нянавісць да ўсяго, што не наша. Было дзіўна. Назаўтра быў ужо Славачка. Яшчэ з усходам сонца зноў пад вакном паявіліся артысты, яны клікалі мяне. Усе мы пайшлі на зэльвінскія могілкі, скуль было відаць Зальвянку, і другі яе бераг, які ўжо лічыўся Остленд, а мы былі Райх. Смешна, каб не трагічна. Мы маўчалі, сэрцам ахапілі ўсю нашу зямлю, гутарылі, што хацелі, не верылі ў нейкіх даносчыкаў спасярод нас. Пасля пасядалі, хлопцы мелі гарэлку і закуску, на першай траве выпілі па чарцы, пакаціліся слёзы. Хораша ляжаў, выцягнуўшыся на траве Славачка, быў задуманы. У Прагу прыехаў якраз Адольф Клімовіч. Ён затрымаўся ў нас, прыехаў, каб ратаваць беларусаў. Беларуская хадэцыя пастанавіла ратаваць сваіх, пераправіўшы іх у Чэхаславаччыну, дзеля таго і прыехаў у Прагу Клімовіч. Ведаючы адносіны бальшавікоў да рэлігіі, можна было спадзявацца вынішчання, фізычнага вынішчання нешматлікіх беларускіх хадэкаў. З немцамі ім было не па дарозе, і яны не хацелі ўцякаць з імі разам. З кароткай гутаркі з Клімовічам было відно, што чэхі арыентуюцца толькі на рускіх, чакаюць іх і хочуць паспрабаваць супрацоўнічаць з імі. Клімовіч прадбачыў канец такога кантакту і высказаў свае меркаванні, але хто не спрабуе, той не паверыць тым, якія ўжо добра пазналі адных і другіх. Чэхі лічылі сябе найболей культурнымі і разумнымі з усіх славянаў, і ім здавалася, што яны ў падобным саюзе будуць мець гегемонію над адсталымі расейцамі і ўсімі славянамі, што ўсё будзе паводле іх планаў, асабліва ўся эканоміка. Іх пераканаць у тым, як яны памыляюцца, было нельга. Што ж, каго Бог хоча пакараць, таму адыме розум. Я прыгатавала крыху прадуктаў, што ў вайну можна было прыгатаваць, каб Янка меў дастатак,
а Юрачку мы аддалі Ружэне Вітмаеравай. Жанчыне, якая часта наведвалася да нас і была, здаецца, савецкай шпіёнкай, але тады мы аб гэтым не ведалі. З сабою я амаль нічога не брала, апрача бутэрбродаў і бутэлькі каньяку на ўсякі выпадак. Муж і Клімовіч праводзілі мяне да цягніка. Я ўбачыла, што забылася ў дома свае невялікія грошы і партманэ. Клімовіч па іх паехаў. Быў гэта ўжо з самага пачатку нядобры знак. Нарэшце я папрашалася з імі, цягнік рушыў. Муж плакаў слязьмі. Ехалі мы да граніцы з Польшчаю. Русак маўчаў, ён нешта думаў і толькі соп. Я да яго не аказвалася. З намі ехала сям'я вельмі цікавых людзей. Яны папыталіся ў мяне, куды мы едзем. Даведаўшыся праўду, не маглі супакоіцца. Яны гатовыя былі вярнуць мяне сілаю назад, прадбачылі найгоршае. Яны слухалі забароненае радыё, чаго баяліся рабіць мы. Пару гадоў ужо, як нам дасталі кароткія хвалі з радыёпрыёмніка і на гузічак начапілі картку, у якой было, што за слуханне чужога радыё грозіць смерць. Баяліся мы за сына. Часам толькі прыходзілі міціны і ўсоўвалі ў прыёмнік шпільку. Нехта стаяў на вахце і такім чынам слухалі забароненае. Баяліся мы дворнічых і нездарма. Усемагутная даносчыца пры немцах такой жа была пазней і пры бальшавіках. Чэхі папрасілі ў мяне мой адрас, далі мне свой. Я абяцала ім паведаміць адразу аб сваім падарожжы, безумоўна, калі вярнуся, на што паводле іх было мала надзеі. Бліжэй Польшчы паявіліся немцы, якія ехалі дамоў на Урляўб. Былі гэта відавочна фольксдойчы, бо гутарылі па-польску. Везлі яны з Італіі шаўковыя панчошкі, шоўкі і іншыя падарункі сваім дамам. Сярод іх выдзяляўся вельмі востры на язык аўстрыяк у скураных кароткіх нагавіцах, малады яшчэ. Я маўчала, але ён нешта мяне запытаўся абыякавае. Я адказала яму паважна, мусіла сказаць і тое, куды я еду. Аўстрыяк, які ехаў мабілізавацца ў Варшаву, вельмі спалохаўся. Ён таксама рад бы вярнуў мяне дамоў, але мы пад'язджалі ўжо да польскай граніцы. Мы пераходзілі ў польскі цягнік, а пакуль што ішлі на таможню. Аўстрыяк узяў мае рэчы і, пэўна, стаў побач мяне. Я ў жыцці не бачыла такога страшнага, зверскага чалавека з седлаватым носам, як той галоўны таможнік. Ён енчыў, рваў, кідаў рэчы і наводзіў на ўсіх жах. Палякі нейк не палохаліся, яны відавочна прывыклі, але ў Празе падобнае было хіба толькі на гестапа. У мяне быў пашпарт без грамадзянства. Але звер схапіўся толькі за маю кніжку ад родных ніў, ён трос ёю і нешта крычаў, што тут зарусіш літаратура. Спалохаўся і мой спадарожнік і папытаўся ў мяне, што за кніжка. Калі я яму расталкавала, што кніжка мая выданая ў Празе, ён праверыў гэта, пагаварыў нешта са зверам і, схапіўшы мой чамадан, павёў мяне хутчэй у цягнік. Я мусіла сказаць яму, што я паэтка, што прывяло фрыца ў захапленне. Дзіўны быў гэты чалавек, прозвішча было ў яго славянскае. Ён зусім перамяніўся і ледзь не плакаў, што мне трэба ехаць у самае пекла. Ён запрасіў мяне на абед у рэстаран-вагон, где шчодра дазваляў абстрыгаць свае картачкі на нас дваіх. Я прапанавала яму каньяк, а ён мне аддаў свой дэсерт. Немцы на нас паглядалі, але ён трымаўся як джентльмен. У Варшаве ён завёў нас з русаком у пачакальню для немцаў і не адышоў ад мяне, пакуль не здаў мяне на рукі доктару Шчорсу, якога аднайшоў у Варшаве. І не пераканаўся, што гэта зусім парадачны чалавек, і мне нічога не грозіць. За ўсё гэта прасіў толькі, каб я яму адказала на ліста, калі ён мне напіша ў Прагу. Як жа сардэчна, як жа харошы быў гэты чалавек, быццам піпары. Варшава здалася мне сумнай, бязлюднай. Кожны дом, где былі немцы, быў аплецены калючым дротам. Гэта падняло маю павагу да палякаў.
Месцы ў трамваях былі падзеленыя для палякаў і немцаў. Людзі на вуліцах былі насторожаныя, сумныя, апранутыя вельмі скромна. Шчорс вёз нас да сябе, где ля шпіталя была ў яго кватэра. Мы спачатку пайшлі з ім да яго маці, якая ляжала пасля аперацыі на апендыцыт. У Шчорса былі яшчэ сябры з Берліна. Ехаць на кангрэс ён не збіраўся і дзівіўся, куды гэта нясе нас. Мне вельмі хацелася ведаць, што ж задумаў на гэты раз Ермачэнка. Неабыякавасць яго да мае асобы насторожвала. Назаўтра раненька мы ўжо ехалі ў напрамку Беларусі. Каля Беластока ўжо пачалі паяўляцца цягнікі пад адкосам, і штораз то іх было болей. Цягнік ішоў толькі да Ваўкавыска, а там былі толькі цягнікі вайсковыя, на якія нас ніхто не хацеў браць. Русак як пень, нічога не думаў, не прадпрымаў, сядзеў соп і драмаў. Мне сказалі, каб я звярнулася да нейкага начальніка. Той быў вельмі расстроены. Сумна паглядзеў на мяне і папытаўся, ці не баюся. Кажу яму, што не баюся, ехаць нам трэба. Ехалі мы, мінаючы Зэльву, а там недзе быў брат мой, былі мужавы бацькі, але спыняцца цяпер для іх было небяспечна, і мне, і ім. Спыніцца ў такі час — гэта значна застацца назаўсёды, а ў празе чакала дзіця. Нарэшце селі мы ў цягнік, дзе ўсе ваенныя, ніводнай жанчыны. Акружылі мяне немцы, якія ехалі з адпускоў у Менск. Яны хвалілі беларусаў, баяліся партызанаў. Да цягніка падбягалі дзяўчаты з маслам і яйкамі, адной з іх я пачапіла свае пацеркі. Так мне хацелася нешта пакінуць тут. Мне вельмі хацелася піць. Пад'язджалі да мастоў. Усюды былі надпісы «Толькі для немцаў». Гэта было аж страшна, і мне проста ўзрывала ад гэтага. Я ўвайшла ў буфет і кажу: «Я не немкай, хачу піць. Вось вам грошы, папрашу ліманад». Мне далі бутэльку, і я яе забрала ў цягнік. Адпускнік немец парадзіў мне болей гэтага не рабіць. А як жа тут вытрымаць, калі кожная нечысць толькі і ведае, што заводзіць у нас розныя свае парадкі, абсалютна не беручы пад увагу карэннага насельніцтва краіны, яго найсвяцейшых правоў. Колькі ж будзе такое трываць? Артысты, забраўшы сваіх жанчын, адыходзілі. Яны неслі тое, дзеля чаго галоўнае ездзілі па сёлах — кашы з яйкамі, з салам. Неслі іх на калочку падвое. Ім не было ні карэты, ні машыны, ішлі пешкі. Усе абнялі мяне, кожны пацалаваў. Пра слёзы нешта гаварылі. Пазней я прачытала ў беластоцкай газеце вельмі цёплае апісанне нашай гэтай сустрэчы. Пасля я праводзіла Славачку. Конь у яго быў харошы, але ехалі мы памаленьку, гаварылі пра бацькоў. Ехалі далей і далей, і не хацелася раставацца. Нарэшце далёка за бародзічамі абняліся, расцалаваліся. Я пайшла хутка, каб не аглядацца, але не стрывала. Калі павярнулася, дык убачыла жудаснае. На месцы стаяў і конь, і брат, і ўся яго магутная постаць уздрыгвала з плачу. Мы болей у жыцці не спаткаліся. Я засталася пры мужу, а сэрцам рвалася туды, дзе гэты верны, найдарожшы мой брат, каб, забраўшы сына, з ім разам чакаць бацькоў. Другі раз для мяне зацвіў Бэз гэтую вясною. Мне снілася, як ён асыпаў парог наш. Бэз асыпаў квеццем твой парог, Расціславе, наймілейшы браце. Назаўтра прыехаў Яначка. Яго проста выкінулі са слоніма. Немцы, якіх ён лячыў па сваёй спецыяльнасці венеролага, парадзілі яму маўчаць і казаць толькі «я воль». Гэта значыць нешта накшталт «так, ёсць». Ён так казаў. Далі яму хатні арышт і за тыдзень паперлі. Палякі на гэты раз зрабілі нам добра, і іх даносы, на шчасце, не скончыліся смерцю мужа. Нядаўна бацька Алега Лойкі ездзіў як сведак на Эрана, слонімскага камісара, у Нямецчыну. Разглядалася і справа расстрэлу мужа. Выратавала яго, як я раней пісала, Прага, знача зноў Піпар. Прыезд мужа быў як дзіва, як цуд. Нам проста
У такое не верылася. У паперы, якую яму далі, забаранялася яму медпрактыка на тэрыторыі ўсяго так званага тады Ослянду. Янка бараніў сёлы і смела выступаў супраць Эрана. Палякі цешыліся, далёка глядзець і бачыць яны не ўмелі. Нехта, хто дапамог выкінуць мужа са Слоніма, зрабіў нам добрую услугу. Па тым, што ўначы стралялі па мужу, што даносілі на яго палякі і не любілі немцы, можна было судзіць, што жывым ад іх не вырвацца, бо наагул ліквідавалі людзей самохаць. А гэта быў цуд ехаць у Прагу. Доўга мы не пабылі ў бацькоў, паехалі яшчэ паглядзець у Пятрэвічы, у тыя некалі так камуністычныя Запольшчы. Сваіх родзічаў мы засталі на сялянскай вечарынцы. Я сумелася. Такая вайна, партызаншчына, амаль смерць па дарогах, а сяло гоня самагонку, п'е і вось скачуць сабе, як у мірную пару. Мы не маглі так. Боль зямлі адгукаўся ў сэрцы. Мне далі дазвол паехаць да брата, але муж мяне не пусціў. Мы спяшаліся ў Прагу. Да Ваўкавыска ехалі прыгарадным цягніком, людзі прыглядаліся да мяне, звярталіся з пытаннямі, з просьбамі. Мы затрымаліся на пару дзён у Берліне, сустрэліся з сябрамі на супольнай вячэры, дзе ўсё было на карткі. Хвалілі мяне, выступаючы нашыя сябры, а Мікола, які выступаў апошні, дык сказаў проста: «Яна наша Жонна д'Арк». Мне пацямнела ў вачах. Ранюсенька мы паехалі. Некалькі асоб нас праводзіла, занялі нам месцы загадзя. Я доўга трымала ў руках букет чырвоных ружаў і, здавалася мне, чую галасы сяброў. У Празе пачаліся нечаканыя клопаты паводле загаду са Слоніма. Мужа належала адправіць на працу ў Нямецчыну як лагернага лекара. І чаму ж такая ненавісць з таго Слоніма? Што там Янка мог нарабіць? Мне прыпомнілася, як крыху раней наведаў мяне ў Празе адзін вельмі элегантна апрануты чалавек. Ён быў урачыста настроены і вельмі паважна прасіў мае рукі: «Дазвольце мне заапекавацца вамі і вашым сынам». Мяне затрасло, але я папыталася ў яго, на якой падставе ён просіць мае рукі пры жывым мужу. «А ён не вернецца болей», — адказаў мне нядошлы, няўпорны жаніх мой. Болей я, здаецца, нічога не пыталася, а толькі енчыла са злосці на ўвесь пакойчык, а той жаніх ляцеў па сходах з цыліндрам у руках. Знача, у Празе ведалі, што муж жывым не вернецца. Знача, зноў пашкадаваў Бог нашую сямейку. Мне не заставалася іншай рады, як зноў ісці да фрау Піпер прасіць ратунку. По беларускаму абычаю з пустымі рукамі я не ішла, хоць падаркі мае былі невялікія, але былі яны патрэбныя. Муж дастаў працу ў Артбайт-самце, там, где высылалі людзей на працу. Што ж, гэтае месца добра аплачвалася, але яно вельмі не падабалася маяму мужу. «Не хачу грошы, не хачу рабіць там», — скардзіўся мой Іван Пятровіч. «Хачу быць лекарам і толькі лекарам». Зноў я пайшла да добрых людзей, хоць я ім добра ўжо надаела. Вельмі быў здзіўлены доктар Піпер, што муж адмаўляецца ад такіх грошай, каб толькі далі дасканаліць сваю медыцыну. Тады я толькі зразумела ўсю мудрасць нашага прыяцеля, калі мужу далі малаплатную, але вельмі харошую працу ў касе хворых. Там працавалі сапраўды выдатныя лекары, ад якіх можна было многа навучыцца. Яшчэ яны пры дапамозе сваіх сяброў памаглі нам памяняць кватэру, бо Юрачка падрос, і ложачка яго было ўжо замалое, а большага не было где даць. І так мы пераехалі на вуліцу Гажманову, нумар 7. Штодзённа я выпраўляла сваіх хлопцаў аднаго ў школу, другога на працу, чакала дамоў з нецярплівасцю, бо час быў неспакойны, і кожны шчасліва пражыты дзень быў ужо сам па сабе выйгрышам. Прыходзілі да нас землякі. Я забылася сказаць, што зараз, пасля майго прыезду ў Прагу, зайшла да нас аднойчы доктар Галубянка. Была яна тоўстенькая, невялічкая, добра апранутая, мілая. Гутарыла са мною вельмі расчулена. Здавалася мне, што ўсяго яна мне не сказала. Болей я яе не бачыла.
З пачаткам вайны яна закончыла жыццё самагубствам. Да нас многа прыязджала сяброў. Людзям было цікава, як выглядае іх паэтэса, якая піша так, як яны думаюць, як яны адчуваюць. Харошы вартасны доктар Тумаш і далей выгладчваў мае вершы, хоць пісаць пачала я меней. Да мяне пачалі прыглядацца, чапляцца крыху, дакараць мне за мой песімізм. Пасля падарожжа ў Зэльву цяжка было быць аптымістам. Вайна пакінула крывавыя сляды на народзе нашым, на зямлі незасеянай, на харошых нашых гарадах і найстрашнейшы след на няшчаснай сям'і маёй. Вайна наагул гульня нецікавая. Часта пісаў брат. Я праз Жэневу, праз польскі Чырвоны крыж шукала братоў і мамы, вывезеных у Казахстан. Расціслаў быў рады, што спіць ён пры адчыненых вокнах, што людзі так цудоўна адносяцца да яго, разумеюць яго. Але людзі ёсць людзі, вось і напалі на жлобаўцы нейкія іншыя партызаны, і Расціслаў ледзь выратаваў жыццё. Ехаць да нас у Прагу ён ніяк не хацеў, чакаў нашую няшчасную маці, каб мела куток свой, хлеба кавалак на старасць. Юра добра вучыўся, многа чытаў, муж купляў яму шмат кніжак, у яго была свая шафка, свой куточак. Хлопчык быў дасціпны, умеў ужо думаць, арыентавацца ў нескладаным жыцці ваеннага часу. На ўсходзе немцы адступалі, і фронт ужо прыбліжаўся да Беларусі. Зноў распоруць снарады грудзі роднай зямлі, і загіне нямала тых, хто найлепшы ў народзе. Немцы, напэўна, і самы ўжо не верылі ў перамогу. Стала нейк меней страшна. Прайшла першая гадавіна смерці дзядзькі Васіля Захаркі, зацвіў у Празе і перацвіў без. Аднойчы муж прыйшоў з працы вельмі занепакоены. Яму загадалі на працу па тэлефоне заўтра, з самага рання, прыйсці ў гестапа. Мы не заснулі. Ці мала ёсць прычын, каб згубіць свабоду і нават жыццё ў такі час. Назаўтра муж вярнуўся дамоў яшчэ сумнейшы. Яму загадалі, каб мы траіх, муж, я і Юра, ехалі адразу ў Менск на кангрэс. А чаму Юра? Загад з Остміністэрства. Значы, зноў Ермачэнка, зноў ягоная чорная рука цягнецца да маяго горла. Прашу мужа, каб узяў посведку з месца працы, што не можа пакінуць свае работы, якое так многа вайною. Проста кажу яму, што для сына ён важней, чымсьці я. Ехаць некаму трэба, але ехаць супраць фронту — гэта ехаць на смерць. Толькі б не ехаць ім, бо тут адчуваецца зноў капкан. Еду я адна. Я не звярталася цяпер да фрау Піпер, але яна сама прыйшла да нас, каб ратаваць мяне. Было позна, ехаць было трэба. З Прагі ехаў яшчэ паводле таго ж загаду і інг Васіль Русак, значы мы ўдваіх. Думаць не было часу, у жылах яшчэ была маладосць і страх, адзіны страх толькі за сваю сям'ю, а яна застаецца ў Празе. Цягнік ляцеў насупраць ночы. Ля палатна дарогі паваленыя цягнікі і бункры, лясы высечаныя ля чыгункі шырокаю паласою, а далей шэрыя хаты, саламяныя стрэхі, і бяда там, напэўна, і страх. Яшчэ толькі шчасце, што корміць зямля, а нашыя ўмеюць пражыць і на камені. У нашае купе набілася немцаў, усе мне нешта расказваюць. Гэта танкісты. Я не ўсё разумею, стараюся слухаць. У іх страх, боль і нейкая безнадзея. Наракаюць на ўсюды існуючых партызанаў. Адзін немец пытаецца ў мяне, ці не баюся так адна між самымі мужчынамі. Кажу, што не, што немцы, іх ваякі, рыцары, і лгу як нанятая. Ну, мы рыцары ў сябе ў дома, а на заваёваных землях мы не рыцары, кажа Фрыц. Што ж, адказваю, сапраўдны рыцар, усюды ён рыцар. І гляджу немцу ў вочы, ён іх адварочвае ў бок. Але вось спыняецца цягнік, чутно стрэлы. У купе уваходзіць афіцэр, разганяе кампанію, кажа, тут будзем стаяць ноч. Ля цягніка ёсць бункер, але ён толькі для немцаў. Калі баіцеся ў цягніку, можаце ісці ў бункер. Я кажу, так, я вельмі баюся, але ўсё ж застануся тут. Дзякуй вам за ласкавасць.
Афіцэр выйшаў. Русак соп у кутку, недзе стралялі. Зрабілася вельмі халадно, я, здаецца, задрамала. Пад ранкі пачаўся рух, салдаты запалілі малую печачку, стала цяплей. Ля нас паявіўся шустры немец, якому круціліся вочы. Ён усё выпытваўся, чаго мы едзем, скуль, хто мы. У тым часе русак дастаў карту Беларусі, якую нарысаваў яму некалі Жук, где границы Беларусі больш-менш былі згодныя з нашымі этнаграфічнымі. Карта ў руках цывільнага пасажыра збянтэжыла немца. Ён вырваў яе русаку з рук і пачаў разглядаць і крычаць нешта. Я тут крыху спалохалася, дзе ж такое рабіць, едучы насупраць фронту. Дала я немцу бутэльку з каньяком, показала дазвол з Прагі, каб толькі ён ад нас адчапіўся. На лініі стукалі, нешта строілі, што ноччу папсавалі партызаны. Выехалі мы позна. Наперад ішла пляцоўка з пяском, ехалі памалу, спыняліся, а цягнікоў паваленых было не пералічыць. Адзін ляжаў, і дым яшчэ ішоў з паравозу. Ну і партызаны. На нейкай станцыі насядала салдат, вагон быў поўны, ехалі яны на фронт. Мне гэта ніхто не казаў, але выгляд іх быў дзіўны. У адных нейкі адсутнічаючы, у другіх атупелы, задуманыя трагічныя твары з зачыненымі вачыма. Адзін еў, другі разглядаў фатаграфіі, і здавалася, што плюнуў бы ён на гэтую ўсю бойню, каб мог бы, і ўцякаў бы да свае сям'і. Думалася, якое гэта варварства, вайна, якое ўзаемнае забіванне. Нарэшце мы апынуліся ў Менску, злезлі з цягніка. Падбеглі да нас рыкшы, самыя сапраўдныя хлапчукі, упрэжаныя ў тачкі, дзікасць несусветная. Узвалілі мы аднаму такому свае рэчы, ён і павёз. Гляджу на русака і кажу, вось і прыехалі мы на Беларусь, каб бедны хлопчык валок нашыя рэчы. Русак падышоў да хлопчыка, упрохся разам з ім у тачку, і так яны ішлі пасярод вуліцы. Менск лежаў паранены, разбіты, адны руіны і нішчата. Я пачала плакаць, нервы мае не вытрымалі. Не магла глядзець на шэрых, убогіх маіх землякоў, на іх твары худыя і на кантраст сытых немцаў. Нам паказалі будынак, где быў кангрэс. Мы прыехалі позна. Кангрэс ужо адбыўся. Да нас падыходзілі людзі, знаёміліся з намі. Мяне ўсе ведалі з літаратуры. Твары людзей чырванелі з нейкага неспакою. Аказалася, яны выступалі горда, моцна супраць усіх ворагаў Беларусі і супраць немцаў, не скрываючы гэтага. Кангрэс гэты дазволілі нехрысты толькі адступаючы. Калі гінулі ўжо самыя, тады толькі згадалі пра нас. Людзі разумелі гэта. Да мяне падышоў Вітушка, сказаў, што завязе мяне да Арсеньевай. Калі апынуліся ля ягонай машыны такога нейкага казла, ён спыніўся і кажа, «Ларыса Геніюш, я ненавіджу немцу, я толькі беларус, але нам трэба здабыць яе для народу, гэту зямлю нашу, і трэба нам усё дзеля гэтага выкарыстаць. Я мусіў сказаць вам гэта, а я і так гэта ведала». Мы паехалі да Кушалеў. Наталья Арсеньева была сама ў дома, мы прывіталіся, я памылася, раптам увалілася ў хату поўна моладзі. Яны хацелі, каб я пабыла з імі ў іхняй кампаніі гэты вечар. Наталья Арсеньева іх ветліва ўсіх выправадзіла, мяне ўлажыла ў пасцелі, я, плачучы, як дзіця, заснула. Вечарам збудзілі мяне, прыйшоў Кушаль. Мала ў жыцці я сустракала так шляхотных, бескарысных патрыётаў, якім быў Кушаль. Ён, як Вітушка, жыў і дыхаў толькі тым, што мог нешта рабіць для Беларусі. Мы былі ў такім становішчы, што нам нельга было абмінуць найменшай магчымасці, дзе можна было б заявіць аб тым, што мы людзі і зямля гэтая наша зямля. Аб сабе з нас мала хто думаў, думалі аб народзе, аб справе. Нам нельга было падняць наш народ, але старацца захаваць яго фізычна, ратаваць яго ад ворагаў, ад абыякавых, штурхаючых сёлы на гібель, было неабходна. «Малая розніца між немцамі і рускімі для нас», — адказаў мне Кушаль, калі я ганіла немцаў.
Яны не людзі, але і тыя нічога добрага, акрамя лагероў і смерці, пакуль што не прыняслі нам. Я змоўкла. Пачалася трывога, і мы спусціліся ў склеп, дзе я адчувала сябе як у празе, бо публіка была там еўрапейская. Аказалася, што ў гэтым доме жывуць немцы і склеп супольны. Назаўтра з Натальяй Арсеньевай мы пайшлі ў дом ураду. Нас агледзелі, далі пропуск, і мы падняліся наверх. Сустрэў нас першы Кастусь Езавітаў. Ён быў несказана рады з нашай сустрэчы, бо даўно ўжо шмат пісаў мне, называючы мяне салаўём беларускай эміграцыі. Прыйшоў да нас і Юрка Віцбіч. Ён сабраўся ад'язджаць, раскрыў свой чамаданчык і паказаў мне, што акрамя кашулі узяў з сабою ў дарогу маю кніжку. Назбіралася моладзі, нехта нас фатаграфаваў. Пасля Езавітаў пазнаёміў мяне з Радаславам Астроўскім. «Я чуў пра вас», — сказаў мне Астроўскі, нейк крыху непрыязна глянуўшы на мяне. «І я пра вас чула», — кажу яму ў адказ. Прэзідэнт спяшаўся, сказаў усім сабрацца ў вялікую залю. Мы туды пайшлі таксама. На цэнтральнай сцяне вісеў вялікі партрэт Астроўскага. Людзей сабралася поўна. Астроўскі загадаў усім эвакуавацца, каб пайшлі атрымаць 3-месячную зарплату і збірацца ўцякаць. Людзі заварушыліся. Я ўбачыла свайго знаёмага яшчэ з дзяціных гадоў. Ён падышоў да мяне, і я крыху супакоілася, бо ведала, што гэты харошы чалавек выратуе мяне з найгоршага. Мы зноў паехалі да Кушалёў, але без Наталлі. Яна пабегла да бацькоў Адамовіча, якія былі самыя. Яна наагул найменей думала пра сябе, памагала іншым. Усім было загадана сабрацца ўжо з рэчамі ля будынку, дзе быў кангрэс. Я пачала пакаваць рэчы Кушалёў, завязваць усё ў клункі. Кушаль паглядзеў па хаце і кажа: «Трэба, каб нашае сэрца было пры нас, глупства ўсё гэта набытное». Пакідалася многае, насмажыла я нейкай яешні, накарміла ўсіх, і мы паехалі на той панадворак, дзе ўжо сабралася многа людзей. Не відно было чамаданаў, клункі, сэрца сціскалася, гледзячы на гэтых людзей. Куды ехаць? Да каго ехаць? Мы, якіх павыклікалі з-за граніцы, мелі права ад'ехаць цягніком. Было нас даволі. Сябры выпрасілі нейк персанальную машыну Астроўскага і злажылі туды свае рэчы. Пасадзілі мяне ў машыну, каб ехала за імі, калі прыйдзе шафёр. Поўная машына партфеляў, чамаданчыкаў, і я сяджу ля іх, вартую. Твар у мяне заплаканы. Хоць усе да мяне тут добра адносяцца, але горад у руінах, гняценне суцешна. Немцы едуць, гаргэчуць, а мы тут сидимо, чакаем варожыя ласкі. Згінь ты, прападзі. Падышоў да мяне Алесь Салавей. Прысеў такі прыгожы юнак, прадэкламаваў мне мае вершы. З маленькім клуначкам і маладой жонкай з дзецем на руках падышоў яшчэ адзін паэт. Гэта ўсяго іх багацце, душаць слёзы. Для ўсіх багатая мая Беларусь, жывуць тут і пасуцца розныя адшчапенцы. Толькі для сваіх дзяцей яна такая няшчодрая. А яны яе любяць, нясуць жыццё сваё ёй у ахвяру і гінуць, і вецер заносіць пылам сляды іх. Між іншым, той паэт жонкаю трапіў да Бауэра ў Нямецчыне. Памерла дзіцятка іх. Не было ў чым пахаваць, аж кляты фрыц злітаваўся, даў 2 дошчачкі беларусянятку памершаму. Закапалі малое, як жывёленку. Сяджу, чакаю шафёра. Нарэшце бачу, сунецца дзябёлы дзядзька, і, убачыўшы мяне, аж грыміць, што я раблю ў яго машыне. Кажу, гэтыя рэчы пакінулі тут сябры і казалі, што вы завязеце іх і мяне на станцыю. Я нікога не павязу, гэта не мая справа, грыміць яго вялічыства прэзідэнтаў шафёр. Ах ты, дрэнь, калі столькі людзей у небяспецы і трэба ім дапамагчы, ты тут будзеш слухаць мяне ці не слухаць? Дык ведай, воўча шкура, што весці мяне за вялікая чэсць для цябе, нехрыст. Крычу, а сама выкідаю рэчы з машыны ў горбу. Шафёр сумеўся, можа, ўжо і павёз бы мяне, але з такім зверам халуём нямецкім сама не паеду.
А той жа прэзідэнт дазволіў сябрам машыну, і што ён тут здзекуецца? Людзі глядзяць на мяне як на дзіва. Падыходзіць, кульгаючы, нейкі чалавек, дае мне палку і кажа: «Дайце яму гэтай палкай прахвосту, надаелі яны мне. Я лекар, я хацеў тут зрабіць беларускі чырвоны крыж. Яны вось такія, як ён. Не далі мне, гады». Падымаецца бунт на дзядзінцы. Капітан жа зыходзіць з карабля апошні. Ніхто не думае пра людзей. Ажно вярнуліся сябры, цягніка няма. Бачаць яны, што тут робіцца, маўчаць, крывяць насамі, а да мяне падыходзіць бацюшка, ды мой сваяк прытым, прапануе фурманку сваю на рэчы, гасціну ў сваім доме, што ля вакзала, каб было бліжэй. Яго чалавек ужо пакуе чамаданы на фурманку, але тут перашкода. Знекуль з'явіўся нейкі тып высокі і чорны, называецца Сцяпанаў. Учапіўся да маіх мужчынаў, а іх, якіх 10 чалавек, каб нікуды не ехалі, што ён завядзе нас у сховішча, там пераначуем і гэтак далей. Не дае пакаваць рэчу. Я крычу, каб ён адышоў, і каб яго ніхто не слухаў, бо яго сховішча ў руінах, гэта чортава лавушка. Я чую руку Ермачэнкі, вось ён яшчэ хацеў, каб быў тут і муж, і сын наш, якому 10 гадоў няма. Не адыходзіць бандыт, толькі кажа: «Не слухайце гэтую жанчыну, не едзьце да папа, мы тут весела з вамі правядзем вечар». Мне ўсё ясна. Нас тут трэба ўсіх забраць. Безумоўна, не немцам мы патрэбныя, ясна, як божы дзень. Мяркую, каб бліжэй да станцыі. Ужо іх некалькі сабралася супраць мяне. Нарэшце кажу: «Хто хоча ехаць са мною, няхай едзе. А не, дык будзе вам горай». Сцяпанаў дастаў пачку папяросаў, цэлую сотню, і частуе імі Езавітава, а той глянуў на яго і кажа: «Не да смаку мне вашыя папяросы». Фурманка паехала, і ўсе мы пайшлі за ёю. Ніхто не адышоў. Не адышоў і Сцяпанаў з дружкамі. Вёў нас 3 кіламетры да таго бацюшкі, усё пераконваў, каб вярнуліся, але выйграла я. Дачка татавай сястры цёці Мані была жонкай айца Лапіцкага, вось мы да іх і прыехалі. Старэнькі святар Балай сядзеў ля стала і заставаўся з намі, галоўнае, са сваімі рэчамі, а мае сваякі, жонка і сын айца Балая, ад'язджалі ў цэркву, где вельмі моцны склеп. Сястронка мяне не клікала, а я села на канапу ля стала, зняла чаравікі і ўздыхнула. Супакоілася нарэшце. Сябры былі пры мне, пасля пайшлі мы з Езавітавым на станцыю. Усюды ляжала поўна раненых, стагналі. Цягнік ішоў толькі ў 5 раніцы, але каб дастаць білеты на яго, трэба было мець посведку аб дэзінфекцыі ад вошаў. «Энтляусуншайн». Ах, ну ж немцы, гінуць, падцягваюць порткі на хаду і яшчэ трымаюцца да апошняй хвіліны распарадку, ну і орднунг. Я зноў на канапе, ля стала ўсе сябры, на стале рэвальверы, усе нервовыя. Прыйшлі яшчэ незнаёмыя, відаць, і яны разгадалі Сцяпанава, але маўчалі і паглядалі, што будзе. Адзін сябра ведае маю сям'ю, дзеда. Ён кажа: «Як жа вы з такое багатай хаты так ведаеце быт наш, душу нашага народу? Скуль вы ўзяліся такая хорошая?» Я тут адна сярод іх, амаль плачуць, што трэба ўцякаць са свае зямлі, гордыя хоць тым, што вельмі моцна выступалі сябры супраць немцаў на кангрэсе. Не называю сяброў, няхай жывуць спакойна. На стале паявілася ежа, бутэлька. Пілі і плакалі, і былі ўсе як адзін, а мяне гатовыя бараніць сваім жыццём. А тут няпэўнасць, а можа, не дажывём да заўтра. Трывога. Усе пахаваліся ў склепік, селі на бацюшкіну бульбу і кублы, але Езавітаў выцягнуў мяне за руку, абняў і кажа: «Не бойся, мой салавейка, яны не будуць горад бамбіць». Назаўтра ранічкай мы былі ўжо на вакзале. Посведкі аб дэзінфекцыі мы з Езавітавым проста купілі. Занялі мы цэлае купэ, яшчэ да нас прыселі землякі, цягнік на адыходзе. Тут я замерла. Убачыла Сцяпанава, а з ім нямецкія салдаты, якія напалі на нашае купэ з крыкам
«Раус русіша швайн!» Усіх нас выкінулі, а цягнік адыходзіць. Даў мне з сабою кушаль, каб перавезла яму даўгі кажух, а ў мяне яшчэ рэчы. Дала я кажух Сяднёву, паэту, бо ён нічога з сабою не меў. Усе кінуліся да другіх вагонаў. Хто куды. Цягнік рушыў. На дручку вісеў кушалеў кажух, а ледзь жывы Сяднёў ехаў на буферах. Ну і ну. Вось штука. Вось Сцяпанаў. Немцы сядзелі адзін на адным, набралі з сабою машынкаў, пакункаў, бурчаць на нас, ледзь не выпіхваюць з вагона. Сябры угаворваюць іх, а я прашу, каб не ўніжаліся. Ужо што будзе, то і будзе. Едем 10 минут, а 15 стаімо і сунемся ўсё так памаленьку. Немцы прыціхлі, усе на мяне паглядаюць. А я кармлю сваіх сяброў, кожны мне прынёс, што меў, і я дзялю ўсім беларусам і незнаёмым, усім пароўну. Ехаў там нейкі наш лекар. Ехалі іншыя, якіх мы зусім не ведалі, але з якімі пароўну дзяліліся тым, што было. Немцы бурчэлі, пасля голасна пачалі лаяцца. Для іх мы ўсе былі русіш і швайн. І яны, седзячы на сваіх трафеях, скрыгіталі зубамі са злосці, што іх пышны, наглы і ганаровы паход па калоніі закончыўся тым, чым і меў закончыцца, безгаловым уцёкам дамоў. Хлопцы трывожыліся, але я іх папрасіла, каб стрывалі ўсе рэплікі, маўчалі. Калі было найгорай, дык падняўся адзін старэйшы немец, які сказаў, што ведае нашую мову. Проста сказаў ім: «Вы мелі б вучыцца ад гэтай жанчыны, як быць людзьмі». І яшчэ нешта гаварыў ім. Усе пачалі да мяне прыглядацца. Нейкі малады баранет, якога ў цывільнай вопратцы пасылалі з фронту дамоў, уступіў мне месца. Усе мы вальней уздыхнулі. А цягнік поўз, і 2 разы столькі стаяў, што поўз. На кожнай такой стаянцы прыходзілі да мяне сябры, якія трапілі ў другія вагоны. Кожны нешта мне нёс, хто цукерку, хто кусочак бісквіту з хаты. Мірановіч, наш мастак, вялікую срэбную латышскую манету лат, якія латышкі носяць як медальёны. А Найдзюк назбіраў ля чыгункі на замінованым полі суніцаў чырвоных першых і прынёс іх мне. Пазіраюць на нас немцы, і ім няўцям такое. Адзін не вытрымаў і пытаецца ў мяне: «Скажыце, мадам, няўжо ў вас столькі любоўнікаў?» Усе мы сумеліся. Пра што, але пра любоў у іх разуменні мы тут начыста забыліся, гледзячы на параненую нашу зямлю. Адзін сябра кажа: «Гэта ж нашая паэтка». Немец не разумее гэтага, кажа, што і ў іх ёсць паэткі, але ж пачуцця такога да іх няма. І мы ніяк не вытлумачылі немцу нашую ўзаемную, глыбокую, як гора нашай радзімы, любоў. Далей ад Менску перапынкі рабіліся меней частымі. На адным з іх злез і немец, які задаў нам такое пытанне. Быў кульгавы, памаленьку пайшоў ля вагонаў. Калі вярнуўся, дык прынёс і падаў мне букецік васількоў. Нічога не сказаў пры гэтым, відно, што нас зразумеў. На адным такім перапынку выцягнулі мяне сябры з вагона. Была гэта нейкая станцыя. Здалёк бег хударлявы святар, і каса толькі падзыгала яму на шыі. Відно, спяшаўся, каб уцячы ад фронту. Мяне паклікалі ў вагон, дзе я ледзь не абамлела. На лаўцы стаяла бутэлька гарэлкі, закусь, каля яе Ярэміч і жудасны Сцяпанаў. Разам выпівалі. О, сябры мае, наіўныя, беспрынцыповыя, недальназоркія. А цягнік прыспяшаў бег. Сябры апусташалі мой радзікюльчык, усе прасілі ў мяне сувеніраў, давалі свае. За вокнамі мільгалі сёлы, шэрыя яшчэ хаты і жанчыны ля іх, танклявыя, шэрыя, зажураныя, зусім як на абразах Мірановіча. Мы стаялі з ім і спрачаліся. Я бачыла заўсёды нашу Беларусь гожай, квітнеючай, радаснай. Ён мне даводзіў, што памыляюся, а я яму казала, што бачу наперад. Па дарозе людзі вылазілі, і стала вальней. Па шляху
раўналегла з цягніком ехала безліч машынаў. Ні канца, ні пачатку. Немцы ўжо асвоіліся з намі зусім, толькі мы на іх мала звярталі ўвагі. Паволі сядала сонца, развітальныя яго праменні клаліся на высечаную ад дрэў паласу, на палі, на сёлы, а там было маё сэрца і мае вочы. Мне здавалася, бачу свой дом, цяжка ступае тата па сцежцы, смяюцца сёстры, гамоняць браты, мама клапоціцца, як прыняць і чым пагасціць мяне, дзіця, адарванае ад яе сэрца. Заўсёды ўдома, калі заходзіла за хатаю сонца, і апошнія яго праменні нейк трагічна лізалі ўзгорак нашага панадворка, мне рабілася трывожна і сумна за заўтрашні дзень. Сэрца шчамілі прачуцці нядобрага, і я бегла дамоў, абвівала рукамі бацькаву шыю, стаўшы на цыпачкі, ці туліла голаў на маміны грудзі. Яна як бы крывілася крыху з маіх такіх дарослых, нечаканых пяшчотаў, але адчувалася, што шчаслівая гэтым, бо замаўкала і выцірала вочы. У такія хвіліны я цалавала галованьку Люсі і раз сказала на свінню нашую: «Свіначка, дзіцятку», чым мяне пасля доўга падрочвалі. Я дзякую таму часу за любоў да мяне, амаль усіх стварэнняў, дрэваў і самой зямлі, а можа гэта я ўсё так кахала тады. Яшчэ маленькая я мела вялікае перажыванне. Мне расказалі пра рай і пекла, і я ўсё думала, як зрабіць, каб мае каханыя бацькі не трапілі ў тое пекла, няхай ужо лепей я за іх адпакутую. Начамі не спала я, часта плакала і вельмі хацела хутчэй памерці. Гэты жах непакоіў мяне вельмі доўга. Я была пабожнай з пялюшак, як з пялюшак ужо была вернай дачкою свае Беларусі. Худое, хворае, брыдкое дзіця, закаханае ў бацькоў сваіх і ў родную стыхію. Слёзы ліліся на рукі, а цягнік ляцеў. Пекла не мінавала бацькоў маіх. Вораг разбурыў нашае гняздо, а я вось бяссільная, першы раз бяссільная ў жыцці, каб памагчы ім, каб іх ратаваць. Успомнілася, як бягом спяшалася дамоў з ваўкавыска, такая малая, вечна задуманая. «Куды ішла, дачушка?» – пытаўся раз тата. «Бегла на лазы, наўпрасткі», – адказваю. «Ах, дзіця маё, толькі што мы пагналі тудэмі 3 ваўкоў, разарвалі цялушку». Ага, цяпер разумею, чаму так раўлі каровы ля кустоў. Усё праносіцца ў памяці, і так хочацца бачыць маці і многае-многае ёй расказаць. Я не пішу аб каханні, не люблю выкладаць людзям таго, што часам моцна закранала сэрца. Усё гэта мінала, праходзіла, рабілася буднем, а любоў да братоў, да зямлі, да бацькаўшчыны была заўсёды ясным, Божым святам у маёй душы, і за яе я пераносіла пакуты, не маргнуўшы вокам, пайшла на мучэнні, несучы імя яе высока, як святасць, імя маёй Беларусі. Наступіў вечар. За Лідаю цягнік ужо не спыняўся амаль, а пёр, што меў сілы. Відно, што там меней было партызанаў. Немцы пачалі спяваць пра гаймат. Як-ніяк яны былі радыя, што едуць дамоў. Мы пазлазілі ля Вільні і пайшлі да Ярэміча, які нас усіх запрасіў. Жонка яго, полька, і дачка не вельмі былі радыя нашаму масаваму нашэсцю, але нас частавалі, і хутка я адпрасілася спаць. Мужчыны яшчэ разважалі. Назаўтра я там адведала сваю куму, пані Маліцкую. Яна вельмі чакала рускіх, бо паявіўся нейкі ксёндз, які іх запэўніў у бацькаўскай любові Сталіна да ўсіх каталікоў. Ксёндз той, ці прадажнае, ці наіўнае стварэнне, быў тады вельмі папулярным у Польшчы. Мы развіталіся рана з Ярэмічамі і паехалі ў Вільню прыгарадным цягніком. Твар мне абветрыў, папухлі ногі. Ішлі мы пад востраю брамай да Найдзюкоў.
Езавітаў яшчэ купіў мне па дарозе ягадаў, Мірановіч нёс марожанае, як малой. Я з любоўю на іх паглядала і думала толькі, каб яны выратаваліся жывыя з гэтае ўсей бяды. У Найдзюка нас міла сустрэла яго дарагая сямейка, асабліва жонка. Нас вельмі шчодра пачаставалі. Езавітаў і Мірановіч сабраліся ў Рыгу. Ім яшчэ трэба было ратаваць багатыя свае архівы. Мы развіталіся, як найраднейшыя. Болей у жыцці мы не сустрэліся. З Найдзюком і яшчэ з адным сябрам мы пайшлі паглядзець Вільню, дзе я была першы раз. Зайшлі да ксяндза Адама Станкевіча, быў ён рады. Мой сябра папярэдзіў мяне, што з палітыкай у ксяндза не згодны, але трымаўся ветліва. Ксёндз Адам адразу выклікаў да сябе мой давер, мы разглядалі яго кнігі. Якраз прыехаў з Прагі Клімовіч і расказаў аб беларускім духу нашай хаты на чужыне. Ксёндз быў зрушаны. Пасля мы пайшлі на Лукіскі пляц, где авеяла нас духом мужнасці Кастусёвай і вялікай адказнасці за лёс свайго народу, мовы яго, культуры. Нам не зарысоўвалася нічога светлага, акрамя мураўёвых, як за Кастуся, але слабейшымі быць мы не мелі права. За нашымі плячыма ўжо былі гекатомбы ахвяраў за Беларусь. Ішлі мы рознымі напрамкамі, кожны змагаўся як умеў, і калі змагаўся за свой народ шчыра, значыць, і гэта залічыцца. Апошні ўздых Кастусёў не дасць нам спыніцца ў самым адчайным нашым змаганні за лёс бацькаўшчыны. Я адчувала гэта. Вечарам доўга па-беларуску гаварыла радыё, мы слухалі. Ноччу прыязджалі уцекачы з Беларусі сумныя на адлёце далей. Назаўтра мы пайшлі на станцыю, цягнікі не ішлі, мы доўга сядзелі. Найдзюк пацяшаў мяне, дзякаваў мне за ўсё, за дух маіх вершаў, за тое, што ты такая. Ішоў ваенны цягнік. А ў нас не было ні папераў, ні білетаў, ды і гутаралі мы абое па-нямецку пагана. Што рабіць? Мы накуплялі нямецкіх часапісаў са свастыкаю ды з фюрэрам. Як мае быць, селі. Што ж, могуць нас расстраляць, тут без дазволу, але страху ніякага. Увайшоў немец, а мой сябра паказвае на паліцу, где ў чамадане паперы, а сам гартае сігналы. Быў такі часапіс. Пранясло. Я крыху спацела. На літоўскай граніцы з Пруссю мы вылезлі. Тут ужо мы ад дэзінфекцыі не адкупіліся. Прыйшлося ўсё аддаць у пражарку, і мае пражскія ўборы былі як пажованыя. Увокал было шмат фурманак, гэта ехалі коньмі расейцы ў Нямецчыну, свяціў на іх месяц. Пару кіламетраў ішлі мы пехатою да граніцы. Там ад нас патрабавалі паперы, але відно было, што мы еўрапейцы, ды прытым я захапіла ў Наталі Арсеньевай крыху тытуню на ўсякі выпадак, якім і пачаставала пагранічнікаў. Цягнік нас нёс цераз Прусію. На адной станцыі мы ўбачылі сямейку святара Лапіцкага. Яны сядзелі на шматлікіх аб'ёмістых клунках. Моя сястронка зацеміла, што ля мяне ўсё мужчыны. Мне стала ўстыдно за яе ўзровень думак і разумення, і я была радая, што едзем мы далей у Інстербург. Яны ўсе напраўляліся ў Кёнігсберг, пэўныя сябе, задаволеныя. Вось мы і ў Інстербургу. Мой спадарожнік, які правёў мяне гэтымі ўсімі шляхамі, вяртаўся назад да сям'і. Яго цягнік адыходзіў зараз, а мой адыходзіў увечары. Я правяла яго да вагону, глянуў ён на мяне сумна і сказаў: «А можа, хоць пацалуеш мяне за ўсё?» Я падставіла яму парэпаную ад ветру шчаку і засмяялася. Цягнік рушыў. Вечарам на сваім чамадане, змучаная, адзінокая, сумная, я ехала ў Прагу на Торунь. Я ў Чэхах. Трэба перасядаць на цягнік, што на Прагу. Забылася, як называецца тая станцыя. Выходжу і бачу перад сабой русака. Ну і дзіва. Як паехалі, так і прыедзем разам. Але ён мала са мною хацеў гаварыць, важнічаў нейк. І вось я ў трамваі пад'язджаю да свае хаты. Як добра ў дома. Нікога няма. Ляжаць юрачкавыя сшыткі,
перабіраю іх мімаволі, разглядаю сябе, рукі брудныя, твар страшэнна абветраны, а ногі спухлі мне, як навоі. Нехта ля дзвярэй, то вяртаецца муж. Першае яго пытанне, ці прывезла яму кніжкі з Эльвы. Як я вярнулася жывая, як перажыла ўсё, як там бацькаўшчына перад фронтам. Аб гэтым ні слова. І тут я расплакалася. Мне ўспомніліся тыя, якія хацелі бараніць мяне да апошняга дыху, тыя, якія плакалі дзіўна па-мужчынску, пакідаючы бацькаўшчыну. Я нагрэла ванну, памылася і заснула сном каменным. Назаўтра збудзіў мяне званок, я адчыніла. Рассмяяна глянула на мяне пані Ружэнка, якой я пакінула Юрку, але твар яе раптам збялеў, і злосная грымаса замяніла ўсмешку. Яна смяротна спалохалася, здзівілася, што я вярнулася дамоў. Мне пайшоў мароз па скуры. Я і раней не верыла гэтай жанчыне, якая сілай перлася ў нашую хату, і толькі шкадую сяння, чаму я тады не выгнала яе назусім з нашае хаты. Я, выхаваная ля маці, не ведала яшчэ, што людзі могуць быць няўдзячнымі за дабро і подлымі шпіёнамі ў сваіх знаёмых. Юрачка быў вясёлы, і адзіны ён рады з майго прыезду. Цераз пару дзён запрасіла мяне прыйсці да яе Відавіса Паўлаўна Ляцкая, жонка памершага прафесара Ляцкага. Яна цікавілася, як выглядае Менск, якія там новасці. Я паглядала на сцены іх пакояў, увешаных вялікімі фотаздымкамі Мерашкоўскага, Тэфі, Гіпіус, Блока і інш. Гэта ўсе былі іх сябры, якія пераспісваліся, усюды собственно хвосна, бо ў іх быў нейкі жартоўны саюз абезьян. Мы пілі каву, размаўлялі. Мяне здзівіла зацікаўленасць Відавісы Паўлаўны маёй асобаю. Я ехала дамоў рада, што страшнае прамінула. Мне не хацелася варушыць думкамі мінулай паездкі, бо нажом у сэрцы была думка аб Расціславе, аб ягонай долі, аб старэнькіх мужавых бацькох. Мне быў патрэбны спакой, каб адужаць. Удома мяне чакала неспадзеўка. Абодва менскія святары з сем'ямі з Кёнігсберга прыехалі да нас у хату. Госці ёсць госці, але тут не гасціна, а трэба іх нейк ратаваць, прапісаць, прыстроіць, таму падобнае. Прытым муж мой не любіць ні святароў, ні клопатаў з імі, і наогул нервовы стаў. Здаецца, і сам сябе ён не любіць. Але ўсё нейк зрабілася. У отца Балая быў сын, як абраз прыгожы, і калі нехта да нас званіў, дык матушка хавала дзіцюка ў туалет ці ў ванну, каб яго не бачылі, не забралі. У Лапіцкіх было двое дзяцей, Лёля і Жоржык, якраз сябры для Юры. Ён імі заняўся. Гестапа не дазваляла іх прапісваць. І тады я сабе прыпомніла чэшскае супружжа, з якім я пазнаёмілася, выязджаючы ў Менск. Што ж, я знайшла і ўрад, і таго чалавека, які быў шчыра рады, што бачыць мяне жывую. Ён завёў мяне да свайго начальства, а начальніцай сацыяльнай дапамогі для чэхаў і маравы была фрау Нот. Гэта была высокая жанчына гадоў за 40. Яна папыталася ў мяне аб падарожжы і сказала, што ля Менску была вялікая здрада. Мы гаварылі яшчэ, і так нейк выйшла, што я, усхваляваная тым, што бачыла, папыталася яе, як яна можа стрываць такія паводзіны сваіх землякоў на нашых землях. Яна адказала мне вельмі паважна, што вельмі нізка ўпалі маральна яе суайчыннікі, і яна не мае права адыходзіць тады, калі патрэба людзей шляхотных і адданых яе радзіме. Гэта было праўдай. Як мне расказалі чэхі, дык фрау Нот старалася заўсёды змякчыць, змяніць суровыя загады таго часу і вельмі актыўна памагала чэхам. Яна паклікала пры мне сваю сакратарку і загадала ёй пускаць мяне да яе ў любы час, калі я пажадаю. Памагла яна мне лёгка замальдаваць святароў. Яна проста загадвала гестапа, і яе слухалі. Таго чэха мы запрасілі на пачастунак, на чарку.
З фрау Нот мы шчыра пасябравалі, і я магла памагаць цяпер, каму мне толькі трэба. Вельмі міла частавала мяне яна ў сваёй багатай арыгінальнай кватэры, расказвала пра свайго жаніха, які працаваў ваенным хірургам. Кожны дзень яна пісала яму лісты. Хутка уладкавала я сваіх гасцей на кватэры. Для мяне не было немагчымасцяў, і людзі радыя мне памагалі, чым толькі маглі. Не паспела сказаць Міцінам, як яны ўжо адпусцілі адзін пакой для сям'і айца Балая, а Лапіцкія пасяліліся ў Моджанах з пані Крычэўскаю ў кватэры дзядзькі Васіля, за якую мы плацілі. Забылася яшчэ адну рэч. Пакуль да фрау Нот, дык святарам сказалі, што іх не прапішуць, бо яны не маюць працы. Лапіцкі быў задуманы і нарэшце паказаў мне чарнавік, які напісаў яму Ермачэнка, значна святар, і там ужо быў. Ермачэнка надыктаваў, што ён быў у Менску чалавекам веруючым, гуманным, памагаў удовам, сіротам, царкве і гэтак далей. Адна хлусня, прытым не сусветная, якую Лапіцкі меўся падпісаць. Я адабрала ў яго гэтую пісульку і сама пайшла да праскіх святароў, да айца Ісаакія. Кажу яму: ратуйце нашых святароў, грошы яны маюць, дык вы дайце ім толькі працу на вока, каб іх тут і ў ціхай больш-менш празе затрымаць. Гэта мне яны зрабілі з радасцю і загадалі, каб айцы ўвечары ўжо прыйшлі служыць вячэрню. Во яны здзівіліся, калі я ім сказала ісці служыць, а калі яшчэ схадзілі мы да фрау Нот, і ўсё без Ермачэнкі цудоўна ўладзілася, дык отец Мікалай Лапіцкі кажа: няма ў вас апартаментаў адпаведных, ні машыны, ні нават каракулевага палета, і вы можаце зрабіць усё, што хочаце ў празе, прытым чэснымі шляхамі. А Ермачэнка недзе ўжо тую паперку гатовіў сабе для наіўных амерыканцаў. Ну. Загневаўся ён на мяне страшна. Пачаў пісаць і вымагаць ад мяне, каб здавала ў архіў усё, што датычыць Беларусі. Паслала я яго вон. У Прагу прыехала і дачка Астроўскага з зяцем, і гэтыя ўсясільныя людзі прыйшлі да мяне з просьбаю дапамагчы. Ім далі дазвол на пражыванне ў Празе, а вось працы мужу-лекару не давалі. Павяла я іх на Чэскі град да доктара Піпера. Смешна ў тым чэрнінскім палацы я як удома, быццам некалі там жыла. Вось дзіва. Піпер як Піпер, прыняў мяне ласкава, даў Мінкевічу працу ў найлепшым праскім шпіталі на Булёўцы. Я яго пачаставала папяросамі, якія заўсёды насіла з сабою ў парцігары дзядзькі Васіля, каб не абразіць, закурыла й сама. Першы раз у жыцці. Памагалі мне ўсе: чэхі, немцы, эмігранты, камуністы, нацыяналісты, свае і чужыя. Я дзякавала Богу, што не пакідае нас адзінокіх у чужым народзе. І сэрцы чужых людзей робіць для нас спрыяльнымі і адданымі, а сэрцы землякоў нашых роднымі, кахаючымі імя і асобу маю, маяго сына і маяго мужа. І гэта ў часы, калі так страшна. У Прагу пачалі з'язджацца ўцекачы з Беларусі, з Украіны. Да пані Косач-Шымановскай прыехалі яе сёстры, абедзве сядзелі ў савецкіх лагерох. Вельмі мілыя, ў хустачках, скромныя, вучылі мяне розуму, і мне жаль сяння, што я іх не паслухала. Амаль усе землякі знаходзілі мяне нашую хату. Гэта былі пераважна гарачыя патрыёты, якія з болем ад'язджалі ў свет і толькі таму, што бесперспектыўнасць беларускай нацыянальнай працы пры саветах была ім ведамая даўно. Калі паўставала пытанне, свабода ці бацькаўшчына, людзі выбіралі свабоду. Не ўсе да нас заязджалі. Ехалі нейкія аўдзеі і баўдзеі, якія, казалі, вельмі нажыліся ў часы апошняй вайны, гандлюючы гарэлкаю і прадуктамі ў час голаду. Такія наведвалі Ермачэнку. З намі яны не мелі б аб чым гаварыць. Астроўскі з сям'ёй пакуль што спыніўся ў Русака. Да нас зайшоў толькі аднойчы, і то на малую хвіліну. Відно было, што яны не любяць мяне. А вось усе няшчасныя, са свежым болем па пакінутай бацькаўшчыне, былі ў нас сталымі гасцямі, разам мы бедавалі.
Прыйшоў час маім землякам паглядзець на шырокі, зусім іншы ад нашага традыцыйнага свет. Юрачка шчыра апекаваўся ўцекачамі. Вучыўся ён на дзіва добра. Калі часамі паяўляліся горшыя ацэнкі, дык амбітны хлопчык сядаў за заняткі паважна і зноў ганарыўся поспехамі. 27 ліпеня 44 года скромна асвяткавалі мае 34 гады. Муж купіў мне залаты пярсцёначак з аматыстам, і я загледзелася ў сіні колер цудоўнага каменьчыка. Мне тады прыпомніліся вочы майго серадольшага брата Аркадзя. Такія ж былі беззаганна сінія. Якраз у гэты дзень ён аддаваў Богу душу недзе ў Ларэта ля Рыма у арміі генерала Андерса. Аб гэтым прыйшла вестка пасля вайны. Не пісалі да нас болей і Расціслаў, і мужавы бацькі. Страх аб іх лёсе спыняў дых. Усе ратаваліся, уцякалі, а Расціслаў шукаў маці, якую вельмі любіў. Дарма, усё дарма. Вера ў дабро можа быць толькі ў гуманных, дэмакратычных дзяржавах. Прыехалі ў Прагу паэт Сяднёў, дацэнт Жарскі, Русак. Гэта былі пераважна савецкія людзі, і той вялікай амаль святой любові і ахвярнасці да радзімы ў іх не было. Я з імі не знаходзіла супольнае мовы, часам іх адносіны выглядалі як правакацыя. Не пазнаць было, што мае для іх вартасць у жыцці і ў што яны вераць. Час быў нялёгкі, што чакала расцярушаных па цэлым свеце, што чакала тых удома у супольным суровым расійскім катле, ці хоць яшчэ пару дзесяткаў год застануцца сабою. Нам было найгорай да ўсіх пакутаў таго часу. Мы яшчэ радзіліся кулакамі. Гэтае слова самое забівала нявінных, сіраціла дзяцей, гнала на высілкі, турмы, на несказанае цярпенне. Гэта былі, як яўрэі пры Гітлеру, усе амаль ужо гэтым адным словам асуджаныя на загубу. Гэтае слова як выпалены агнём знак, відно на чале маім нават сяння. Нясу яго як пакуту, як нейкі терпкі гонар тых, якія пагінулі ў муках. Сянне асабліва. Гэтых пячацяў меней цэннасці у мяне болей, як у іншых. І ўсё я нясу гэта горда, некалі ж было ўсё толькі для палякаў. Пасля Nur für Deutsche, а цяпер толькі для тых, хто ў партыі ці хто даносіць. У градацыі савецкай я на найніжэйшай перакладзінцы. Першая – беларуска, другое – паэтка, непаслухмяная, трэцяе – кулацкую ўтроддзе, чацвёртая – зэк, пятая – хрысціянка, якая верыць і не баіцца, шостая – сын у Польшчы, сёмая – сябры па цэлым свеце, восьмая – смяротна вінаватая за тэстамент. Па ўсіх гэтых пунктах адзін жах. Хоць ты не жыві на свеце, а я яшчэ нейк жыву і сама дзіўлюся гэтаму. У Празе памёр украінскі паэт Олесь. Было вельмі многа людзей на пахаванні. Аддалі яму сваю павагу і беларусы. Я вельмі любіла украінскага журналіста Олега Лашчанку. Гэта быў палкі і разумны патрыёт, своеасаблівы ў падыходзе да людзей, якіх ацэньваў нейк інстынктыўна, на вартасных і паганых. Заўсёды ён ведаў нешта новае, добрае, ненавідзеў немцаў настолькі, што аднойчы, калі я хацела пазнаёміць яго з фрау Піпер, дык ледзь вельмі не хочучы толькі падаў ёй руку. У мяне было шмат знаёмых, нават сяброў між чэхаў, а ён прызнаваў толькі ўкраінцаў, і то не ўсіх. Затое, калі ўжо паверыў некаму, дык назаўсёды. У людзях амаль не памыляўся. Чэхі былі амаль 100% супраць немцаў і прагна чакалі рускіх, вельмі ружова рысуючы сваю будучыню пры іх. У нас наконт гэтага ніякіх ілюзіяў не было. Горкай практыкай лягла на маю сям'ю хваленая рознымі агентамі ўсходняя культура. Перспектыва была нецікавай, а час ляцеў, і вясною пачалі людзі пакідаць Прагу. Цягнікі былі поўныя, людзі лезлі вокнамі, ехалі пад амерыканскія бомбы, а ўсё ж ехалі.
Старшынёй праскага камітэту самапомачы быў Александр Русак. Камітэт знаходзіўся ў яго на кватэры, куды ён памясціў і Абрамаву з сям'ёй, калі яна прыехала ў Прагу. Зрабіў гэта на маю просьбу, але хутка я пашкадавала свае даверлівасці. Абрамава вельмі хутка напісала на Русака данос у гэстапа з тым, каб атрымаць ягоную кватэру. Мы вельмі расчароўваліся ў так званых савецкіх людзях-беларусах. Яны ішлі ўсімі абманамі да сваіх шкурных мэтаў, не ведаючы ніякай этыкі. Былі спрытнымі і хітрымі, іх метады былі часам страшныя. Гэта былі ваўкі, ніякай дабрыніці міласэрднасці і ніякіх граніцаў для зла. Гутарка з імі не акрыляла, а насторожвала тым, што прыніжалі яны лепшае ў людзях і людскасці. Здавалася, што цяжкія варункі жыцця даўно ўжо забілі ў іх розныя ідэалы, акрамя тых, якія ў даны момент аплочваліся. Што гэта? Матэрыялізм? Думала я сабе, старонячыся ад іх. Прыемным выняткам з гэтай масы былі міціны з Кіева. Яны нейк спалучалі ў сабе шляхотнае, практычнае і заставаліся прытым вельмі харошымі, інтэлігентнымі людзьмі. Сябры прасілі мужа, каб выязджаў з намі і ён. «Не, я сацыяліст», – цвердзіў муж, – «і я тут застануся». Тады яны прасілі, каб нас з Юраю пусціў з імі выехаць, што нас не пакінуць, выратуюць, дагледзяць. «Не», – цвердзіў муж, – «сына не дам, а калі жонка хоча, няхай едзе сама, без дзіцяці». Я маўчала. Мяне калаціў ніколі яшчэ няведамы страх з таго, што чакала нас наперадзе. Маё найбольшае жаданне было ехаць як найдалей з Прагі, каб пазбегнуць лёсу маіх бацькоў, які быў страшнай рэальнасцю. Вялікай мужнасцю было стрымаць сябе і не ўцячы, калі ўцякалі найразумнейшыя. Я ніколі не слухала мужа, і вось паслухалася яго першы раз, і згасла для мяне сонца, і болей, здаецца, з той пары яно не засвяціла мне на маім шляху. Тулілі мяне да сябе, ад'язджаючы міціны, клікалі ехаць разам, плакалі. Апошняй прыйшла да мяне фрау Нот, каб ратаваць мяне і сына, і я не паехала. Доктар Янка Станкевіч угаворваў і клікаў мяне, Лашчанка, бянтэжыўся з таго, где я застаюся. А мой муж гатаваў нам цяжкую пакуту, глухі і сляпы перад лёсам. Што робіце? «Пані Ларыса», – пераконваў Лашчанка, – «ды ўрэшце я вас ужо і не шкадую, я шкадую бальшавікоў, што ім рабіць з вамі». Дзве магчымасці. Альбо даць вам высокае становішча, альбо забіць адразу. Бедныя бальшавікі. І каб давесці, што ён не меней адважны сябра, Олег застаўся ў Празе, як я. Яго схапілі, але, на шчасце, удалося яму ўцячы ад іх на захад. Шчаслівы чалавек, што ж, ён быў не жанаты, і ніхто не ставіў яму ультыматумаў, не казыраў дзецям. Захварэла фрау Піпер, і яна прасіла, каб мы разам ехалі, каб я была пры ёй. Перад гэтым яшчэ за паўгода прыйшоў да нас Опа, бацька фрау Піпер. Муж мой быў на працы. Ён пачаў мне паясняць, што цяпер такі час, што лекары працуюць і з лапатамі, што яго зяць бяссільны ў гэтым выпадку нам памагчы, што мужа маяго загадалі паслаць у лагер працоўных на Мараву, у Куціны, куды перанеслі нейкую авіяфабрыку з Аўстрыі. Было відно, што паступіў зноў данос на Янку. Ермаченка не спаў, якраз быў налёт на Прагу, і Опа застаўся ў нас на абед. З сардэчнай хорашам мы пагутарылі са старэнькім, калі ў хаце дачкі ён крыху стрымваўся, дык у нас крытыкаваў фюрэра з грунту. Было відно, што і немцы думалі, але страх за сем'і і за жыццё скоўваў ім языкі і рукі. І так зноў прыйшлося ехаць мужу недзе ў мараўскія лясы, где ў цяжкіх варунках размяшчаліся тая фабрыка і рабочы лагер. Аднойчы я яго наведала, ледзь дабралася нейкай грузавой машынай. Жыў ён вельмі прымітыўна, але сталаваўся ў чэшскай рабочай сям'і, і даглядалі яго добра.
Пазнаёмілася я там і з Карлем Вотрубай, мужа фельчарам. Гэта быў студэнт медыцыны, які, калі немцы закрылі чэшскія універсітэты, не пажадаў ехаць канчаць студыя ў Нямецчыну і лепей пайшоў на працу. Карлічык да апошняга часу застаўся нашым верным сябрам. Ён аднойчы сказаў мне, што хацеў бы ажаніцца з беларускай. Быў гэта выдатны чалавек і шчыры сябра. Моцна трымаўся нашай сям'і Аляксандр Русак. Тут ужо было нешта няяснае, гавораць розна. У той час было многа розных людзей, і адзінай разумнай рады, якую мне некалі даў Ермаченка, каб не пускаць у хату чужых людзей, мы не паслухалі. Быў цяжкі час, і хацелася дапамагчы людзям, чым мы маглі, а яны паяўляліся зусюль. Аднойчы пані Марыя Крычэўская прыехала да нас са сваім шваграм, доктарам Вугдэлічам. Быў гэта чарнагорац, высокі, прыстойны, з сынамі Бранкам і Драгам. Некалі ён студыяваў у Празе і закахаўся ў такой жа студэнтцы прыгожай беларусачцы і павёз яе ў дзікую Чарнагорыю, где тады яшчэ жанчыны ўцякалі ў лясы, каб раджаць і дамоў прыносілі сыноў у прыполі. Сястры пані Крычэўскай гэтакая не гразіла, бо ўсё ж сям'я была асвечанай. У багатым чарнагорскім народным строі яна выглядала цудоўна. І казалі на яе краліца, гэта значыць каралева. Ядвіга пасля захварэла на астму, мела 2 сыноў і 2 дачок. І вось Вугдэліч з сынамі нечаму прабіраўся на захад, далей, стараючыся пазбягаць сустрэчы з немцамі. Драга цудоўна спяваў па-італьянску, і тут трэба было дапамагчы зямляцкай крывінцы нашай хоць нейкім адзеннем, неабходным у цяжкую пору вайны і нястачу. Я ніколі не была скупая і рада, чым магла, дзялілася з людзьмі. А памагаць трэба было многім. Часам было смешна, бо другія, якія незнаёмыя людзі, слалі мне грошы. Адзін такі сябра напісаў, што хацеў сабе зрабіць радасць, і таму, праходзячы ля пошты, выслаў мне грошы, бо я-то ўжо буду ведаць, што з імі зрабіць. Другія, выходзячы з нашай хаты, сілаю выпхнутыя, каб не разлічваліся за драбніцы, паспявалі неяк яшчэ забегчы на пошту і выслаць 1000 карон. А колькі пасылак, хоць хлеба, хоць цыбулінку людзям. Адных праважаеш, другіх сустракаеш, а ў кішэнях пераважна пуста. Хораша так было, толькі следавацелі мае такога не разумелі. Тут бескарысна не дапамагаецца людзям, і нашую хату палічылі цэнтрам амерыканскай разведкі. А мы тых амерыканцаў не бачылі ў вочы, ды яны не ведалі аб нашым існаванні. Прыходзілі і чэхі па дапамогу, шукалі дарогі да харошага піпара, і ён ніколі не адмовіў. Бывала, хоць вітаміны выпіша зняволеным на панкрац, праская турма, а часам не дапаможа паважна. Я была такой, якою мяне выхавалі ў дома. А Олег Лашченко твердив, щоб вас, Ларису Антонівну, знав Гітлер, він би не міг бути таким жорстоким та кривавим. Ну, але той нехрист не ведаў беларускай натуры і шпарыў па-свойму, робячы навечны устыд старой нямецкай культуры, а на нас наганяючы страх бязглуздымі загадамі. Калі быў на яго атэнтат, дык не было чалавека, які не жадаў бы яму прадчаснай канчыны. Але, на жаль, лёс трымаў яго на гора яго собскага народу і на няшчасце ўсіх тых, кудэмі кацілася бязлітасная вайна, і ўставалі новыя пасляваенныя здзекі. Я зноў вельмі непакоілася за Янку. Наша супружжа было як сон, як нерэальнасць. Усё нас лёс разлучае. То пасля вяселля на колькі месяцаў, то пасля нарадзінаў Юры на 2 гады, то на Беларусь, то цяпер на Мараву. На століку ля маяго ложка Евангелле, якое чытаю вечарам, а малы Юра прытуліцца да мяне і слухае. Яму заўсёды мала маяго таварыства. Мама, няхай сягоння будзе мой дзень, і мы будзем толькі з табою, будзем маляваць, чытаць, расказваць. Як нам тады добра, мы, як 2 сябры, як аднагодкі, цешымся тым самым
І калі я яму чытаю урыўкі са свае рагнеды, яму здаецца, што ён малы Ізяслаў. Даўніна наша раскідана і па праскіх архівах, і жаль, няма яе адкрывацеля доктара Грыба, няма дзядзькі Васіля з яго працаю над гісторыяй Беларусі. А іначай жывем мы сянешнім днём, трывожным за лёс бацькаўшчыны і за лёс найбліжэйшых. Недзе ўжо падзялілі Еўропу, куды самыя хацелі далучылі цэлыя народы, не папытаўшыся згоды на гэта ў тых, хто праліваў кроў. Ізноў парадкі чужыя, ламанне на іншы манер ужо ломанага-пераломанага, замена багоў і адвечныя праўды людзей і зямлі, на якой гэтыя людзі жывуць з вякоў вечных. Так не было болей сонца, яно прыходзіць з благаславенствам, а не з грубаю сілаю, якая ўводзіць у душы людскія законы недарэчных адзінак. Эксперымент. Гэта тое, што нас чакала пасля ўсіх жудасцяў мінулай вайны. Мір не бальзам на душы, а мір як новыя раны, якім не відно канца. Вайна не скончана, яшчэ вярэдзяць душы і караюць і выклікаюць за вернасць старому Богу. А ён глядзіць з вышыні свайго укрыжавання, дазваляе блудзіць і ў пошуках розных праўдаў вяртацца ў рэшце рэшт да адвечнае, мудрае, любі бліжняга свайго, як самога сябе. Бо на гэтым толькі можа будавацца шчасце і мір на зямлі. Ідэю любові да людзей Ісус з Назарэту прыпячатаў дабравольнай смерцю на крыжы. Не, ён не гнаў мільёнаў адборнай моладзі на загубу, каб сілай умацаваць свае ідэі, а на смерць пайшоў сам. Ускрашаў памершых, зцаляў хворых, загадваў кахаць сябе людзям узаемна, быць справядлівымі, не прагнуць чужога, значай чужое зямлі. Навучаў. 12 апосталаў, простых людзей, умацавалі яго праўду трывальней і мудрэй, чым сцісянне гэта робяць тысячы газетаў, радыё, тэлебачання свету. Мудрасць крылатая, яна як насенне дуба, ляціць і укараняецца ўжо на вечнасць. Проста і мудра, велічна і вечна. А пакуль што збіраюцца ў празе няшчасныя ўласаўцы, якім лёс дазволіў яшчэ крыху пажыць, бо падведзеныя Сталіным, адданыя на міласць-няміласць ворагу, яны ўжо даўно гнаілі б зямлю, каб не ратаваліся ў арміі Роа. Хто канаў ад голаду і масавага здзеку над людзьмі, той іх асудзіць не можа. Трагічны іх лёс выклікае слёзы. Зноў тут паняцце двух тыраніяў і ніякае трэцяй магчымасці, каб ратавацца. А калі б хоць капелька разумення людзей, жалю над імі. Самыя разумныя тут будуць гнаныя, як бараны на рызню, бо розум ні тым, ні другім не патрэбны. Сіла, тупая сіла, але багнеты ніколі не зацвітуць дрэвамі, танкі не ўзаруць пад хлеб зямлі, бомбы не забаўкі і аэрапланы не птушкі. Напэўна, і ў хрысціянаў быў бы прагрэс, але ён меў бы гуманныя мэты. Уцякаюць з Прагі масава немцы. Не немцы бягуць у страшную Нямецчыну, да недабіткаў у разбураныя гарады, у голад. Там з кожным днём будзе лепей, казала мне Ольга Петрыўна, сястра Лесі Украінкі, а там, где вы хочаце застацца, ніколі добра не будзе. Ніколі. Як часта я цяпер яе ўспамінаю, але ратунку няма. Мой сацыяліст быў шчаслівы, што ўсе паехалі, і мая асоба ў яго праўным супружаскім распараджэнні, а рэшта не мае значэння. Толькі паэты, як птушкі, адчуваюць будучае і церпяць ужо авансам. Здаецца, мне ступаю па нажах і крывавяць мне ступні. Нехта прынёс нам з чэхаў кусок мяса, парадзілі купіць у запас хлеба. Вечарам маладыя чэхі ходзяць, зрываюць нямецкія напісы на вуліцах і разбіваюць іх аб брук. У нас Вялікдзень, якраз Вялікая Пятніца. Прыйшоў да нас Інг Лось. Ён вельмі разумны украінец, жанаты з чэшкаю, але цяпер другое зарысоўваецца на палітычным гарызонце, і чэшка памалу яго выганяе. Ёсць дзеці.
Калі б украінка, дык яна пайшла б зімахвотна далей на змаганне. Чэшцы патрэбныя толькі выгоды і люксус у жыцці, а на гэтае перспектываў ніякіх. Мне прыпомнілася другая чэшка, жонка доктара Янкі Станкевіча, спецыяліста па айкітабах. Яна з ім як найвярнейшы сябра, цудоўна ведае нашую мову і 3 сыны яе. Гэта 3 палкія беларускія патрыёты. Не кожная беларуска зраўняецца з ёю ў адданасці ў служэнні нашай бацькаўшчыне. Дай ёй Бог здароўя. Назаўтра ў Вялікую суботу ідзем з Юраю ў цэркву да споведзі велікоднай і да прычасця. Трывожна. Моя споведь болей падобная на палітычную размову з айцом Ісакіем. Мы з ім сябе разумеем, зыходзімся на славянстве. Выходзім з сынам за руку з цэрквы. Сонейка ўсюды сцягі нацыянальныя, амерыканскія, англійскія, савецкія. На Гусавым пляцу народ. За малую хвіліну там будзе бой, і танкі разаб'юць старую памятную ратушу, і слаўны чэшскі арлой, гадзіннік з 12 апосталамі, якія выходзяць апавяшчаць гадзіны. Кажуць, у сярэднявеччы асляпілі чэхі таго майстра, каб болей арлоя нідзе не стварыў. Нехта казаў, што гэта быў яўрэй. Магчыма. Яшчэ мінуту мы затрымаліся б, і было б па нас нашае шчасце. Чэхі ўжо недзе змагаюцца за радыёвысыланне, усюды сцягі, сцягі. Малады нямецкі ваяка выводзіць за руку з аўто дзяўчо ў вэлюме з букетам кветак. Як не ў пару. Ужо болей ніхто па вуліцах не ходзіць. Усюды робяцца барыкады, страляніна. Мужа ўзялі на медпункт у касцёле. Я хаджу да яго, і ён замірае са страху, як вярнуся дамоў пад стрэламі. Толькі я адна не баюся. Іду, і кулі мінаюць мяне. Людзі вырываюць каменні з бруку, барыкады растуць. Я стаю ў дзвярох нашага дому, сорам на сянне не быць з людзьмі. Так некалькі дзён. Прыйшоў муж нарэшце. Рана гаворыць радыё. Уласаўцы і чэхі дружна хочуць бараніць Прагу, то ізноў устрывожаным голасам немцы просяць уласаўцаў іх не пакідаць. Змяніліся адразу ролі. У нашай частцы Прагі яшчэ даволі спакойна. Рана я чую праз радыё, што савецкія танкі на перыферыі Прагі. Мне жудасна. Усё прачытанае пра іх, пачутае, перажытае родзічамі ўстае прад вачыма. Здаецца, смерць выцягнула па мяне свае каслявыя рукі, і я цяпер у яе поўнай уладзе. Ах, Янка! За пару гадзін танкі на нашай вуліцы. Сядзяць на іх маладыя запыленыя байцы, у іх вясёлыя міны пераможцаў. Афіцэры нешта камандуюць, яны важнічаюць, ледзь гавораць з людзьмі, а людзі вітаюць іх, на танкі сыплюцца кветкі, залазяць дзяўчаты ў народных убраннях. Май! Юра ўжо пазнаёміўся з нейкім афіцэрам, прывёў яго ў хату. Ён мне не падабаецца. Нечаму ў нас затрымоўваецца нейкі малы штаб. У нас вялікдзень, і я стаўлю, што маю на стол, а яны прыносяць з кухні сваё і гарэлку. Смяюцца з нашых чарачак, просяць шклянкі. Я чую, як маёр кажа салдатам, каб нічога не чапалі ў нас у хаце, што нельга. Вонку чэхі лупяць немцаў, малых і старых. Маёр кажа мне, каб я сказала ім, што такога рабіць нельга, пабітага і ляжачага не б'юць. Я разумею, што гэта толькі словы, бо чаму ж гэта ён сам ім не скажа? А ён паглядае толькі. На голых плячох немцаў рагі ад бізуноў. Яны разбіраюць барыкады. Вечарам наш малы штаб ад'язджае. Назаўтра чэхі жэнуць немцаў вуліцамі. Усім ім выпалілі смалой гакенкройцы на лобе. Між імі жанчыны. І ад пачатку вайны ведамыя нам антыфашысты. Чэхі іх б'юць. Б'юць іх. Галоўнае, калабаранты, тыя, якія супрацоўнічалі з імі, лупяць неміласэрдна. Па вуліцы вядуць дзяцей нямецкіх, вядзе іх нехта ад швайцарскага чырвонага крыжа. Чэшкі падбеглі і рвуць тых дзяцей, коцяць на зямлю, топчуць нагамі. Муж закрыў мне сваім каптаном голаў. Не глядзі, маці,
не глядзі. А ў хаце сядзець ніяк нельга, бо скажуць, не цешышся з асвабаджэння, і можа быць нявесела. У дома Юра бяжыць з плачам і крычыць: «Не хачу жыць на такім свеце, где б'юць дзяцей». О, сын, нашчадак шляхотнага нешчаснага народу. Суседка прыпала мне да грудзей і плача: «Пані доктарова, я не магу глядзець на здзекі над людзьмі, але толькі вам гэта магу сказаць, сваіх баюся». О, мілая пані Копецкая, нядаўна ж яна перахоўвала, памагала яўрэям. Нейкія людзі падышлі на вуліцы і кажуць мне тое, што і моя суседка, што ён вярнуўся з лагеру і таму бачыць здзеку не можа. Так мучыць і забіваць могуць толькі выбраныя, і такім менавіта аддалі ўладу над рэштаю людзей. Яшчэ так нядаўна, калі спыняўся ля нас цягнік са зняволенымі ў паласатым, мы іх кармілі, глядзелі ўсіх і немцаў. А цяпер за адно нямецкае слова раз'юшаныя чэшкі лупяць на смерць. Ішлі палонныя бальшчане і нешта папыталіся па-нямецку, ды так на іх напалі бабы, што ледзь не забілі на месцы, і толькі даведаўшыся, што гэта палонныя з Бельгіі, перамяніліся адразу ў чулых самарытанак. Бельгічане ім плюнулі ў твар. Босых немак гоняць па разбітым шкле і лупяць, і ўсё ім мала, а вусатыя савецкія ваякі выносяць немцам па куфлю піва. Бой кончыўся, прагаласілі перамогу, і баец не патрабуе болей забіваць, яму хочацца добрага міру. 3 немцаў павесілі за ногі, палілі бензінамі, паляць. Згінь ты, прападзі з такою культураю. Поўнасцю перабраўшы гітлераўскія метады, крычаць, што яны дэмакраты. На Панкратскім пляцу вешаюць публічна Пфінцнера. Гэта гісторык нямецкі, які фальшаваў гісторыю чэхаў, і затое яму такая чэсць публічна вешаць. Нам, каб хоць дачакаць, публічна адлупіць тых, якія фальшуюць нам нашую мінуласць. Ад раніцы чэшскія мамы з возікамі з дзяцьмі ядою чакаюць на пляцу на відовішча. Немала 36 000 народу. Аж мудрая Англія папыталася па радыё: няўжо гэта народ Масарыка? З тае пары пачалі вешаць у вязніцы ў двары. Прыходзіць сумны карлічак і кажа, што ніколі не ажэніцца з чэшкаю, што яны азвярэлі. Да яго сябры суддзі на Панкрацы прыйшла знаёмая дзяўчына, каб ён дастаў ёй лістак на поправу, білет на павешанне. Бо любіцелям гэтага відовішча прадавалі білеты. Не, казаў, не ажанюся я ніколі са сваёю зямлячкаю, гэта не людзі, я лепш вазьму беларуску. Што ж, дарагі карлічку, і беларускі не ўсе паэтэсы, ёсць і ў нас розныя, але такіх, якія б хацелі глядзець, як вешаюць людзей, такіх мала. Адна Еўдакія Лось пакуль што паліла мае жывыя вершы, вось ёй можна было б запрапанаваць білетик. Боже мой, такі ж не найгоршы той наш народ, ён у сэрцы сваім чалавечым яшчэ высокакультурны у параўнанні вось з гэтымі, з аднымі і з другімі ў Еўропе. Ёсць бандыты і ў нас, але такіх мы лічым вырадкамі. Нават у час, калі ім была зялёная вуліца, іх у нас не было многа, не відно байцоў нават каля тых, якія мучаць жанчын. Ля нас нейкі савецкі шпіталь, стары старшыня штодзённа бярэ туды пару немак з лагеру і ніколі не крыўдзіць іх, накорміць, нават дасць ім з сабою. Яны дзівяцца яго высокай культуры. Доўга яшчэ праводзілі чэхі суд гісторыі над адвечным ворагам славянства. Толькі жаль, што метады іх помсты справядлівасці не прыносілі гонару славянству ў 20 веку нашай эры. Стварылі такую рэволючнігарду, рэвалюцыйную гвардыю, на якую ўсе казалі «рабуючая гвардыя». Гэтыя малойчыкі стралялі каго не лень. Аж адзін з іх прыйшоў да нашай кіоскершы, зусім ужо з гэтага адурэлы, і расказваў, што тыя нямецкія дзеці, якія прасіліся, каб ён іх не забіваў, усё стаяць яму перад вачыма і дзень і ноч, і ён адчувае, што ўжо дурэе.
Да нас прыйшоў аднойчы з аўтаматам партызан славацкі, які ведаў толькі адно, што я друкавалася за акупацыі, як друкаваліся ўсе да аднаго чэшскія і славацкія пісьменнікі. І вось явіўся на расправу. Прыставіў мне да грудзей знамяніты, апеяны, апаэтызаваны аўтамат і хацеў ужо страляць, але яшчэ думаў. Я мяшала цеста ў місцы і так не пераставала яго мяшаць і з тым дулам. Парваў мяне нейкі смех. Юра тым часам быў ужо на дварэ і ў хату вярнуўся са здаравенным байцом-украінцам, які, убачыўшы такія здзекі над маці свайго малога перакладчыка, падняў такую квяцістую лаянку і крык аб тым, як яны, якіх нашы асвабадзілі, будуць яшчэ тут палохаць нашых жанчын. Славак пачаў апраўдвацца, што каб ведаў, што Юра гаворыць па-расейску, дык такога не зрабіў бы. Здавалася, што ён ужо не славака і амаль расеец, пакуль з аўтаматам. Папёр яго той украінец. І болей герой да нас не паказаўся. Суседзі чэхі былі амаль усе маімі сябрамі, і ў час самай рэвалюцыі явіліся дзядзькі, якія развозілі вайною вугаль, усе камуністы. Я ім бывала заўсёды дам па жмені махоркі, якую нас шчодра засабляў з Беларусі мужаў тата. Часам неяк скамбінуюць вугля, ды прыедуць прасіць закурыць. Вось я ім заўсёды дам па крысе зелля, ніколі не вазьму іх вугля. А ў вялікае свята і па чарачцы знамянітага беларускага самагону. Вось і прыбеглі дзядзькі бараніць мяне ад усякіх нягод у час неспакою. Што ж, я іх прывітала з перамогай і нашкрабла яшчэ ў пудэлку закурыць ім. Прыбег з сяла і балаховец наш суддзяў, які таксама адчуваў патрыятычную адказнасць за цэласць мае асобы. Пасля мы былі аточаныя самымі апекунамі. Байцы і галоўныя чыны вышэйшыя нахваталі крыху ў Еўропе трыпяркоў, мякка кажучы. Для іх быў з гэтай прычыны адпаведны шпіталь, але каму хацелася туды галасіцца ў такую слаўную пару перамогі. Вось і лячыў іх свой доктар. Лячыў хлопцаў сапраўды сумленна, і даволі мы іх любілі. Кожны з іх нам не радзіў рушыцца з Прагі, а ў кампаніі кожны чулым голасам размалёўваў усю красу радзімы і клікаў дамоў. Мы верылі, безумоўна, гутаркам у адзіночку. Мне усяк дагаджалі, вазілі мяне на машыне, прыносілі падаркі. Мы былі радыя, бо ўжо ніякія славацкія героі не мелі дачынення да нас. Часта было нам з нашымі новымі сябрамі даволі клапатліва. То частуй, то на рэнтген іх вядзе. Найгорай было, калі яны ў нас частаваліся, дзякавалі за ўсё і трэба было з імі выпіць. Гэта было неабходна. Муж пасля 2 аб'ёмістых чарак рабіўся нежывы, а не выпіць мы баяліся. Наагул, прызнацца, мы ўсё ж іх вельмі баяліся. Піць даводзілася мне я сільнейшая. У жыцці не піўшы, я піла поўнымі шклянкамі, перад гэтым выпіўшы добры глыток алею, і нічога мне не было. Атрымалася, як усе мае міклашы, мае продкі, знаменітыя тым, колькі маглі выпіць, не губляючы галавы і ног. Муж дзівам дзівіўся, разумеў маю адчайную ахвярнасць, толькі не разумеў нехрыст паганы, што ён мяне пакінуў на такія пакуты, а я яго выручаю. Пакуль што ўсё ішло добра, галоўнае было нейк захавацца ў Празе любою цаною. Забіралі пакуль што ўсіх савецкіх грамадзян. Але мы не былі ніколі савецкія, і нас гэта не датычыла. Чэшскія актывісты таксама трымаліся далей ад нас. Муж працаваў на сваёй апошняй ваеннай працы ў вялікай фабрыцы Чэшска-Мараўскай у Празе. Вайною там чэхі весела рабілі немцам танкі, ну а цяпер нават не ведаю, што яны там тварылі. Мужа яны пакінулі на месцы, але яго шэф, чэх, мусіў уцякаць. З дырэктарамі яны зусім не цацкаліся, а загадвалі ім рабіць прысядкі і іншую гімнастыку за кару іх супрацоўніцтва. Мужа вельмі паважалі, ён ім нічога асабліва добрага не зрабіў, але і паганага не зрабіў ніколі, памагаў як мог і быў адным з 4 лекараў фабрычных у рэспубліцы, якіх чэхі пакінулі ў спакоі на працы. Жылося нам матэрыяльна няблага, але вось спакою не было. Не было спраў ад мужа, бацькоў, ад Славачкі. Няведама, што было з мамай і рэштай сям'і. Тату я нечаму лічыла нежывым.
Яго такі забілі ў гродзенскай турме, як і дзядзьку Володю, а вось за маму непакоілася. У нас зноў быў цэнтр беларускага жыцця. Усе ўцекачы, якія не паспелі выехаць на захад, збіраліся ў нас. Нейк трэба было іх ратаваць, бо дамоў яны не хацелі. Зачасціў да нас вельмі харошы, паважаны хлопец Пётра Стеннік. Ён вельмі моцна клапаціўся аб уцекачах. Недзе на вёсцы ля Прагі жылі нашыя, сярод іх доктар Мінкевіч з жонкаю і 2 дочкамі, адна з іх была нарачонай Пётры. З Пётрай мы разумелі сябе як родныя і ўсё рабілі, каб ратаваць нашых. Прыходзілі і доктар Мінкевіч, і дацэнт Жарскі, які застаўся, каб вярнуцца дамоў, бо баяўся на захадзе, як казаў, беспрацоўя. Паяўляліся розныя тыпы, і толькі я цяпер разумею, што было між іх поўна стукачоў. Аднойчы прыйшла дзяўчына, якая шукала мужа. Казала, што ўцякла з савецкага лагеру. Мела пры сабе толькі індэкс Віленскага універсітэту, які паказала. Мужа яна ведала, называць яе не хачу. Трымалася яна несамавіта, але я лічыла сваім абавязкам дапамагчы ёй. Напала яна перадусім на папяросы, якія курыла без перарыву. Я карміла яе, калі прыйшоў муж. Яна нам залівала, што ўцякла з лагеру, каб нас пабачыць, што яе ад амерыканцаў укралі ў савецкі лагер. Мы слухалі і не падазравалі, што прыслана яна па нашыя душы. Яна ў нас убачыла Пётру і ўсё пыталася ў яго, як дастацца на захад. Пётра маўчаў, і мы з ім госці не верылі. Нарэшце мы з Пётрам паслалі адну чэшку ў Пльзень, каб яна нам даведалася пра вольны амерыканскі лагер для перасяленцаў. Найвышэйшы час было ратаваць людзей. У гэты час трэба было захварэць дачцэ Мікулічаў. Захварэла яна цяжка на тыф. Палажылі дзяўчо ў шпіталь на сяле, дзе яе не лячылі зусім, бо мясцовы персанал быў камуністычны і іх лічылі за ўцекачоў ад саветаў. Бедныя бацькі бегалі ля вокон, а дзяўчо канала без лячэння. Бацьку доктара да хворай не пускалі. Аднойчы Пётр прыйшоў шарнелы з болю. Гэля памерла. Няшчасце зрабіла нас неасцярожнымі. Мы думалі толькі аб памершай. У мяне прасілі, каб выстарацца дазвол на пахаванне яе на праскіх могілках для эмігрантаў. Чэхі звычайна ні ў чым мне не адмаўлялі. Не адмовілі і на гэты раз. Цела перавезлі ў капліцу на могілкі. Было нейкае ўжо асенняе амаль свята, і я паехала ў тую капліцу на вячэрню. Між праваслаўных мяне добра ведалі, і яны былі мне знаёмыя. Ля капліцы я ўбачыла жука і са здзіўленнем папыталася, што ён тут робіць. Ён дзіўна паглядзеў на мяне і сказаў, што прыйшоў паглядзець на магілы байцоў. А тут яшчэ паявілася знамянітая студэнтка Віленскага універсітэту. Я спалохалася, яна мне вытлумачыла, што яе зноў пусцілі з лагеру, і пачала нешта закідаць, што праскім беларусам грозіць бяда. Мяне насторожила сама атмасфера таго вечара, а тут яшчэ такія гутаркі. Дзіўна. Назаўтра быў дождж. Муж, адыходзячы на працу, прасіў мяне, каб не ездзіла на пахаванне, і ён ужо пачаў адчуваць небяспеку. Рана прыехаў Пётр і пакінуў у нас хлопчыка ў веку нашага Юры, сам пабег на могілкі. Пахаванне мела быць пасля абеду. Я пакінула ў дома дзяцей і паехала да тае капліцы, павезла вялікі букет белых гладыёлусаў. Паехала, каб злажыць свае спагаданні бедным бацькам і перапрасіць, што нельга мне быць на пахаванні. Маці я сказала, што я чую, як за мною ўсюды ходзяць, і баюся, каб не прычыніць ім яшчэ большага гора. Маці, забыўшыся з болю аб усім на свеце, пачала прасіць мяне, каб я абавязкова прыехала. Я вярнулася дамоў, пакарміла дзяцей, і мы паехалі з імі на могілкі. Муж з працы прыходзіў толькі ўвечары. Калі мы ля льшанскіх могілак вылазілі з трамвая, я ўбачыла на другім баку вуліцы 2 савецкіх афіцэраў, якія відочна доўга ўжо так стаялі, бо аж ім рагі з дажджу парабіліся на гімнасцёрках. Я падбегла да дзяцей і абняла іх са страху. Яны спакойна ішлі пад вялікім сямейным парасонам і крыху здзівіліся. Нябожчыцу ўжо пахавалі, мы спазніліся, засыпалі магілу, над якой стаялі нашыя людзі, між імі
абнімаючы адну нашую дзяўчынку, тая шпіёнка. Мяне затрасло. Насыпалі горку, мы пайшлі ў царкву. Неведама скуль назбіралася нашых, яны не пабаяліся раздзяліць няшчасце сябрамі. Стаю, гляджу на іх і плачу, а тая стерва пытаецца ў мяне, чаго плачу? Кажу ёй, што куды ж ехаць гэтым нашым няшчасным людзям, калі ж ужо будзе нашая бацькаўшчына для нас, і мы гаспадары ў ёй. Не магу спыніцца ад плачу. Пасля падыходзіць Пётра, усе мы складаем свае кашалькі, хто што мае, і разам Пётр расплачваецца з бацюшкам. Людзі адыходзяць, а нам усё ёсць нешта там рабіць. Нарэшце ідзем і мы трое. Стерва, Пётра, пасярэдзіне і я. Ідзем пад руку. Пётр раптам кажа, пераходзь бы на польскую мову. Я аглянулася, за намі паспяшаліся тыя афіцэры, ад якіх я засланіла дзяцей. Божа, яны падышлі і напалі на яе, па што яна выйшла з лагеру, і ўсіх нас павялі з сабой у савецкі перасяленчы лагер. Яна мяне штурхае і кажа, каб я ўцякала. Чаму? Як я пакіну Пётру, Божа мой? Нас прывялі за той дрот. Пётр паказвае свае польскія дакументы, я сваруся з імі, што я не іх грамадзянка, але без Пётры, думаю, не пайду. Пётр збялеў, закурыў папяросу, нарэшце вярнуўся той афіцэр і сказаў, што я магу ісці дамоў. Я там крычала, што дзеці самыя ў хаце, бо дзяцей мы адправілі адразу. Што рабіць? Пётр, я бачу, што не памагу, а вось рэшту людзей ратаваць трэба. Выходжу, а той, які выводзіў мяне, кажа, «Хто вы?» Кажу, «Хатняя гаспадыня». «Хто вы?» пытае яшчэ раз. Кажу, «Паэтка». Тады ён пачынае мяне ўгаворваць, каб мы ехалі ў Савецкі Саюз, што адвязуць нас аэрапланам, каб нават не праз лагер. Я крычу «Не, не, не» і бягу без памяці на трамвай. Пакуль прыйшоў муж, я ўжо паслала сваіх знаёмых чэшак да нашых людзей, каб яны ратаваліся, хутчэй уцякалі. Паслала з адной таго хлопчыка, сама плачу. Калі прыйшоў муж і нешта пачаў казаць, што нясмачная вячэра, што ён каўбасы не любіць, я расплакалася горкімі слязамі. Але аб падзеях на могілках я яму не сказала. Мяне апанаваў смяротны страх перад тою долею, якую гэты чалавек згатаваў мне, сабе і нашаму дзіцяці, бо было ясна, што перад намі прорва, і цяпер ужо яе нам не абмінуць. Божа мой, няўжо і нам гінуць, як няшчасным бацькам маім, як усяму нашаму роду? Божа мілы, ратуй нас, змілуйся, Божа, над дзецям маім у гэтай зямлі чужой і цяпер варожай для нас. Значы, поўная найстрашнейшых прачуванняў, я ні слова не абмовілася мужу і назаўтра з раніцы аб падзеях на могілках. Мае чэшкі дасканала выпаўнілі просьбу, папярэдзілі, каго належыць. Муж пайшоў на працу, сын гуляў з дзяцьмі на дварэ. Раніца была сумрачнай, а сэрцу неспакойна, як ніколі. Я пачала варыць нейкае павідла на зіму, але з рук мне ўсё падала. Так у абед нехта пазваніў. Калі я адчыніла, дык убачыла двух учарашніх афіцэраў. Яны стаялі ля парога. «Не спадзяваліся нас?» — папытаўся рыжы. «Спадзявалася», адказваю абсалютную праўду, бо я такі думала, што праследаваць мяне не перастануць. Яны мне паказаліся такія страшныя, што, здаецца, каб жывога Гітлера ўбачыла, дык не так спалохалася б. Што ж, увайшлі ў хату, я іх папрасіла сесці. Пачалася гаворка. «Мы вас вельмі просім вярнуцца ў Беларусь. Вы тут бедна так жывеце, а ў нас Алесь кучар зарабляе 11 000 рублёў на месяц. Вось і вам дамо столькі ж. А што вы зрабілі з нашымі пісьменнікамі ў 37-м годзе? Ці я вам патрэбная на тое ж, кажу ім?» «Мы чакалі вайны», — адказвае афіцэр. «Што ж вы зноў можаце чакаць вайны і рабіць тое самае?» На гэта ён мне нічога не адказаў, толькі пачаў прасіць і ўгаворваць, каб мы вярталіся ў Беларусь. Глянуўшы на кніжкі, паабяцаў усё нам перавесці. «Дзякую», кажу. «А што вы зрабілі з маімі бацькамі? Мы былі суровыя самыя да сябе», кажа мне той душитель. «Вы зноў можаце быць суровыя самыя да сябе», кажу. «Не, адстаньце ад нас, мы нікуды не паедзем».
У час нашай размовы ўсё званкі. Гэта сцерва пытаецца, хто ў нас? Калі я ёй сказала, хто, дык яна схавалася, быццам спалохаўшыся, каб яе не злапалі. Я, здаецца, ёй верыла. Так яна умела прытварацца. Я вярнулася ў пакой, і яны папыталіся ў мяне, хто там быў. Кажу, лістанож. Пасля прыйшла адна чэшка і села ў кухні, прыбег Юрачка. Гутарка ў нас адна. Слухаць і ведаць вас не хачу. Ідзеце сабе, скуль прыйшлі. Тады рыжы афіцэр кажа, вось мы навучым вас любіць савецкіх афіцэраў. Едьце з намі цяпер на пляц Пабеды, заедзем у кафэ. Што ж, там у вас штаб? І туды вы мяне хочаце вязці, мне ясна. Дык каб ведалі, што жывой мяне ў рукі не дастанеце. Хутчэй я скочу з вакна і заб'юся на месцы, чымсьці вы мяне схопіце. А сцерва ўсё звоняць, я махлюю ім, як умею. Што казаў ваш муж на гэта, што мы вас учора затрымалі? Нічога не казаў, ён нічога не ведае. Няўжо вы яму не сказалі? Не кажу, не сказала. Дык вы яму і далей не кажыце, радзіць мне бандыт. Сама думаю, ведаю, што рабіць, а ты вось пакідай маю хату. Нарэшце яны пайшлі. Баявая моя чэшка, думаючы, што мне нешта грозіць, ужо сабралася клікаць чэшскую паліцыю. Зазваніла і ўвайшла сцерва, і якраз прыйшоў муж. Я хутенька расказала яму ўчарашняе і сянешняе, і сама стала без памяці ля свайго ложка на калені і пачала горача маліцца Богу. Я неяк проста анямела ў сваёй маўклівай малітве. А падыходзіла страшна, і трэба было прыняць усё, і нельга было думаць аб сабе. А толькі і толькі аб тым запавеце, аб тым тэстаменце, і нельга было зыходзіць са шляху, пракладзенага шчырымі сынамі айчыны. Нельга было. Так мне дапамажы Бог. Янка вельмі спалохаўся. Я падала абед і запрасіла сцерву, як звычайна. Толькі на гэты раз не было ў нас за сталом харошага Пётра. Не раз мы ўсе разам палуднавалі і рознае планавалі за гэтым сталом. Сядзіць дзяўчына, якой я так хацела б дапамагчы, чым толькі магла. Яна нічога браць не хацела, а я ёй, беларусачцы беднай, то панчошкі, якіх нідзе няма пасля вайны, то грошы. Папяросы толькі яна брала ахвотна і курыла, як той комін. Раптам дзяўчына ўстае і кажа, не палохайцеся, гэта я пасланая, каб вас выкрасці. Мяне на гэта школілі. Ужо 3 тыдні мы стараемся, каб чэхі выдалі вас. Але яны не хочуць гэтага зрабіць ні за што. Усіх выдалі, а вас выдаць проста не жадаюць. І нам трэба вас схапіць і ўкрасці. А цяпер пытайцеся пра сваіх знаёмых на Беларусі, і вам усё скажу. Я толькі папыталася пра Пётру. І яна сказала мне, што яго не выратуе, бо ён быў у саюзе беларускай моладзі. Я яшчэ раз папрасіла ратаваць Пётру. Дарма. Я анямела з болю, ягіды да гэтай шпіёнкі, якая ўлезла пад выглядам няшчаснай зямлячкі ў нашую хату, і вось чаго начаўпла. Сябры мне многа пазней сказалі, што ў зняволенні бачылі ў прыбіральні напісанае прозвішча Пётры і крыж ля прозвішча. Знача, яго забілі. Я нічога не пыталася ў сцервы, я не магла глядзець у яе бокі, толькі чакала, калі гэты свурот выйдзе з хаты. Яна ж, відно, хацела нам добра, можа, за тое маё збалелае за Беларусь сэрца, а я яе зненавідзела, як гіену. Я не магла зразумець, як можна лапаць, выкрадаць няшчасных, якія уставалі з векавое няволі і як маглі стараліся падняць, усвядоміць народ. Усе прадажныя перакідаліся з лагеру ў лагер, выплывалі пры любых абставінах, як нечысць на паверхню, а вось ідэйны найлепшы наш элемент гінуў. Я разумела бальшавікоў. Яны заплацілі вялікімі ахвярамі сваю перамогу, але іх перамога — гэта не нашая перамога, бо мэта іх вынішчыць нас і асіміляваць, што ж даказалі яны за ўвесь перыяд свайго існавання. Яны ж не могуць жыць з народамі, як брат з братам, як роўны з роўным, але як той фюрер нямецкі, гатовыя
перарабіць сілаю на свой маскоўскі лад увесь свет, не думаючы аб тым, якія вартасці нішчаць. Страшнымі цяпер мне зрабіліся і ўсе тыя харошыя хворыя байцы, якія выжылі з цяжкіх баёў і сапраўды жадалі людзям добра. Не вяртайцеся дамоў, вам няма там чаго рабіць. Іхнія словы. Цяпер я іх баялася ўсіх, не магла іх ні бачыць, ні чуць, не адчыняла ім ніколі дзвярэй больш. Іх недзе перавялі за Прагу з іх штабамі, і чэхі вельмі сардэчна з імі развітваліся, хоць многае ім не падабалася. Замест гэтых шэрых скромных герояў з крывавых баёў паявіліся цяпер тылавыя ваякі ад МВД, і яны ўжо анулявалі тое добрае і шляхотнае, што было ў франтавікоў. Нельга было цяпер выдаваць нашых, пройдзе час, стрэцца, розніца, болей зразумеюць адныя другіх тады. Пераважна гэта адносілася да беларусаў-заходнікаў, якія не мелі абавязкаў да савецкай дзяржавы, бо не жылі амаль пад ёю, і нічога пакуль, што яна ім не дала, нават КПЗБ не прызнала, а хацела ад нас усяго безапеляцыйна. Яшчэ на Беларусі чуліся крыкі раскулачаных на смерць і вывожаных з хатаў у пустэчы, якімі надзяліў лёс гэтую дзяржаву на пакуту ўсім людзям. Я хадзіла, як учадзіўшы, свой боль і боль за харошага беларуса Пётру. Як тут выкруціцца, як ратаваць сям'ю? Аб сабе я не думала. Вось трэба было плаціць, сурова плаціць за асліную упартасць свайго сацыяліста. Праўда, уцякаць з немцамі, не маючы з імі нічога супольнага, лагічна, не было па што, але якая ў Сталіна логіка, калі ад яго капрызаў гінулі мільёны людзей. Такі ўжо лёсы сапраўды з пагранічнага вімпэрку, як мы. Трапіць проста на канец свету ў коме, дык гэта трэба мець сапраўды беларускую долю. І вось я ведаю прыблізна, калі па нас прыйдуць, і ведаю тое, што чэхі не хочуць нас выдаць. І ведаю, што не маюць права ламаць нам дзвярэй. Ведаю многа, але як ратавацца? Засталося 2 дні. Паганая панская натура, не можам недзе схавацца ў чэхаў з той няшчаснай прычыны, каб не зрабіць ім зла, бяды, якога Сібіру на іх не прыклікаць. Гэта з нас можна дзерці скуру. Але мы нікога яшчэ нічым не скрыўдзілі. Мае рукі на тое, каб памагаць людзям, і вось мы як дурні. І што нам самотным рабіць? Бог і мы, вера толькі на Бога, продкаў маіх. Мой атэіст разгубіўся не на жарты. Я хоць маю Бога, а ён сваю логіку, якая трашчыць. Быў у мужа адзін харошы пацыент, якому ў свой час многа зрабілася, пан Дворжак. Быў ён загадчыкам нейкага спартыўнага клубу, пайшлі мы ўтраіх да яго, каб ён нас нейк пераправіў у Пльзень, где былі гуманныя, разумныя амерыканцы, якія калі саджалі людзей, дык не са здзеку, але вінаватых сапраўды. Такое мы чулі праз іх, а ў нас жа віны ніякая. Сняцца мне тыя амерыканцы начамі, як адзіны ратунак нашай нешчаснай сямейкі. Вось мы ў пана Дворжака. Дзянёк позні, летні, сонечны. Ходзяць сабе людзі, шчаслівыя людзі. Ах, якія шчаслівыя, іх заўтра не будуць красці. Пан Дворжак не можа нам памагчы. Ён захварэў, выйшаў да нас і так сказаў, што не можа. Не мог сапраўды. Цераз 2 тыдні памёр на аперацыйным стале ад раку мачавога пухіра. Што ж, бліжыцца нейкая непазбежнасць. Мне прыпомніўся верш мой, адзін з апошніх. «Дай адкупіць мне цярпеннем паэта долю і волю і шчасце народу». У нас яшчэ ёсць добры чалавек пан Чада, ён чэх, хочацца выратаваць хоць Янку. Звонім яму ад пана Дворжака, і Янка едзе да яго. На трамвай сядае ля скверу. Я жудасцю бачу яўрэя Вольфсана, якога мы выратавалі ў часе вайны. Ён з-за дрэва сочыць за намі. Божа мой, а нас жа маглі з-за яго парастрэльваць. Ну і свет, ну і людзі ў гэтым сацыялістычным свеце. Дамоў ідзем з Юраю, ён моя сіла. Добра, што хоць Янка ў бяспецы, удар будзе па нас дваіх, і мы вытрымаем.
Бог з намі, я збіраю ўсе мае сілы, усю маю веру і ўсю маю любоў да маяго народу. Я вытрымаю. Сын, маё хлапчанё, пры мне і ён усё дасканала разумее. Праўда, ён нейк нам сказаў, што хто быў наверсе, той цяпер на нізе, і наадварот. І як добра, што мы былі і засталіся пасярэдзіне. Цяпер мы выходзім з усіх гэтых рамак, нас узялі на мушку. Вось мы з сынам у хаце, звоніць тэлефон. То чэх адзін пытаецца, ці мы ўдома. Значыць, яшчэ адна загадка раскрываецца. Гэты чэх убіўся нейк у наш дом вайною, каб мы памаглі яму ў складанні нейкага агульнаславянскага слоўніка. Некалі ён быў консулам у Югаславіі, так прынамсі нам рэкамендаваўся. А мы, дурні, яшчэ кармілі гада ў цяжкі ваенны час. Чорт вас бяры са шпіёнамі, плюю на вас. Нас сыночкам чакае бой. Добра, што хоць муж у бяспецы. Калі мяне злапалі на могілках, я з адчаю напісала ліста прэзідэнту Бэнашу, каб ён мяне ратаваў, бо ж і я ад яго ў свой час не адраклася. Так непрыстойна пісаць свае заслугі, але што рабіць, калі трэба ратаваць сям'ю? Думаю аб гэтым цяпер. Мы з сынам дваіх у маёй пасцелі чытаем Евангелие па-беларуску, молімся горача Богу. Двое няшчасных супраць сталінскага заядлага апарату, двое самотных беларусаў. Божа, Божа, ратуй нас. Так мы і паснулі, пагасіўшы свет. Разбудзіў мяне бесперапынны званок і трэск дзвярэй у сенях. Што робіцца? Казалі ж, што дзвярэй не ламацімуць. Выходжу, а там голас з-за дзвярыма. Мамачка, пусці мяне. Гэта я, твой Янка. Я хачу быць разам з вамі. Ці ўжо жыць, ці ўмерці. Адчыняю дзверы, пан Чада прывёў маяго галубочка на маё гора. Мне ж самой было б спакайней. Ну і лёс. Хутка паслала яму пасцель і падумала сабе, што ўсё ж ён шляхотнейшы, чымсьці я сабе думала. У нас былі прыгатаваныя 3 уколы. Калі б нас бралі на здзекі, адныя ці другія, дык мы пастанавілі лепш 3 памерці. Уколы ляжалі яшчэ з вайны. У хаце ў мяне ўсё больш-менш ёсць, нават сухая бульба. Ходзім па хаце на цыпачках, як духі, больш ляжымо. Панядзелак. Калі ж ужо будуць нас красці? Вокны завешаныя, і ніхто не ведае, што мы ўдома. Ведае толькі той пан Зіка, быўшы югаслаўскі консул, пацук аблезлы, каб ён скруціўся да раніцы. Дзень прайшоў сяк-так, хлопцаў сваіх я накарміла. Гаворам мы мала, болей думаем. Я яшчэ не чытала графа Монте-Крыста Дюма, вось цяпер пачала чытаць. А няхай яго, ну і літаратура мне трапіла на гэты час. Што ж, і мы тут, як на тым востраве Іф. Я хварэла ўвесь час на язву страўніка, і ад такога перажывання вельмі пачало мне балець пад ложачкай. Звычайна сода мне памагала. Было ўжо надвечар ціха кругом. Я ўстала босая з распушчанымі косамі да пояса, у доўгім да зямлі халаце, узяла шкляначку тонкую венскую і замяшала ложачкаю соду, каб выпіць. Як раптам пачаў званіць званок, але так званіць, што я не выпіла той соды, і трымаючы ложачку рукою ў шклянцы, каб не бразнула, крый Божа, падышла да дзвярэй і падперла іх моцна плячом. За дзвярыма гутарка, як на кірмашы, а я стаю, не баюся, вось толькі каб тая ложачка не бразнула. Мне здаецца, я лекачу. Не, няхай яны не ведаюць, што мы ўдома. Галосны наш званок грыміць не перастае. Цямнее. Я на цыпачках іду на сваё ложка. Муж ляжыць, як нежывы, маўчыць, бой, што скажаш? Мерую вокам адлегласць да вакна, затрашчаць дзверы, дык выскачу галавою ўніз. Я ведаю, што я ім патрэбная, як і ўся мая кулацкая сямейка. Не, я жывая не дамся. Званок звоніць і звоніць і звоніць да 1:00 гадзіны ўначы. Пасля мы паснулі. Ранак быў сонечны. Мы хадзілі, елі, ціхенечку, амаль не дыхалі. Была пошта,
Нехта званіў, але мы нікому не адчынялі. Юрачка наш, неспакойны, як жывое срэбра, сынок, цэлымі днямі сядзеў пад сталом на дыване і ставіў вежы з падушак, што на канапе, надзіва спакойны малы. Сынок, ты, напэўна, хочаш на двор, такая ж пагода. Не, мама, што мне з таго? Каб быў я на двары, не меў татачка і мамачкі, лепш я пасяджу пад сталом і буду мець мамачку і татачка. Мудра на дзіва сказала хітрае наша дзіця. У мяне заўсёды нейкія запасы ежы. Я сялянка, вось цяпер гэта ўсё прыдалося. Юры падабаецца есці смачныя кампоты штодня. Так мы праседзелі тыдзень, аж да суботы. У суботу мы выйшлі. У хату наляцела людзей, плачуць, цалуюць нас, прынеслі ежу і кветкі. Адныя думалі, што мы ўцяклі, другія баяліся, што не жывыя. Значит, под наш вялікі дом прыехаў грузавік з асвабадзіцелямі, і салдаты под нашымі вокнамі трымалі расцягнутыя брызенты, а начальнікі званілі. Але пад дом наш зышлася ўся часць горада, где мы жылі, увесь квартал, і паднялі крык, што не аддадуць пані доктараву, што мы іх людзі, хорошыя людзі. Цікава, што найбольш крычалі і лаяліся камуністы. Што ж, людзі працы не раз адчувалі маю спагаду, і не адзін сакрэт з часоў вайны быў паміж намі. Добрыя людзі, яны крычалі, што без чэшскай паліцыі ніхто не мае права чапаць нас. А тут было якраз без паліцыі. Наш земляк, якога мы ратавалі вайною, Інгжук, памагаў шукаць нас. Ён вадзіў знамянітую экспедыцыю па хатах, па кватэрах. Кватэраў болей як 30. Вадзіў у склеп, а ў дзвярох паставілі патрулёў. Так да 1:00 гадзіны ўначы, болей не паказаліся. Экспедыцыя закончылася, павезлі Пётру, налапалі яшчэ кандыдатаў у лагеры ў коме, і на гэты раз ім зноў не ўдалося схапіць нас. Бог даў нам яшчэ 3 гады чалавечага жыцця, праўда, трывожнага. Муж быў бледны, хістаўся адзін цень. Ён пабег недзе пратэставаць у камендатуру, але дэлегацыя з нашага квартала ўжо пабывала ў галоўнай савецкай камендатуры ў горадзе Лысай над Лабаю. Бедныя, добрыя, яны ўжо нас і там ратавалі. Я яшчэ раз напісала прэзідэнту рэспублікі, і на гэты раз напісала яшчэ паслу амерыканскаму ў Празе, Лоурэнсу Стайнгарту. Я верыла толькі яму. Чэхі дасталі паперы з маімі ініцыяламі, перапісалі майго ліста на машынцы па-чэску, і цераз адну асобу, добра ёй заплаціўшы, я паслала гэтага ліста ў самае амерыканскае пасольства. На 3-й дзень харошы Стайнгард ужо паведамляў мяне, што гаварыў з чэшскім урадам, і пакуль што, каб я была спакойная. Я цалавала таго ліста, і здавалася мне, што небяспека амаль мінула. Яна не мінула, але 3 гады. Ад 45 до 48 гэта былі самыя страшныя гады, калі людзі мерлі ў лагерох як мухі. Іх проста нішчылі великадушныя пераможцы абедзвюма рукамі, асабліва нацыянальна-ідэйных. З яўна нямецкімі прыслужнікамі яны адразу знаходзілі супольную мову і рабілі іх правай рукой у вынішчэнні ўсяго беларускага. Людзі, каб захаваць жыццё, падлелі неймаверна, каяліся нату тым, чаго ніколі не рабілі, кляліся ў вернасці Сталіну і камунізму, страшнае называлі гуманным, дурное мудрым, сваё добрае хрысцілі паганым, ад беларускага з болем сэрца шарахаліся як ад агню, згубіўшы надзею, што на агул ажывем калі-небудзь. Недабітыя бедныя ўласаўцы прагна выслужваліся як культуртрэгеры на нашых землях, каб толькі іх не пасылалі дамоў, где добра іх ведалі. Вось яны і партызаны не нашага народу стаялі цяпер на стражы і пільна сачылі, каб не прачнулася Беларусь тая адвечная са сваёю гісторыяй, з пагоняю любай, з роднаю мовай, з народнаю песняй і з каханнем да старога свайго народу. Час ішоў.
З граду праскага не было ніякага адказу ад прэзідэнта Бэнаша. Можна было думаць, што ён маіх лістоў не атрымаў. Надышоў час аддаць Юру ў чэшскую школу. Расійская гімназія і пачатковая школа перайшлі цяпер у рукі прысланых з Масквы настаўнікаў. Яны мне не падабаліся. Поўныя падазронасці да кожнага чалавека, нейкая казёншчыны, салдацкай патрабавальнасці, сталінскай суровасці. Яны мала адышлі ад тых, якія выхоўвалі Гітлер-Югенд. Мы пастанавілі аддаць Юру у нармальную чэшскую школу. Спачатку мне не хацелі аддаваць яго паперу, але я і слухаць не хацела аб тым, каб ён і далей там вучыўся. У чэшскую школу чужынцам ізноў нялёгка было даць у той час дзіця. Пачаліся народні выборы і таму падобныя рады. Трэба было некалькі подпісаў давераных сведкаў, што мы за часоў акупацыі не былі калабарантамі і таму падобнае. Чэхі падпісвалі нам гэта абедзвюма рукамі, і так Юру прынялі ў школу. У расейскай ён скончыў 4 клас, і вось чэхі хацелі, каб ён паўтараў у іх той жа клас, бо не дасць рады. Я ўпрасіла іх, каб узялі хлопца ў 5 клас на пробу. Калі я прыйшла да дырэктара за пару тыдняў, як ён мне назначыў, дык аказалася, што Юра ўжо найлепшы вучань класа, а да канца года ён быў найлепшы вучань усёй чэшскай школы, усімі любімы выраблянец. У Юры паявіліся новыя калегі, але яны яму не падабаліся. Часта хлопчык выказваў мне свае думкі. «Мамачка, у іх дзікія забавы. Яны на ходніках рысуюць усё вісельней і гуляюць у тое, што вешаюць людзей». Так, гэта было страшна. Нашы некультурныя беларусы ніколі такіх гульняў не ведалі. А можа, цяпер і яны пайшлі з духам часу? Было аб чым думаць. Нарэшце прыйшла вестка ад таты. Пакуль што яны ў Зэльве былі жывыя. Тата пераслаў ліста Славачкі яшчэ з арміі. Гналі іх тады на захад. Аб смерці Расціслава мы яшчэ не ведалі. Старыя беларусы ў Празе былі вельмі занятыя сабою, даказвалі бедныя сваю лаяльнасць новым парадкам і каяліся ў тым, чаго не рабілі, бо ніхто з іх для беларускай справы амаль нічога і не зрабіў. Забейда цвердзіў, што яго палітыка была самай разумнай і яму нічога не грозіць. Зразумела, да нас прыехала Відавіса Паўлаўна Ляцкая. Яна пацяшала мяне, што красці мяне і не ўкрасці яшчэ не самае страшнае. Жыццё наперадзе. Ермачэнкавы рэчы чэхі з ярасцю расцягалі з яго кватэры, з яго вілы, где гаспадаром пакінуў ён старэнькага бацька свае жонкі. Старога не скрыўдзілі, толькі выгналі з апартаментаў. Перад канцом вайны Ермачэнка запусціў бараду, каб яго не пазналі. Аднак немцы самыя яго пасадзілі, кажуць, за тое, што спекуляваў золатам у шынах аўтамабіля, вывозячы яго з Менску, где да ўсяго іншага меў напалову сястрою свае жонкі камісійную краму. Даведалася аб гэтым ад Піпараў. «Ведаеце, — казаў доктар Піпар, — я зрабіў так, як вы, фрау Ларыса, не мсціў. Калі прыйшла да мяне жонка Ермачэнкі прасіць дапамогі, я яму дазволіў вітаміны і туалетныя драбніцы ў камеру. Бачыце, ад вас навучыўся», — неяк іранічна паўтарыў ён. Прыйшла цяжкая вестка пра нашых гасцей, сям'ю святара Балая. Яны трапілі пад страшны амерыканскі налёт на Дрэздэн. Калі шчасліва выбраліся са склепу пад царквой, дык іх сын Косця схапіў ровара на зямлі. Немцы, кажуць, адразу яго расстралялі. Гэта было жудасна. У Чэхаславакіі тым часам адбываліся маніфестацыі, мітынгі, парады. Здаецца, не было ім канца. Муж, як і раней, хадзіў на работу ў сваю фабрыку, і часам было яму цяжка. Калі прыводзілі да яго хворых немцаў рабочых, дык трэба было да іх адносіцца бязлітасна, як адносілася рэшта персаналу. Ён жа да ўсіх адносіўся толькі як лекар, які бачыць хворага і яго хваробу.
Падтрымоўвала яго ў гэтым яго лекарская і яго беларуская этыка. Усё жыццё ведаю свайго мужа і ніколі не заўважыла, каб ён адступіўся ад шляхотнай лекарскай этыкі, ад мовы сваёй роднай і ад шматпакутнай айчыны. Ад часу тае няўдачныя кражы я са страхам хадзіла па вуліцах. За мною так і шмыгалі сышчыкі, і я іх ведала ў твар. Я замірала ад кожнага аўто, якое ля мяне спынялася. Нейк зайшоў да нас супрацоўнік чэшскай тайнай паліцыі. Ён надсказаў, што прэзідэнт Бэнеш урговал. Гэта значыць, яшчэ раз пытаўся ў іх аб маім лёсе. Лісты ён аддаў у Міністэрства ўнутраных спраў, где тады міністрам быў камуніст Носак. Лісты палажылі пад сукно, а цяпер зноў варушыць справу. Той чэх парадзіў нам узяць чэшскае грамадзянства, якое дадуць нам, а мне асабіста парадзіў запісацца ў саюз антыфашыстаўскіх жанчын і ў саюз чэшска-савецкай дружбы, тады ўсё будзе добра. Уражанні з тае кражы, з тае нагласці і з гора мае сям'і былі такія цяжкія, што я пайшла назаўтра і запісалася ў саюз чэшска-паўночна-амерыканскай дружбы, прадседателем якога быў прафесар Шпачык. Я пачала хадзіць у саюз на лекцыі ангельскай мовы разам з малым Юркам. Ён цесна пасябраваў з пляменнікамі чэшскага прэм'ер-міністра Здэнека Фірлінгера, якія прыехалі з Амерыкі і па-чэшску амаль не размаўлялі. Іх старшая сястра выкладала ангельскую мову ў саюзе. Аб Юрку зноў гаварылі анекдоты па празе. Аднойчы яму сказала настаўніка зрабіць сказ са словам «прыгожыя» аб «beautiful». Хлопчык і сказаў: «Мая дзеўчына вельмі прыгожая». Настаўніца яго падняла на смех малога. Юра абразіўся. Калі дала яна яму зноў слова «немагчымы», дык ён злосна адказаў ёй: «Нашая настаўніца асоба немагчымая». Ад таго часу ён не мог цярпець яе. Юрку і тут усе любілі, а яго настаўнікі цанілі яго як вучні, як маленькага, самастойна, разумна думаючага шляхотнага чалавека. Здольнасці ў хлопчыка былі вялікія, і мы хацелі вучыць яго як найвышэй. Вучыўся ўжо ён у чэшскай гімназіі, і іх прафесар-немец хаваў сабе ўсе яго хатнія працы, у якіх бачыў і глыбокія думкі, і здольнасці. Так надзейна зарысоўвалася юнацтва нашага адзінага сына. Але самым важным пытаннем цяпер было пытанне існавання. Чэхі хутка гублялі сваю волю ў сваёй дзяржаве. Правы над імі ўсё болей забіраў сабе Сталін. Для нас гэта было трагічным. Цераз прафесара Шпачыка, які адразу звярнуў на маю асобу ўвагу, я навязала крыху лучнасць са сваімі сябрамі, паслала ім апошнія свае вершы, якіх ніхто цяпер не збіраўся друкаваць, ды яны і былі не да друку. Я ведала, што ўсе яны больш-менш нейк уладзілі жыццё, і галоўнае, што жывыя. Часам даставала газетку, выданую французскімі прафсаюзамі на беларускай мове, і гэтую газетку сябры пачалі маім вершам, не забылі, знача. Мне прыпомніліся мае смелыя, як на ваенны час, вершы, мой боль над лёсам нашых суродзічаў палонных і вывезеных на работу, і тых, што ў лясох, і тых, што па сёлах. Беларус у маю хату, хлеб на стол. Часам апошні яго кусочак роўна раздзелены паміж госцем і сынам. А прыйдзе час, і мільёны маіх землякоў пашкадуюць мне нават скарыначкі хлеба ў няволі, не памогуць малому хлопцу, адзінокаму і разгубленаму на пасляваенных дарогах чужой зямлі, яшчэ сеці расставяць і зацягнуць у чорны омут, скуль ратуе адзін толькі міласэрдны Бог. Калі аднойчы нясла я праз лес пад канвоем цяжкое бярвенне, і снег быў вышэй пояса, я адчула, што душуся, што сэрца мае ўжо адмаўляецца працаваць. І тады падумала аб тых, якія, хвалячы тое, што чыняць над намі, ездзяць сабе ў голубых экспрэсах ці службовых або ўласных машынах наўпрасткі, пра свежыя магілы майго роду і ўсіх за вайну палеглых дзеля сытасці іх. Маці наша, Беларусь наша,
колькі ж яшчэ будуць звінець ланцугамі дзеці твае. Але гэта было шмат пазней, ужо ў коме АССР. А пакуль што дайшлі справы, што Мікулічаў вывезлі, бо яны не пажадалі ўцякаць, атупелі, амярцвелі няшчасныя з гора. Такіх браць найлягчэй. Другія ж усе паўцякалі, і нават сястра Мікуліча, якое не прыкмецілі. Знача, павезла сцерва свой багаты улоў. Адпакутуюць за тое, што не ўзлюбілі айца вусатае крывавае сонца рускай зямлі. Пасля і нас з мужам асудзяць разам на паўстагоддзя, і будзе ім няўцям, як можна не захапляцца вялікім і мудрым, які паспеў ужо пазабіваць і вынішчыць не толькі род мой, але і паважную частку народу лепшых яго сыноў. Колькі іх ужо перавярнулася тыранаў на нашай зямлі, і кожны крута загадваў найстрашнейшую нагласць — любіць сябе. Сабака б'ющую руку ліжет. О, не, мы нашчадкі Міколы Гусоўскага, мы племя Скарыны, браты Кастуся. Мы ўжо вам не сабакі. Свет перавярнуўся да гары нагамі, усё засланіў сабою падтрымованы 100 мільёнамі штыкоў і аўтаматаў грузін. Грузія і сяння ганарыцца, як умела адным сваім прадстаўніком вынішчыць мільёны славян. Хахочуць у кулак грузіны і спадзяюцца гэтак жа хітра прадаўжаць надалей. Жудасны забойца вісіць у іхніх харомах, як нацыянальны герой. Проста жадаю ім, каб лепшых яны не мелі. Прад вачыма паўзуць манашанькі, як шкілеты, і з прасветленымі цярпеннем вачыма засуджаныя ўдовы з арлоўскай турмы, не кажучы ўжо аб цярпенні нашых народаў. Строіць свой поспех і благабытна падобным — гэта зажыва стаць жывёламі, ніколі недастойнымі звання людзей. Вось цяпер наглядаю, як успрымае гэтае ідалапаклонства сярэднееўрапейскі культурны народ, і з жалем бачу ажыўшыя з каменнага веку пачаткі жывёльнага ў людзях. Расплываецца цень Масарыка над яго народам. Успаміны аб ім харошым вандруюць на дно шафаў, як капіталістычны дысананс, небяспека сацыялістычнага новага ладу. Адвечныя славянафілы, чэхі дарма шукаюць рысаў славянскага ў вусатым і насатым твары Джугашвілі, крыху крывяцца, але загад ёсць загад, і прага пад уплывам новых, барадатых, насатых прарокаў ходзіць на галаве. Няўжо і ім Бог адняў начыста розум? Не, гэта не замена багоў, гэта цынічнае ануляванне дасягненняў людскасці за 2000 гадоў прасветленай хрысціянскай эры. Я пачынаю крыху разумець, што яна рабіла, запісаўшыся ў саюз чэшска-амерыканскай дружбы. Для мяне, праследаванай, гэта страшная небяспека, але адначасова для мяне, як для чалавека, гэта адзіны крытэрый жыцця, прамень святла ў цьмянай яскіні, где мы цяпер апынуліся. Усё грозіць нам згубай, але сумлення свайго, твару свайго чалавечага мы не губляем. Юрачку мы запісалі ў імку, гэта саюз хрысціянскай моладзі, на манер амерыканскай, разам з фірлінгеравымі. Ён едзе на Сазаву ў летні дзіцячы лагер. Гэты лагер, кажуць, найлепшы ў сярэдняй Еўропе. У мужа в отпуск, і мы з ім першы раз едзем адпачываць у Шпіндлеру млын, у Судэты. У прыватным доме адпачынку нам няблага, толькі муж не хоча хадзіць, не любіць, ляжыць на сонейку, выграваецца. А ў гарах хораша, зелена, пасля прагі паветра як найлепшы лек. Кормяць няблага, толькі порцыі мікраскапічныя, а мы даволі галодныя. Які шчаслівы мой муж, а вось я зусім няшчасная, сумую, лекачуся, не знаходжу сабе месца. Раптам баюся за Юру. Пішу яму на Сазаву поўныя кахання лісты. Перажываю. Чаму? Тут усё нямецкае, але немцаў выгналі. Ходзяць адныя толькі старушкі ў чорных хустачках. На іх нельга глядзець, колькі трагічнага болю ў іх тварах. Гэты боль аж крычыць.
І я яго адчуваю, бо я так добра ведаю, што гэта боль. А кругом вясёлыя курортнікі папіваюць півечко, смяюцца, ходзяць у горы, і рэшта ім усё абыякава. Праўда, яшчэ тут ходзяць хораша апранутыя дамы чэшкі. Яны наравяць усё трымацца бліжэй да зняволеных калонаў, якія працуюць у лесе, відавочна жонкі калябарантаў. Калі добры людскі канвой, дык яны сустрэнуцца пагавораць. Як жаль, што не відно канца лагером і зняволенню, і здаецца, што яно толькі пачынаецца. Мне несказана цяжка. Са сваімі пачуццямі я толькі пакута, вечна насторожаная бяда маяму мужу. Ён сябе ляжыць, чытае, і нічога хімернага, несамавітага яго не мучыць. Нявесела мець паэтку за жонку, недзе думае ён сабе. А я бягу ў касцёл. Там правіць ксёндз яшчэ немец, якога не паспелі прагнаць. Што ж мне рабіць, каб было лягчэй? Адпраўце мне імшу па памершых, прашу ў ксяндза. Гавару яму, хто я і што мне вельмі цяжка. У касцёле не так, як у царкве. Я стаю, малюся, але мне і пасля імшы не палегчыла. Ідзе экскурсія на Снежку. Найвышэйшая там гара нешта 800 метраў. Я ўпрасіла мужа, каб пайшлі і мы. Хораша, так хораша, неба блізка, а калі захмарылася, дык воблакі плывуць пад нагамі. Не нагляджуся на прыгаство, скачу лёгка, як каза. Я не ведаю змучання, але пачынаецца дождж, мы заходзім у турысцкую хату, перакусваем нешта. За намі ўбягае засопшыся тып з партфелем і пытаецца, ці не ўздумае місці яшчэ на Снежку. Шпіён, шпік за намі, і тут у гэтых божых гарах ледзь ужо дыша, няшчасны вырадак, як жаль, што не ідзем на Снежку. Дамоў у Прагу вяртаемся аўтобусам і пасля цягніком. У аўтобусе, як пад стражай, проста адчуваецца, як акружылі. У цягніку ўжо вальней. Едзем дамоў, і нам сумна, ўжо сцяна дыму і сажы над Прагаю. Здаецца, цяжэй стала дыхаць. Юра вернецца за пару тыдняў. Ад'язджаючы мы былі ў яго на Сазаве, вазіў нас на лодцы, частаваў абедам. Былі мы з другімі бацькамі ля іхняга круга, дзе пяюць і чытаюць малітву. Хлопчык тут чуецца добра, а з нас такі рады. Нешта трэба напісаць яму, галоўка не працуе на такой цудоўнай рэчачцы, просяць, каб я яму крыху дапамагла. Сам ён зробіць лепей, калі захоча, але я крыху памагаю. Маці. Едзем, і я аб ім думаю. Так ужо хочацца пабачыць сыночка. За гэтыя 3 нядзелі столькі пошты. Назаўтра бяруся за парадкі. Столькі прыгожых рэчаў мне купіў муж, калі мы ад'язджалі. Новы НССР, туфелькі адныя, другія, шорты. Усё гэта складаю на месца. Выціраю сцены, вытрасаю дываны, драткую паркет, мыю, шарую, прасую цэлы дзень. Да 4 гадзіны ўначы, каб ужо ўсё гэта кончыць. Праца адганяе трывогу. Назаўтра доўга спімо, мужу яшчэ цераз дзень на працу. На падлогу падае пошта. Бягу, бяру лісты, сярод іх адзін. Гляджу з Польшчы. Ад мае сястроначкі Люсі. Заміраю. Чаму ж не ад мамы? Баюся адкрыць ліста. Боже мой, даю яго мужу, муж адчыняе ліста, чытае, маўчыць, збялеў нейк. Боже мой, мама памерла ў 45-м годзе з голаду ў Казахстане. Тата загінуў у гродзенскай турме. Расціслаў загінуў у арміі Касцюшкі ў 45-м годзе 28 красавіка. Аркадій загінуў у 44-м годзе 27 ліпеня ў арміі Андерса ў Італіі. Ногі мае зваты, і свет кружыцца. Праўда гэта. Ці не замнога столькі на чалавека зараз? О, мама, о, Славачка, няўжо і ты наважыўся мяне пакінуць, браціку мой? Аркадзічак, тату, гэта няпраўда.
Бяда мне. Бяда, як перажыць мне і па што жыць? Боже мой, барані дзіця маё адзінае, ратуй маяго мужа. Юрачка, сыночак мой, як табе, Юра? Я, здаецца, згубіла розум, білася аб падлогу галавою, грызла зямлю. Сапраўды, я, здаецца, здурэла. Толькі цераз пару дзён пайшла старацца, каб мне дазволілі паслаць пасылку ў Польшчу, апрануць няшчасных, Люсі паслаць лекі, бо хварэла на бурцэлёз, якім заразілася ад гавец у Казахстане. Трэба было паехаць і паглядзець, ці жывы Юра. Ноччу мне прыснілася, каб не наракала, што можа быць яшчэ горай, яшчэ страшней. Смерць і гор абступілі мяне з усіх бакоў. Надыходзіў нейкі абсалютны канец, трагічнае завяршэнне цярпення. Што ж у гэты час муж мой меў ненармальную жонку. Здаецца, ніхто з людзей не меў такога жудаснага болю, як я. Сёстрам я ўсё паслала сваё, і людзі мне памагалі. Адзела іх усіх, пааддавала ўсё, што мела. Люсенька была шчаслівай. Памаглі імі мае сябры ў Польшчы, далі ім кватэру ў Вроцлаве, далі працу. Цяпер яны маглі жыць. Толькі я стала горам для сваёй сям'і. Уся душа моя была з мёртвымі. У дома быў толькі мой цень. На імшу я дала па іх у касцёл, і каталіцкі ксёндз маліўся па іх. Яшчэ сцерва папярэдзіла мяне, што праскія святары, якія засталіся цяпер агенты іхнія, ўсё даносяць. Не ведаю, ці гэта было праўдаю, але мне рабілася страшна нават ад пачутага расейскага слова. А сёстры жылі, ачунялі, што толькі магла я ім слала, і прыгожую ябланецкую біжутэрыю, і лекі, і новае крыху ношанае, і гэтым жыла. Жаль мне было часам мужа, бо са мною ўжо не было ніякай гутаркі, як з дурнем. Настаўлю фатаграфіяў памершых і ўглядаюся. А на працы ў мужа пачало не ладзіцца. Пачалі яго змушаць уступіць у партыю. Але ён сказаў ім, што лекар і ксёндз не смеюць быць партыйнымі. Партыя ў 4, а яны для ўсіх. Пачалі памалу капацца пад намі ўсюды, і спакою ўжо ў нас не было. Аднойчы прыйшоў ліст, на якім было толькі напісана: «Доктар Іван Геніюш у Празе». Шукалі нас доўга, але знайшлі. Ліст быў ад брата Алексея. Ліст быў прыблізна такі: «Дорогий швагер, где моя сестра? И где наш Юра?» Пачалася перапіска. Паляцела трагічная вестка і да яго. Ён быў у Англіі, прыгожы, рослы, з крыжамі заслугі, але без раненняў, выйшаўшы з вайны. Аркадзій сканаў у яго на руках і пахаваны ў Ларэта у Італіі, у братняй магіле з палякамі, з якімі і ваяваў. Брату хацелася памагчы мне. Пасылаў, што мог, найболей ангельскія цыгарэты, бо іх усё было мала. Аднойчы прыслаў мне і залаты крыжык у папяросах цудоўнай мастацкай работы. Я не расставалася з ім, аж здзерлі мне яго разам з абручальным персценем і гадзіннічкам у савецкай турме, і болей іх мне не вярнулі. Я крыху супакойвалася. Нас наведаў брата-прыяцель, англічанін Сідней Алард. Вельмі цікавіўся нашай сям'ёй, бываў у нас, што вельмі не падабалася нашаму наваколлю, і мы проста самохаць ішлі да нейкае згубы, не хочучы ніяк пакарыцца хмарнай рэчаістасці. Жылі трудна, але жылі як хацелі, жылі як сапраўдныя людзі, не крывячы сваім сумленнем і не прадаючы яго ні дорага, ні танна, бо на чалавечае сумленне цаны няма. Такое не прадаецца, і няхай мне ніхто не кажа, што нельга устояць. Няма сумлення, няма чалавека. Касцяк людскі – гэта людское сумленне. Нас пачалі падганяць, каб мы бралі грамадзянства. Муж хацеў чэшскае, аж пішчаў. Вельмі гнаны чужынец праз усё жыццё. Ён хоць раз хацеў быць грамадзянінам дзяржавы. А сын Алард таксама пытаўся ў мяне, хто бароніць людзей без грамадзянства. Я кажу яму: Бог. А англійскіх грамадзян бароніць Бог і кароль.
мудра адказаў сыд. Жаль, я не зразумела тады, як належыць разумных слоў братняга друга, ды ён мог бы сказаць мне гэта хоць яшчэ адзін раз, і жыццё нашае было б лягчэйшым. І так мы пачалі старацца чэшскае грамадзянства, як хацеў муж. Чэхі не проста давалі людзям пасляваеннае сваё грамадзянства. Яны нас траслі, ператрасалі, перавяралі ўсе костачкі і ніякіх грахоў не маглі за намі знайсці. Было толькі ім незразумела, чаму за нас, чужынцаў, бяруцца ўсе іх 4 партыі. Яны нам гэта сказалі. Ніяк не маглі зразумець, што беларусы мы, што мы людзі ў кожных абставінах жыцця, якія не здрадзілі праўдзе, шляхотнасці, сваёй бацькаўшчыне, народу і ўсім добрым людзям на свеце. Вузкалобыя гэтага не маглі зразумець. Юра выступіў супраць ідэі чужога грамадзянства і сказаў нам, што гэта здрада перад сваім народам. Было нам дзіўна яго слухаць. Сяння думаю, што, можа, яго, малога, агенты якія так навучылі. Аднойчы нам яго ўкралі, павезлі з сабою нейкія байцы, адразу нейк пасля іх прыходу ў Прагу. Ноч не было хлопчыка, і мы каналі са страху. Назаўтра нам яго прывезлі байцы таго штаба, які першы ў нас затрымаўся. З ім нам прывезлі мяса, каўбасаў і сваю, здавалася, дружбу. А сяння нечаму думаю, а можа, яны нам тады купілі з 10гадовага хлопчыка. Я сяння ўсё ужо магу чакаць ад іх хоць такое і неймаверна. Сына мы ніколі аб чым не пытаемся. Нам цяжка задаваць яму падобныя пытанні, раніць чалавека, а ён маўчыць. Людзі пачалі вельмі расчароўвацца ў савецкіх байцах і людзях. Рэчаістасць выглядала непрывабна, зусім іначай, як прапаганда на старонках савецкіх газет. Найболей не падабалася пагоня за гадзіннікамі. «Давай часы» стала насмешлівай пагаворкай. 4 партыі моцна змагаліся перад выбарамі. У Чэхах найболей галасоў атрымалі камуністы. У Славаччыне наадварот. Славакі не маглі дараваць Бэнешу смерці ксяндза Ціса. Бэнеш і тут кіраваўся помстаю. У яго волі было памілаваць гэтага чалавека. Адсутнасць велікадушша – трагедыя тупых адзінак, рэпрэзентуючых народ. Час ішоў, Чэхаславаччына ўсё яшчэ не выходзіла з чаду помсты і маніфестацыяў, але бурныя словы не маглі закрыць суровай для камуністаў праўды. Народ прывыклы да ладу і парадку, расчароўваўся ў пустых словах, традыцыі перамагалі. Беспартыйнага майго мужа звольнілі з працы, далі яму нейкае адшкадаванне. Трэба было шукаць працы. Тым часам далі нам чэшскае грамадзянства. Мне сёння здаецца, што далі нам яго проста, каб мы не ўзялі другога, калі ўжо не бярэм савецкага. «Е нам ці дат вам обчанстві. Гонар для нас даць вам грамадзянства», казалі нам чэхі, даючы нам яго. Муж шукаў працы, а сябры ўсё рабілі, каб толькі нас перацягнуць да сябе. «Ужо год еў бы кансервы», — гаварыў муж, «каб цябе паслухаў». Ну, пакуль што еў па кусочку свежага мяса. Але гэта яшчэ пакуль што. Пасля амаль 10 гадоў жывіўся знамянітай камсою ды хлебам з мякінаю. Кансерва была як мара, як сон, які не збываецца. Нас клікалі ў Парыж, прыслалі паперы, каб лягчэй было нам дастаць дазвол і візу. Знайшліся ў нас там сваякі. Муж не хацеў слухаць. А мудры Юра так радзіў: «Хадзі, мамачка, поедем з табою, а татачка так нас любіць, што хутка за намі прыедзе, не вытрымае». Гэта зрабіць тады сапраўды было б найразумней. Але муж галава ў хаце. Паглядзімо, што будзе далей. Як жа тая галава пакіруе? Бяда ў людзей, іх шматкі, іх рэчы. У нас гэта былі горы кніжак, якія ўчэпіста трымалі майго мужа пры сабе. Яны, здавалася, яму даражэй за нас з сынам. Я зацінала вусны, і прачуванне згубы нейк зусім авалодала мною. Муж шукаў працы. Абяцалі яму яе і ў Карлавых Варах, і ў іншых месцах, а далі ў мястэчку Вімперку, у Судэтах, ля самай граніцы.
Вось толькі заблудзіся, і амерыканцы схопяць цябе на граніцы ў абдымкі. О, які гэта няздзейснены, які салодкі сон. Здаецца, нічога не хацеў бы, толькі б не баяцца, што ізноў цябе схопяць і павалакуць, як і іншых, на канец свету, у свае суровыя душагубныя снягі і маразы. Чэхі, напэўна, нам і далі гэты вімперк, што спадзяваліся такі на нейкі розум у беларускіх галовах. Але каго Бог пакараць хоча, дык прытупляе той розум. З мужам на гэтую тэму дарма было гаварыць. І хоць адзіным яго аргументам былі кансервы, усё ж ён трымаўся за яго аберуч і з месца скрануць не даваўся. Яму снілася бацькаўшчына, а мне свабода і жыццё, где ўсе людзі роўныя. Кулакі яны ці люмпен-пралетарыі, абы былі чэснымі людзьмі. Здаецца, раз на дзень еў бы, каб толькі не баяўся за сваё адзінае дарагое дзіця. Рэчаістасць была страшнай. Ніякая магчымасць літаратурнай працы ці наогул працы для свайго народу, карыснай, канструктыўнай, і гэта ніколі не засынаючы страх з тылавых герояў арміі, якая паволі адыходзіла з Еўропы дамоў, тых другіх пакідаючы за сабою. Алёша не забываў нас. 2000 братоў маіх ляжыць тут, пісаў ён, перасылаючы здымак Монте-Касына і знамянітую песню аб ім. Пісаў па-польску, бо так яго вучылі ў школе, іначай не вучылі, і польскае наваколле андэрсавай арміі апалячыла яго начыста. Хлапчаня не магло сцяміць, што Беларусь — гэта не толькі тыя, хто знішчыў нашых бацькоў, што Беларусь — гэта старая нашая казка зямля, нашая маці і нашая мэта. Не час было пераконваць брата. Я яму паслала толькі пачатак сваёй кніжкі з вершамі аб гэтай зямлі. Мне было радасна з таго, што хоць ён адзіны выжыў з гэтай вайны. Пасля пачалі пісаць мне і дзяўчаты, яго сімпатыі, і я пацела па-ангельску, адказваючы на іх лісты. Хлопец быў хоць вады на пісе, высокі, стройны і на здымках амаль волат сярод акружаючых яго дробных нармальных людзей. Толькі, на жаль, любіў джын, у чым мне чыстасардэчна прызнаваўся, пісаў аб ім і яго камандзір андэрсаўскі. Маляваў хлопца хораша, як растаропнага, добрага чалавека. Аляксей, куды не праходзіла іх армія, усюды лёгка вывучаў мовы і так размаўляў па-італьянску, па-нямецку і дасканала ведаў ангельскую мову. Пісаў, што мог вучыцца ў андэрсавай арміі, але хацелася яму ваяваць. Аляксей быў нашаю радасцю, а яго сябра з вайсковай ангельскай місіі ў Празе, Сыд Алард, мілым госцем. А ў вачах паноў долі зямлі, дзе мы жылі, гэта было смяртэльным грахом амаль. Бо хоць брат і біўся супраць таго ж ворага, цяпер аказалася, што ахвяры толькі спяць роўныя між сабою па капцах і магілах, а пераможцы дзеляцца на класы. А я прызнавала толькі паганых і добрых людзей, бо разумны, асвечаны інтэлігент куды больш патрэбны грамадству за азвярэлага тупога пралетара, якога мэта пакуль што толькі і толькі карыта. І так будзе вечна, бо людзі могуць лепш жыць матэрыяльна, але яны не дасканаляцца масава да ўзнёслага ахвярнага ўзроўню назначаных лёсам адзінак, якія служылі і будуць вечна служыць прыкладам людзям. Не мэта раўняць усіх людзей да ўзроўню такіх прымітываў. На захадзе падымаюцца людзі больш да ўзроўню шляхотных інтэлігентаў, прынамсі такіх ставяць, выбіраюць, каб валодалі рэштаю. Муж памалу збіраўся ў вімперк, а Юра пайшоў у школу. Муж пісаў, што яму непагана. Аднойчы я выбралася яго адведаць. Гэта цераз 200 кіламетраў за Прагаю. У гарах ужо было халадно, і сам вімперк такое цяжкае зрабіў на мяне ўражанне, што я раніцаю цякла ў касцёл, каб хоць крыху акрыяць душою. Нідзе яшчэ не было мне так жудасна, як у гэтай мясціне. Не высказаць было майго страху, і муж адмаўляўся мяне разумець. Душа паэта — сейсмограф.
Яшчэ раз паехалі мы туды на святога Мікалая, чэшскае старое свята, з сынам. Уражанне не было лепшым, наадварот, нават сёння цяжка мне пісаць пра тыя дні. Муж там чуўся як рыба ў вадзе. Восенню 47-го года пан Кржабаноска, наш добры знаёмы, ведаючы, як я хачу пабачыць маіх сёстраў, дастаў машыну і павёз нас на Снежку, где сустракаліся чэхі з палякамі, бо гара была падзелена на палову. Цудоўна ехалася, пераначавалі мы ў гатэлі Прадгор'я і назаўтра пайшлі пехатою на Снежку. Няслі падаркі, і сэрца сціскалася ад сустрэчы пасля столькіх падзеяў, а сустрэча бліжылася. Горы былі восенню не меней прыгожыя, лужайкі яшчэ зялёныя, сосны дзявоча задуманыя ў чыстым небе, а пагода была як высненая. Юрачка бег лёгка пад горку, а я ўжо не бегла, як бывала раней. Пачало не хапаць мне паветра. На Снежцы 2 гасцініцы, і ў польскай мы знайшлі нашых. Ніна моцна пастарэла, а Люся была як абразок, такая зграбная, прыгожая, што не адарваць вачэй. Пан Кржабаноска адразу сказаў, што такой дзяўчына нельга пакідаць палякам. Чэхі ўсё яшчэ не мелі ласкі на іх. Мы завялі іх на наш чэшскі бок, я дастала ежу, на стале разлажыла, але есці ніхто не мог, мы гутарылі мала, проста нейк анямелі. Я надзела на пальчык Люсі залаты пярсцёнак, які мне купіў муж у дзень смерці Аркадія, не ведаючы аб гэтым. Люся марыла аб пярсцёнку і была радая. Было яшчэ і на сукеначкі, і інш. Юра быў вельмі рад, усё хацеў быць з Люсяй, даў ёй сваю прыгожую горскую палку. Я папыталася аб замустве, і цудоўная Люся сумна адказала мне, што ў яе загробны жаніх мне пайшоў мароз па скуры. Яшчэ раней, калі я ім усё апісала пра Славачку і пра той чорны цень, які праследаваў яго, Люся адказала мне, што жывучы ў Казахстане і да яе прыходзіў чорны цень. Першы раз увайшоў праз закрытыя дзверы у зямлянку, у якой яны жылі. Усе спалі. Люся яшчэ мылася і сказаў: «Спой, нявеста, не пугайся». Люсю знайшлі на зямле абамлелай. Ад таго часу, як і ў Жлобаўцах, многія яго бачылі. Мама прачнецца, а на спячую Люсяй чорны цень. Люся мне казала, што прывыкла да яго. Аднойчы ноччу прачнулася і, убачыўшы цень, папыталася: «Што ты ад мяне хочаш?» «Тваю маму», — адказаў цень. Цераз 2 месяцы мама памерла. Цень паказаўся яшчэ раз, і ў паветры пранесліся словы: «Со святымі ў покой». Болей Люся тым часам яго не бачыла, але дзяўчо нейк чакала непазбежнай сустрэчы з ім, свае смерці. Многа пазней, у 1952 годзе, 22 мая, Люся памерла вельмі загадачна. Толькі нядухі былі прычынаю яе смерці. Усё гэта неверагодна, але я не маю падставаў не верыць чэснаму, найчаснейшаму брату маяму, маці сваёй і дарагой сястронцы. Я не маю падставаў не верыць ім, і я ім веру. Я мела намер забраць з сабою Люсеньку. Перад ад'ездам схадзіла ў чэшскую паліцыю, і яны абяцалі мне яе прапісаць. Калі ўдасца перавезці яе ў Прагу. Люся была гатова ісці з намі. Але Ніна так спалохалася, так збялела і пачала прасіцца, каб мы не бралі Люсенькі, бо яе за гэта пасадзяць. А яна ўжо ведала савецкую турму. Польскае таварыства ахвотна забрала з сабою пад апеку маіх сёстраў. Панеслі нават іхнія рэчы. Дружныя і харошыя палякі ў горы, як брацця. А мы пайшлі памалу да свае машыны. Са Снежкі відно было польскі бок. Мне здавалася, што там бяспечней крыху. Пайшла моя Люсенька, як русалачка, з імі у маім зялёным касцюме, у харошай шапачцы белай. Каб не гэты шакалад, што ем, і каб не падаркі ад іх, я думаў бы, што гэта сон, мудра высказаўся мой Юра. Як было хораша, што я іх бачыла. Пан Кржабаноска, не
ніяк не мог супакоіцца, што палякам мы пакінулі такое дзяўчо, такое цуда. Задуманая, сумная, як не з гэтага свету дзяўчынка адышла ад мяне назаўсёды, маленькая Люся. Няшчодра адмераў ёй лёс ніць жыцця. Расказвала я ім пра таго Толіка партызана, мне здавалася, што ён Міша, але людзі з Палавок мне сказалі, што Толік. Успаміналі, як нейкі Сундукевіч, з Лазоў, здаецца, арыштоўваў тату, як гнаў яго заяц з Тупічан, азвярэлы на безабароннага пана, аж да Лунны. Яшчэ жыве ў Мастох нейкі Капейка, які прыгарнуўся да Расціслава ў час вайны, а пасля праследаваў яго толькі за тое, што кулацкі сын. Так даказваў сваю рабскую адданасць Сталіну, памагаючы фізычна вынішчыць яшчэ жывых. Недзе і далей прадае ў Мастох на лесапільнай фабрыцы такіх жа нявінных. Што ж, залаты фонд сянешняга рэжыму. Цераз такіх гінулі людзі. Не ўсе, безумоўна, толькі тыя, хто не ўцякаў, хто не пакідаў гнязда свайго, зямлі роднай, каму здавалася, што людзі ўсё ж за дабро заплацяць дабром і за праўду праўдай. Няўжо так вынішчаць увесь наш род? А крывавыя кіпцюры уже памалу заціскаліся ля маяго горла, і малы сынок ішоў насупраць страшнога сіроцтва. Так даканавана ўсяму нашаму роду гінуць на зубах гэтых азвярылых людзей. Мне найболей цяжка, бо я кахала гэты народ, кахала яго безгранічна, а можа гэта толькі шумавенне, крывавая пена такіх жа крывавых дзён, можа яшчэ б'ецца чалавечае сэрца ў маяго народу і загамоніць некалі пратэстам супраць садызму. Так мне хацелася гэтаму верыць. Муж пісаў з Вімпэрку, клікаў мяне да сябе, бо было яму цяжка. Страшны Вімпэрк, на ўспамін аб якім браў мяне жах. Трэба было здаць хлопчыка на кватэру, а самой ехаць. Мае добрыя знаёмыя серапулкі знайшлі нейкую украінку пані Кучынскую, дзе аддалі мы Юру, над якім апеку пераняў пан Кржываноска, наш знаёмы чэх. Часта я прыязджала да Юры, тады мы ішлі на нашу кватэру і праводзілі там пару дзён. Былі тады шчаслівыя. Я заўважыла толькі, што Юра стараецца быць самастойны. Гэта палохала мяне. Пані Кучынскай ён не слухаў. Муж мала наагул звяртаў на яго ўвагі, а цяпер дык зусім не бачыў яго. Хлопчык вырас велькі, нейк выцягнуўся. Аднойчы я ехала да мужа, звычайна спакойна бывала ў аўтобусе, але на гэты раз да мяне ўчапіўся нейкі тып, які вельмі пагана гутарыў па-чэску, з расійскім акцэнтам. Бяссільны, каб вырваць ад мяне хоць слова, ён звяртаўся да шофера і да ўсіх з аўтобуса, што гэтая дама, буржуйка, сама жыве ў Вімпэрку, а сын яе вучыцца ў Празе і таму падобнае. Мне прыпомніўся Аляхновіч. Нічога новага. Паўтараецца тое, што перанёс калісьці ён. Цераз пару дзесяткаў гадоў также адзін з іх прадстаўнікоў нападзе на мяне ў Польшчы па дарозе ў Крынкі. Калі муж спаткаў мяне ў Вімпэрку, я паказала яму на праследавацеля, і ён адразу ўцёк. Таксама ў Польшчы ўцёк той чакіст у лес, не даязджаючы да Крынак. Ішлі мне па пятах, сачылі, кружалі, і толькі муж мой быў глухі і сляпы і па-ранейшаму баяўся, каб хоць не пераехаць граніцы ў заходнюю Германію. У мужа была медсястра і сакратарка, якой бацька быў немец, а любоўнік партыйны актывіст, чэх, вельмі зацікаўлены нашымі асобамі. Муж і тут не бачыў нічога страшнага, наадварот. Мне ўсё было ясна, але я рабілася пасыўнай і як тупая авечка ішла на зарэз. А трэба было браць сына і ратавацца, бараніць жыццё адзінага сына і сваё. Злачыннае кіданне нас Сталіну пад ногі ніколі не лягло каменем на сумленне майго мужа. Мы для яго былі хутчэй рэчы, чымсьці жывыя людзі. У яго былі свае зацікаўленні, сваё жыццё.
Будучы ў вімпэрку, я варыла яму, падавала, паліла ў печы, а ў свабодны час малявала алавікамі ці акварэллю. Калі ён ехаў далёка на вызавы, дык браў мяне заўсёды з сабою. Тады я глядзела на лясы, на пакінутыя ў іх немцамі хаткі і думала пра Беларусь. І тут і там было для мяне страшна. Страшна, калі вайна, але страшней, калі на яе крывавых слядах прадаўжаецца сабачае, нізкае сачэнне, мучэнне і выдаванне людзей, якія не хочуць гнуцца, не патрабуюць апраўдвацца і не паддаюцца загаду. Каб любіць тое, перад чым некалі здрыганецца людскасць, як перад пеклам. Логіка тут была рэчай смешнае, а подласць і нізасць законам дня. Цяпер многае змянілася, але такое робіцца і далей, але хоць крыху маскуецца, тады ж гэта было яўна, выразна, нагла. І так, пасля высокай еўрапейскай культуры ў Чэхаславаччыну прыходзілі паняцці мядзведзь, начальнік, тайга, закон. Аднойчы ў суботні вечар мы нешта гаварылі з мужам, як раптам пазваніў нехта. Калі мы выйшлі адчыніць, дык у дзвярох стаяў Юра і хахатаў. У яго былі канікулы, і ён сам прыехаў да нас. Колькі ж было тады радасці, аднак Юра хацеў паездзіць на лыжах, і муж завёз яго на самую граніцу да знаёмых, где былі лыжныя тарэнды і нават трамплін. За тою граніцаю жылі людзі, якім цяжка было пасля вайны, але якія падымаліся эканамічна і маральна, і жыццё ў іх з кожным днём рабілася лепшым. Я паехала па Юру, але ён яшчэ хацеў паездзіць на лыжах. Да нас вярнуўся сам, прыбег на лыжах. Ехаў праз пакінутыя сёлы, і было яму страшна. Яшчэ не ўсё абжылі тады чэхі ў так званым погранічы. Яны запрасілі на гэта нават балгараў, і вось братушкі памагалі там рабіць калгасы. Сколькі кароў, столькі начальнікаў на пакатых баках судэцкіх гораў, а некалі там кожны гаспадар меў па некалькі кароў, і агульная іх колькасць была 10 раз большай і 10 раз лепшай ад калгаснай. Людзі на ўсё гэта глядзелі скептычна, але, як казалі немцы, «бэфэль іст бэфэль». І вось кожны гэтаму прыказу падпарадкоўваўся, каб толькі не трапіць у сталінскія крывавыя кіпцюры. Прафесар Шпачак напісаў мне, што хацеў бы мяне бачыць і пагаварыць. У Прагу паехаў муж, але Шпачак, паводле яго слоў, нічога не хацеў з ім гутарыць. Сёстры ўжо добра ўладзілі сваё жыццё, і здавалася, што ім будзе спакойна і добра. Мае знаёмыя, хто як мог і хто чым мог, памагалі ім. Яны нават пісалі, што ім яшчэ ніколі так добра не жылося. Была добрая кватэра і кожнай праца, і ўсе 3 разам. На жаль, ім хацелася яшчэ лепей, галоўнае, весялей. Усё гэта кончылася после трагічна. Алёша пісаў па-ранейшаму. Ужо пачаў звыкацца з лёсам і новай сваёй бацькаўшчынай, гасціннай зямлёю Англіі. Бліжылася вясна, яна ранняя ў горах. Калі доўга не прыходзіў муж, дык я выходзіла на двор і глядзела, як імкнуць цёмныя хмары, і як губляецца ў іх бездапаможна адзінокі месяц. Той пэўнасці жыцця, стабільнасці заўтрашняга дня, што была некалі, не прадбачылася нават. Кожны жыў абы дзень да вечара, нават партыйныя. Меліся быць выбары ў Чэхаславаччыне, але не адбыліся. Замест іх зноў была рэвалюцыя, на гэты раз раздзяліўшая народ на камуністаў і дэмакратаў. Выйгралі камуністы, бо так загадаў тады Зорыну Сталін. Даўно ўжо мінуў перыяд крывавай нямецкай акупацыі, з якой мы выйшлі жывымі, але самае галоўнае, што паэзія моя любоў да Беларусі была чыстай, як крыніца ў полі. Я нікому ні слова не сказала, не напісала акрамя зямлі маёй і маяго народу. Мае словы табе былі толькі, айчына моя пакрыўджаная. Табе была ўся вернасць моя, якую пранесла я праз нялёгкія дні, бо табе толькі сваё жыццё прысвяціла.
Надыходзіць другая пара выпрабаванняў. Для мяне яна будзе яшчэ страшнейшай, але, Божа, зямлі мае, Божа, продкаў маіх, дай мне сілы вытрымаць найцяжэйшае. Няхай вернасць мая і любоў мая будуць дастойныя мукаў тваіх некалькі вяковых, моя Беларусь. Галінка з твайго дрэва, пясчынка з палёў тваіх, нясу табе рэшткі жыцця майго, маё сэрца. Як жа хачу пралажыць мукамі сваімі светлы след да заўтрашняй твае долі. Пакідаю вам усім на памяць словы маей, на міласць вашу маіх нашчадкаў. Няхай крыўды мне зробленыя адкупяць шчаслівыя дні для іх на зямлі, якая ёсць нашай. Інтэрнацыянал. Гэта не прыдбаць сабе чужую маску, адрачыся ад усіх вартасцяў свайго роду, гэта быць шчырымі брацьмі у сваім народзе і ў братстве паміж народамі. Інтэрнацыянал. Гэта не падпарадкаванне сільнейшаму, але падпарадкаванне роўнасці, любові і праўдзе. Ніхто лепей за нас самых не спяе нашай рэчанькі, не станцуе лявоніхі, не ўздыме шляхотнай народнай культуры нашай да такое вышыні, каб бачылі людзі, што мы акрэмы, самабытны, стары і варты народ. І так, нічога ў мяне няма, нават лісінай норкі, а ў перспектыве сэрца распятае на зайнелых дратах поўначы за Беларусь. Знача, так наканавана, о Божа, не пакінь сына маяго адзінага і не дай загубіць яму ў прорвах адзінокага жыцця імя і аблічча чалавечага і беларускага. За мною ўжо магілы маіх найдарожшых, а наперадзе здзек і крывавы лёс. Што ж, памеряем з ім сілы, хто будзе сільнейшы, здзек над намі ці мая любоў. Няхай на маёй асобе спыняцца ўсе пакуты народу нашага. Ён заслужыў, каб быць вольным. Вякі перахаваная мова народу маяго, наша культура святой Ефрасіні ўжо гуманная. Якія ж вартасці гэта ў свеце лагероў, забіваючых чалавецтва сцюжай варкуты і агнём асвенцімаў. Ці ж можна аддаць на забыццё і знішчэнне такія вартасці народу без шкоды для ўсяго чалавецтва? Спі спакойна, дарагі дзядзька Васіль Захарка. Не дамо зглуміць нашага скарбу. У рукі мае перайшла воля твая, а сэрцы дочак заўсёды вярнейшыя роднай маці. Усё будзе забрана мне, і след мой амаль зацёрты, але зярняты чынаў вашых і нашых слоў перажывуць усё маральнае катаванне і закрасуюць у недалёкім часе, каб вечна наш жыў народ. Нельга мне вінаваціць маяго мужа, бо хто абышоў лёс свой, які яму наканаваны зверху? Іду, мяне будуць судзіць і вінаваціць за тое, што не люблю іх, бо іншай віны ў мяне няма. Няхай хто з жывых, каму замучаць бацькоў, вынішчаць род яго, адарвуць ад сэрца і кінуць на мукі адзінага сына, разаб'юць сям'ю і засудзяць абаіх з мужам на паўстагоддзя кіркавання Богам і людзьмі праклятая мерзлаты. Няхай зразумее, ці можна любіць за такое і называць гэта паводле рэцэпту іх мудрым. Можа, каго змусілі на гэта за скаромнейшы кусок так званага народнага хлеба, але хіба ж гэта людзі? Гэта халуі і ахвяры іх. Не можа быць вартым і шляхотным тое, якое праводзіцца такімі метадамі ў жыццё. Вялікае крывавымі метадамі брыдзіцца. Канчаецца гасціна мая у так званага братняга славянскага народу. Як лёгка замянілі чэхі сваю адвечную вернасць славянству на грузінскія вусы свайго новага ідала. Страшна нейк, шкада іх крыху, бо ж прачнуцца і будзе ім жудасна. Каго? На што лёгка так і так бездумна памянялі?
што ж ён натхняў нават беларускіх ткачыхаў, абагачаючы нашыя народныя ткацкія матывы ўзорам ботаў сваіх, акрываўленых славянскаю крывёю, і галоўнае ўзорам жудасных свету грузінскіх вусоў, ну і натхненне для народаў зямлі, да яшчэ еўрапейскіх. Недзе ў закрытым вартаваным памяшканні дагараў чэшскі прэзідэнт Бэнеш. Цяпер ён стаў ворагам. Яго выкарысталі і адкінулі ў яму, калі ўжо стаў непатрэбны. Так з кожным палітыкам і з кожнай чалавечай праўдай, якая не надаецца ў марксісцкі талмуд. А талмуд той застыў на псеўдапраўдах 19 стагоддзя і клаў цяпер на пракрустава ложа абалваненых дзеячоў новай, нейкай чужой чалавечаму, асабліва славянскаму сэрцу рэлігіі. Адно было мне яшчэ пацехаю нейкай. Я верыла, што ў мужа былі гэта памылкі, што ён, як і я, не зарачэцца шляхотных праўдаў і дасягненняў вялікіх людзей на гуманным развіцці чалавечай культуры. Мяне чакала павольнае забіванне паэта і ніякай магчымасці творчыя працы на агул. Але ўсё ў Божых руках, і таму жыць цікава. А недзе стаяла нашая калыска, так мне думалася тады, нашая хата ў Жлобаўцах. Памятаю, як тата вазіў на яе лес аж з-за Нёмана. Бярвенні былі смольныя, аб'ёмістыя. Сані праваліліся ў Нёман разам з татам, і магутны шыракаплечы тата доўга ляжаў у пасцелі з адмарожанымі нагамі. Пасля ставілі дом, пасвянцілі пад муроўку, паклалі туды свянцонага зеллячка, як рабілася яшчэ да нас. Развіталася я з ёю ў 37 годзе, ад'язджаючы да мужа з сынам. Калі вывезлі нашых бацькоў, перавезлі нечаму нашу хату ў Гудзевічы. Расціслаў вярнуў яе назад на сваё месца, каб мама, вярнуўшыся, мела дзе жыць. Але не вярнулася мама, і зноў перавезлі гэтую хату, цяпер у Ваўкавыск, на Віленскую вуліцу. Туды перавезлі і нашае гумно на гараж. Было там ДУ, дарожна-эксплуатацыйнае ўпраўленне, а цяпер нават не ведаю, якая там установа. Часам прыходжу і гляджу на яе здалёк і бачу, здаецца, тата з адмарожанымі нагамі, як звозіць тугія бярвенні на хату для сваіх 7 дзяцей. Было ў ёй звонка і было трагічна, бо крывавая будучыня прадзіралася ўжо ў нашу людскую сведамасць прадчуваннямі жудасных дзён. Узгадавала яна высокіх, мажных і харошых братоў маіх і загрэла вечным цяплом сэрца маё беларускае, загартавала яго ў дабры і ў праўдзе, якой не змаглі ніякія ворагі людскасці. Думалася, нехта з нас адыдзе, нехта застанецца на гэтай зямлі ў гэтай хаце і будзе чакаць нас, калі прыедзем у вялікае свята на магілы дарагіх бацькоў, і ўсім нам будзе як у маладосці, і памяць бацькоў будзе асвячаць шляхі нашыя, выпраўляць нашыя памылкі. Мы славяне, мы беларусы, у якіх не гіне памяць аб мінулымі, да якіх продкі нашыя асабіста ад вякоў ужо прыходзяць на дзяды, каб разам пабыць у гасціне. Усё благое адыходзіць у небыццё, і застаецца чысты ўспамін аб найлепшым. Ходзім па зямлі і чуем, здаецца, спагаду і параду дзядоў сваіх сярод шырокага поля. Адабралі нам нават гэтае, абспяялі веру нашую, абычаі нашыя і мову нашую на нашай зямлі, а нашыя дзяды ўсё ж прыходзяць да нас у кожную восень. І пакуль яны будуць прыходзіць да нас, датуль мы будзем людзьмі. Жыццё нашае было працай, болем, але было і песня, якой не было ў другіх народаў. Пяялі ўсюды, і пяялі ўсе, пяялі, знача жылі. Цяпер у нас пяе толькі гарэлка ў застоллі, раве бяздумна ў голас, калі маўчыць душа нашая, і песня не кранае сэрца. Чаму ж не пяём? Чаму голас народу спаралізавала? Чаго не было нават за лютая паншчыны? Некалі казаў муж нашай Валі нявестачцы:
Ты яшчэ не заспявала ў нашай хаце, таму ты не нашая. Ён вельмі чакаў, каб гэтая дочка нашая запяяла. Не мадэрныя чужыя песні, а нешта з душы нашай, з душы народу. Значы, застанецца за намі залатая Прага. Былі ў мяне з ёю свае гутаркі. Старыя муры, каменні болей мне гаварылі за жывую сучаснасць, узнагароджвалі за пакінуты родны край. Цяпер пазбавіць нас аднаго і другога, пазбавіць нас зусім усяго, і буду нумарам толькі 0287, які мне нашыюць на плечы, і па якім будуць аклікваць мяне ў нечалавечы мароз нечалавечага краю, аленяў і комі. Хто ж даў права вырываць людзям душу і пераліцоўваць, пераварочваць на нейкі лад адвечную душу народаў? Ці могуць судзіць аб вартасцях тыя, якія не разумеюць паняцця сапраўдных вартасцяў людства? Недзе яшчэ думалі аб нас, нехта яшчэ хацеў ратаваць нас. Былі гэта чужыя людзі, а лёс гнаў нас ужо на поўнач загадамі Сталіна і яго халуёў. У Празе бушавала рэвалюцыя, і падалі апошнія стаўпы незалежнасці, якой не ануліравалі нават суровыя акупанты немцы. Крычалі яшчэ на вуліцах сакалы, сіла і гордасць народу, але яны замоўклі перад хітрай і грубай сілай. 25 гадоў пражыў муж мой у гэтым горадзе і ў гэтым народзе. Ён ужо думаў па-чэску, так як па-беларуску. Цяпер вырывалі яго з карэннямі, і мне было вельмі жаль яго. Людзей, якіх нельга было зламаць, належала знішчыць. Пазней, скажа мне нейкі журналіст, які забрыў на допрос у знаменитую амерыканку, што якая розніца з чэшскім грамадзянствам ці з іншым. Гэта толькі пытанне пару гадоў, калі ўсё гэта будзе руская, адна дзяржава, нейкі гібрид Еўропы і азіятчыны, падумала я. Што ж, чалавек жывёліна, якая магла жыць некалі на дрэве, пасля ў пяшчэры, дык пэўен час стрывае і тут, але гэта будзе рэгрэс. Хвост нам, пэўне, не вырасце, але духовыя вартасці атупеюць альбо і знікнуць зусім. Шчасце людзей рэч індывідуальная, так і народаў. Як жа страшна пакідаць мілае сэрцу, прывычнае, роднае. Ці ж заменяць нам бяздумныя і бяздушныя лозунгі свята нашых дзядоў? Руінамі глядзелі ў будучыню нашыя старыя замкі, гарады і святыні, іх заціралі, бурылі вялікую мінуласць, як хацеў некалі сам фюрэр знішчыць усё і тады, цвердзіць, што немцы прынеслі культуру. Ён усё знішчыў, толькі далейшы яго план праводзілі нагла ў жыццё другія каланізатары. Вартасці спрадвечнага ваўкавыска пачыналіся ад Баграцыёна. І так усё і ўсюды. Паявіліся новыя гэббельсы, ніяк не ўступаючыя яму ў хлусні і ярасці прапаганды. Тое, што людзі называюць свабодаю, нам ужо вырвалі з сэрцаў.